У эфіры Радыё Свабода, у студыі Валер Каліноўскі, і мы пачынаем наш выбарчы відэамарафон. Сёння ў нашай праграме будуць уключэнні з выбарчых участкаў, выступы кандыдатаў у прэзідэнты на участках, дзе яны галасавалі, уключэнні з цэнтра выбаркама наконт яўкі на гэтых выбарах, рэпартажы, уключэнні нашых карэспандэнтаў, мы спадзяемся, і жывую, і тэлефонам, уключэнні за мяжы, як беларусы за мяжой галасуюць у гэты дзень. Такім чынам мы абяцаем вам, калі не будзе праблем з сувяззю, добрую, цікавую, напружаную праграму цягам гэтага дня, ну, можа быць, за выключэннем невялікіх тэхнічных перапынкаў, якія будуць патрэбныя. Такім чынам, заставайцеся за свабодай, каб сачыць за апошнімі падзеямі часе выбарчай кампаніі на відэаэфіры Радыё Свабода. І таксама апошнія навіны чытайце на нашым сайце і в сацыяльных сетках. Ну, а якія апошнія навіны? Выбары ідуць ужо фактычна 5 дзён, і паўстане за 5 дзён датэрміновага галасавання рэкорд. Абсалютны рэкорд усіх выбараў у Беларусі. Больш за 42% прагаласавала датэрмінова, а ў Гомельскай вобласці больш за 50%. Там выбары ўжо фармальна адбыліся. Назіральнікі і праваабаронцы заўважаюць, што гэтая яўка завышаецца. Прынамсі, ёсць канкрэтныя заявы па канкрэтным, што назіральнікі налічылі столькі чалавек, якія прыйшлі, а камісія дала зусім іншую завышаную лічбу. Гэтыя лічбы будуць правярацца, я думаю, і выбарчымі камісіямі, і праваахоўнымі органамі. Такім чынам, магу сказаць толькі, што з назіральнікам нелёгка на гэтых выбарах. Праваабаронцы «Вясны» і кампаніі «Права на выбару» заявілі, што каля 50 агулам іхных назіральнікаў цягам апошніх дзён былі выдаленыя ў участках, не толькі выдаленыя, але і затрыманыя міліцыяй. Я сам бачыў, як назіральнікі далёка ад уваходу у выбарчы участак сядзяць, прыкрыўшыся, альбо глядзяць у бінокль. Бінокль я не бачыў, але здымкі такія ёсць. Такім чынам, ось такое назіранне. Вось мы зараз бачым, якім чынам ішло галасаванне на датэрміновае галасаванне у 15, 20 і цяпер годзе. Бачыце, які рэзкі рост. Ну, я б сказаў, цяжка яго патлумачыць, таму што не было учора вялікіх чэргаў. Я быў на некаторых участках у Менску. А сёння, сапраўды, ось ужо пачалося з 8 гадзін галасавання, і я заўважыў, што ёсць чэргі фактычна па ўсіх участках, і ёсць нашы карэспандэнты сведчаць, яны заўважылі чэргі ў розных месцах. І вельмі многія з тых, хто прыйшлі сёння галасаваць, прынеслі белыя стужачкі на сябе на руках, розныя бранзалеты. Гэта сімвалы прыхільнікаў пераменаў на заклік Святланы Ціханаўскай і штаба адзначыць сябе вось такімі стужачкамі. Людзі прыйшлі на выбарчыя участкі. Ну, мы спадзяемся праз некаторы час, што з'явіцца ўключэнне Ярмошынай, старшыні цэнтра выбаркаму. Яна раскажа, якія апошнія даныя паводле вынікаў удзелу. Яўка, баюся, што ўжо, можа быць, на 12 гадзін будзе, што выбары адбыліся з улікам 41% галасавання датэрміновага. Гэтыя выбары агулам праходзяць цяпер ва ўмовах такой спецыяльных захадаў бяспекі. Вось, як сведчаць нашыя карэспандэнты і сведкі, ва ўездах у Менск абмежаваны, там толькі адна паласа дазволеная на ўезд, і зменшаны рух до 20 кіламетраў. Вось стаяць аўтаматнікі, і ў некаторых месцах нават бронетранспарцёры. А адміністратыўныя будынкі, як вы бачыце зараз, вот гэтыя ў цэнтры Менску, яны абгароджаныя. Вось гэтыя кадры ўчарашніх затрыманняў людзей, якія выйшлі падтрымаць флэшмоб у падтрымку кіроўцаў, якія сігналілі і паказвалі сімволіку, белую сімволіку прыхільнікаў пераменаў. АМОН рэагаваў на гэтых людзей і, бачыце, затрымліваў. Затрыманні адбыліся не толькі звычайных людзей, але вчора таксама была затрыманая і кіраўніца штабу Святланы Ціханаўскай, апазіцыйнай кандыдаткі Марыя Мароз, а на невялікі час была затрыманая і адна з тройцы вот гэтых прадстаўнікоў Святланы Ціханаўскай, Марыя Калеснікава. Милицианты поводили себя корректно. Дайте договор передать Диме с адвокатом. Отойдите от машины. Вытащили ее с
кимсь іншим. Так у нього Марія договор з Колєснікова, до речі, адвокатом, вже ми хотіли проголосувала передати на договор. їй, принаймні ми зможемо процитувати, що ж вона там сказала на гэтым участку. Какой Уже центральный проголосував же і Олександр сказал. Лукашенко, проголосував Дмитрієв Андрей. У 2 години чекається голосування Світлани Тихановської. Наші кореспонденти там працюють. Ось Олександр Лукашенко, яшчэ падрабязнасці мы не маем, што ён там гаварыў, ну, але ён прынамсі заявіў, што перакананы ў сваёй перамозе. Вось заявіў таксама, што у размове з Пуціным ён дамовіўся аб лёсе з 33 баевиков Вагнера, якія зараз затрыманыя ў Беларусі і застаюцца пад следствам. Дэталяў ён не назваў, як далей будзе. Вось. Ну, але відавочна, што відаць з гэтым затрыманнем, з гэтымі баевікамі, з гэтымі абвінавачванні на адрас Расіі і баевікоў былі звязаныя вось гэтыя захады бяспекі. Зараз Лідія Ярмошина агучвае вынікі на 12:01. Але Лідії Ярмошиной таксама кепская сувязью. Мы не можем ее почуть. Несмотря на то, что мы с 8 утра постоянно информируем избирателей посредством белорусских телеканалов, данные выходы будут, ну, прежде всего, для тех, кто предпочитает информацию получать из интернет-ресурсов. Начинаем мы позже, чем начался телевизион. Однако и работать будем до ночи, пока не получим информацию, предварительные итоги выборов президента Республики Беларусь. На данный момент я ознакомлю вас о том, какое же количество избирателей проголосовало, приняло участие в выборах на 10 утра сегодняшнего дня. Ну, как вы знаете, у нас, собственно говоря, основная цифра проголосовавших прозвучала уже на 8 утра. Это за 5 дней досрочного голосования 42,7%. На нынешний час избирателей проголосовало 45,33%. То есть, по сути дела, что совершенно это было включение Лидии Ярмошиной не живое, а что воскресное а зараз пришло на избирательные участки менее 3% избирателей. Причем более всего их пришло, и поэтому там уже, в общем-то, выборы состоялись. И это в Гомельской и Могилевских областях. Там уже более 50% избирателей. 58 наблюдателей национальных. Правда, наблюдать могут далеко не все из них, поскольку количество наблюдателей, которые могут сегодня присутствовать на избирательных участках, ограничено 5, с учетом коронавирусной инфекции. Ну, плюс ко всему к ним присоединяются доверенные лица, международные наблюдатели, а также депутаты советов, как Палаты представителей, так и местных советов всех уровней, которые просто здесь не учтены в этой общей статистике, то есть их гораздо больше. От наблюдателей все это время поступают определенные жалобы, причем складывается впечатление, что, собственно говоря, жалобы подают практически одни и те же люди, несколько десятков. И, судя по всему, им обещана оплата за подачу жалоб, потому что зачастую вопрос уже решен в территориальной комиссии, но все равно идет жалоба в центральную. Очевидно, сдельная оплата труда. Я уже говорила, что количество по разных регионам поступает разное. Не все, кстати, нам сообщили. Ну вот Витебская область, 16 обращений граждан. А вот Гомельская, я ошиблась, давая интервью телевидению, здесь не 16, а 10 жалоб. 10, они все расписаны. И сразу же могу сказать, вот, судя по той ситуации, по той справке, которую дает Гомельская областная комиссия, практически почти все не обосновано. Это все выдуманные ситуации самими наблюдателями. В том числе подача жалоб осуществляется по поводу того, что кабинки, которые находятся, как сказали, для голосования, не имеют шторы, не имеют 4-й стороны, как бы. Сразу же могу сказать, что нигде законом это не запрещено. Более того, если мы возьмем все остальные государства, то кабинки не закрываются вообще. Это либо треуголки из картона и дерева, стоящие на столах, либо такие вот стойки, где окружены только 3 стороны. Поэтому сразу же могу сказать, кабины, которые используются на этих выборах,
в полном соответствии с международными стандартами, применяемыми в других государствах. Много жалоб поступило от наблюдателей по Минской области. Вот только по Дзержинскому району поступило 9 жалоб. Вот опять-таки те самые отсутствия штор, запрет фото- и видеофиксации на участие в голосовании. Сразу же могу сказать, все это фиксировать можно только с согласия лиц, которых фотографируют. И о допуске в качестве наблюдателя присутствия при подсчете голосов. Сразу же могу ответить всем наблюдателям, что присутствовать при подсчете голосов могут только те наблюдатели, которые присутствуют в участковой комиссии, а не все те, кто пожелает, потому что правила эпидемиологической безопасности распространяются не только на избирателей, не только им создается благоприятная среда, но и на членов комиссии, которые работают целый день. Что касается наблюдателей, вот, например, есть такие обращения. Не могут найти свой участок для голосования. А хотела бы обратить ваше внимание, что действует очень удобное мобильное приложение «Голосую». С помощью мобильного телефона, набрав свой адрес, вы увидите участок для голосования. Ну, вот даже есть обращение от граждан Российской Федерации, постоянно проживающих здесь, которые хотят проголосовать, тоже участвовать в выборах. Естественно, они не могут. Поэтому процесс идет, ну, скажем так, в штатном режиме, спокойно, слава богу, активно. Я благодарю всех избирателей, которые уже поддержали выборы и приняли участие в голосовании. Ну, а следующая наша встреча состоится в 14:50. Это будет мой заместитель Вадим Андреевич Ипатов. Мы с вами встретимся, очевидно, в 16:50. Да, в 16:50, когда будет очередное сообщение уже на 16 часов. Всего доброго. Это был короткий зворот Лідії Ярмошиної, старшиниці ВК, яка заявила, що на 12 годин вибори відбулися. Це значить, проголосувало більше за 50% від людей, унесених у виборчі списи. З їх більше за 40% проголосувало ще дотерміново. Ось таким чином вибори відбулися, паводле міркування Центру виборчкаму. Вот. Спадарня Ярмошина звернула увагу на один момент. Были скарги, и есть скарги на то, что на этих выборах во всех кабинках для голосования нема так званых шторок, немагчыма закрыться зусім, и оно можно побачить, что человек робить подчас того, коли заполняет бюллетень. С чем это связано? Это связано с тем, что на заклик честных людей, сумленных людей такого руху был створений специальный портал «Голос», где закликали фотографовать свои бюллетени з одного і другого боку і закидувати гэтыя здымкі, пераганяць у гэтую сістэму, і ўжо зарэгістравалася ў гэтай сістэме больш за 1 мільён чалавек. Такім чынам, прадстаўнікі штабу апазіцыі Святланы Ціхановскай хочуць давесці, які быў вынік галасавання, як бы пракантраляваць тое, што дасць Цэнтр выбаркам і што насамрэч у іх будзе паказана. Ну, это не все выбарцы, мільён гэта не 7 мільёнаў, якія рэальна існуюць в Беларусі, але тым не менш гэта будзе нейкі конкретный показчик. У сувязі з гэтым было абурэнне і спадарыні Ярмошинай, і Цэнтр выбаркаму, і прокуратура заявила, што магчымасць блакавання гэтай сістэмы. Вось, ну, але на гэты момант яна дзейнічае, і людзі, відаць, пасылаюць туды свае бюллетені. Якім чынам будзе весціся падлік, і якім чынам гэта все будзе афармляцца. Вось, для мяне пакуль яшчэ не зразумела. Гэта працавалі IT-спецыялісты, такія больш дасведчаныя, чым я, IT-спецыялісты, і яны гатовыя гэта все арганізаваць. Вось, такім чынам далей вернемся да выбарчых навінаў. Александр Лукашенко сёння прагаласаваў. Ягоны участак традыцыйна знаходзіцца на праспекце Пераможцаў, это Акадэмія фізкультуры. Туды не дапусцілі журналістаў Радыё Свабода і іншых незалежных СМІ, але каля 100 журналістаў агулам ёсць. І рэпартаж адтуль вела дзяржаўная тэлевізія. Вы бачыце, які картэж прыехаў. Ось Мікола ідзе, ягоны малодшы сын, Ахова,
Ну, як на всіх участках грає музика на ўваходзе, буфеты таксама там ёсць. У чаканні Лукашэнкі ззаду можна пазнаць хіба Качанаву, ягоную блізкую паплечніцу з Савета Рэспублікі, і іншых чыноўнікаў, якія пастроіліся. Гэта вялікі будынак, памяшканне, там быў некалькі разоў. Раней не трэба было прасіць дазволу акрэдытацыі, каб трапіць. Апошнім часам патрэбна было звяртацца па акрэдытацыю ў прэс-службу прэзідэнта, а цяпер і просьба такая не дапамагае. Александр Лукашенко прагаласаваў і адказаў на пытанні журналістаў наконт сітуацыі ў краіне, наконт палітычных, эканамічных праблем. І ў прыватнасці ён заявіў, што перакананы ў сваёй перамозе і нават не выключыў, што калі будзе добрае здароўе, то будзе ўдзельнічаць яшчэ і ў наступных выбарах. Гэта будзе ў 2025 годзе. Ён сказаў, што нібыта урэгуляваў сітуацыю з Владзімірам Пуцінам з затрыманымі 33 баевікамі, што ён перакананы, што ў Беларусі ўбяруць ураджай. Ну і таксама пакрытыкаваў незалежную прэсу, у прыватнасці партал Тутбай, што яны нібыта распальваюць беспарадкі, заклікаюць да беспарадкаў у Беларусі. На жаль, я не магу даць відэа, няма ў нас такой запіси відэа гутаркі Александра Лукашенка з журналістамі, таму толькі магу пакуль што ў пераказе асноўныя заявы ягоныя падаць. Што пішуць дзяржаўныя, недзяржаўныя СМІ, якія былі прысутнічалі на гэтым участку. І змаглі задаць сваё пытанне. Такім чынам, іншыя кандыдаты таксама вядуць нейкія выказванні для прэсы, робяць і прагаласавалі. Відаць, першым прагаласаваў Андрэй Дзмітрыеў. Ён зрабіў гэта не ў Менску, а зрабіў гэта ў Дзяржынскім раёне. Зараз я спытаю, ці ўжо ёсць у нас магчымасць. Так, у нас ёсць магчымасць пачуць і альтэрнатыўную думку ад Александра Лукашэнкі. Андрэй Дзмітрыеў, як ён галасаваў і што сказаў на сваім участку ў Дзяржынскім раёне. Добрый день. Ша, мы тут с тобой не съездим. Гэта Дзяржынскі раён. Вы зараз бачыце, мы ў вёсцы Волковічы. Тут у будынку туберкулёзнага шпіталю знаходзіцца участак для галасавання Андрэя Дзмітрыева, кандыдата ў прэзідэнты. Добрый день. Здравствуйте. Так, что от нас нужно? Паспорт? Паспорт, да. Возьмите паспорт, пожалуйста. А скажите мне, а Лидия Михайловна это кто? Я. Лидия Михайловна, мы делаем такую акцию, мы поддерживаем наши ключевые комиссии, просим вас считать честно наши голоса. Это голоса наших детей, хорошо? Буду стараться. Пожалуйста, считайте честно, мы за вас. Спасибо. Мы хотим, чтобы все было честно. Удачи вам. Спасибо. Сюда, да? Да. Там, где птичка стоит. Много уже людей досрочно проголосовало? Скажите. Ну, нет, немного. Немного так. 25 где-то 22-25%. 25%. Ну, сегодня идут. Идут. Идут? Да, Хорошо. идут.
Все уже. Спасибо большое. Вам спасибо большое. До свидания. Ці можете сказать, за кого вы проголосовали? Как мы проголосовали? Скажи. За любого нового президента. Вот так мы сегодня голосуем. Я всю свою кампанию агитировал за 3 человек. За Тихановскую, за Дмитриева и за Черешни. Сегодня я проголосовал за нового президента. Хотя для меня, конечно, эти выборы, это уже давно не выборы, а именно противостояние старого и нового. И я думаю, что сегодня многие будут делать этот выбор для себя. И я призываю всех, и членов комиссий, если вы не знаете, как люди проголосовали, если вы не чувствуете, что вы отвечаете за тот результат, который, например, у вас в протоколе, голосуйте против итогового протокола, выбирайте новые. Потому что есть простой признак, как понять, что все у нас идет нормально, что выборы все-таки считаются честно. Я считаю, что должен быть 2-й тур. Сегодня ни у кого из политиков нет большинства. Если все будет честно, то будет 2-й тур, где мы во 2-м туре выберем нового президента. Белая стужка значит, что вы за Тихановскую сегодня проголосовали? Белая стужка для меня означает всех, кто хочет, чтобы в Беларуси появился новый президент. Я этого хочу, и всю кампанию делал все от меня зависящее, и вся моя команда, говори правду, делали все от меня зависящее, чтобы в стране появился новый президент, который нам очень нужен. Андрей, вы планы на сегодняшний день? Что вы планируете делать? Я, учитывая, что сейчас у нас повыгоняли всех наблюдателей вот на эту жару, то я собираюсь ездить, поддерживать наблюдателей, сражаться за них. Вчера одного из наших наблюдателей задержали, уже нашли полночи, его искали, он оказался на Окрестино. Вот буду просто развозить людям воду. Что я могу сделать? На участке я быть не могу, да, агитация невозможна. Я могу только поддерживать тех, кто сражается за честные выборы, и сжать им руки и говорить им мои слова благодарности. А на вечер какие планы у вас? Вечером я пойду на один из участков голосования, мы еще думаем, куда идти, вот, и буду следить за тем, чтобы считали голоса честно. А следить откуда? Я как кандидат в президенты имею право присутствовать на подсчете голосов. Вот во время голосования не могу, но я зайду там за 2 минуты до конца и буду смотреть, как считают голоса. А после? После? После посмотрим, как посчитают, буду думать. Так я это вижу на сегодняшний день. Я считаю, что и надеюсь, что многие поступят, как делаю я, будут поддерживать сегодня наблюдателей, и вечером в том числе. Вот. И надеюсь, что мы добьемся честных выборов и выбора нового президента. Андрей, вы недавно заявили, что до вас были погрозы певные. Можете розповісти, якого кшталту, что это было? Ой, слушайте, я не хочу на этом особенно останавливаться. Ну, то есть это люди звонят иногда, да, говорят вещи просто ужасные. Люди, ну, то, что люди пишут, это, я думаю, что любой человек, который какую-то публичность имеет, всегда получает кучу всего, да, и надо сказать, что приятно то, что людей, которые пишут добрые слова, слова поддержки, слова благодарности, их, ну, просто в разы больше. И я как бы на этом концентрируюсь. Пока не было таких угроз, из-за которых я посчитал бы, что нужно обращаться в милицию. То есть я пока это списываю на то, что люди все очень наэлектризованы, да, и я же говорю, что это не выбор, это противостояние, и поэтому, к сожалению, наверное, не все это выдерживают. Вот. Но, конечно, я тоже принимаю какие-то меры безопасности, мы там не оставляем детей, да, одних так, как раньше, он взял велосипед и лети куда хочешь. Сейчас, конечно, ребенок злится, что он не может выехать без меня или там, ну, без сопровождения. То есть мы пытаемся делать пока своей семьей какие-то меры безопасности, чтобы обезопасить, конечно, себя от неадекватных людей, с какой бы стороны, кем бы они ни были. А супруга ваша не голосовала? Она не здесь, просто она не здесь голосует, да, она будет голосовать в другом месте, но будет голосовать тоже, так как и сказал Володя, за альтернативного президента, за любого нового президента, он сказал. Вы сказали, что другі тур будзе ў Беларусі, калі сёння будуць абвешчаныя вынікі з перамогай у першым туры. Што тады? Если это будет объявлено вот таким, вот через голосование, да, и через такого, что мы не будем понимать, откуда эти голоса, но я просто не признаю итоги этих выборов. Для меня это не будет, я их не признаю тогда. Мы тогда будем формировать жалобу, мы можем, то есть мы будем сражаться за наши голоса, за наших людей. Што вы думаеце наконт таго, што ў Менску зараз патруляванне ўзмоцненае, бачылі ўсе вайскоўцаў, якія ўжо на ўездзе ў горад стаяць. Вы што вы на гэта наконт думаеце? Я уже говорил и обращался лично к Равкову, да, и к министру обороны,
Неприемлемо использовать армию ни для каких внутренних задач. Армия должна служить народу на рубежах границы, там, где надо поддерживать, да, и там, где нужно защищать нашу страну от внешнего врага. Я считаю, это действия неприемлемыми. Что касается милиции, которая несет, возможно, более усиленную службу, это нормально. Только мне важно, чтобы милиция понимала, что ее задача защищать людей, что люди, которые хотят выбрать нового президента, не враги, а наоборот, друзья и те, кто сегодня нуждаются в защите. Я вчера обратился, стоя возле 3214 части, да, ко всем генералам, офицерам, сержантам и солдатам и милиции, и армии, и попросил, пожалуйста, защищайте тех, кто хочет выбрать нового президента, мирных граждан. Мирные люди имеют право высказывать свою точку зрения, и я считаю, что их надо защищать от настоящих провокаторов, да? Вот так я себе это вижу. Не выполняйте преступные приказы, не берите грех на душу, потому что время летит очень быстро, а это никуда уже не уйдет. Дякую вам. Спасибо большое. Гэта было галасаванне ў дзяржынскім раёне. У вёсцы Воўшкавічы знаходзіцца выбарчы участак, дзе толькі што галасаваў кандыдат у прэзідэнты Андрэй Дзмітрыў. Вось так вы бачыце, ён проста на ровары сюды прыехаў са сваім сынам і, па яго словах, прагаласаваў за новага прэзідэнта, не удакладніўшы за каго менавіта. Это быў наш корэспандэнт Антон Трофімович у вёсцы Воўчкавічы. Гэты запіс, рэпартаж ён зрабіў о 9:30, а цяпер ён з намі ў жывым эфіры ў Новай Баравой на адным з участкаў. Мы бачым, якая чарга. Антон, калі ласка, вы зноў у эфіры. Раскажыце, пагаварыце з людзьмі, калі ласка. Цікава, што яны думаюць. Дякую, Валер. Так, цяпер мы знаходзімся ў мікрараёне Новая Баравая. Гэта каля самага Менску, вёска Копішча, каля Мінскай кальцавой аўтадарогі. Тут утварылася ў прамым сэнсе кіламетровая чарга да выбарчага участку. Вось мы стаім дзесьці, напэўна, пасярэдзіне і не бачым, дзе яна пачынаецца. І вось зараз наводзяць камеру, і вы, магчыма, бачыце, наколькі сапраўды яна тут проста сотні чалавек, цяжка ацаніць ці тысячы. Пазней мы пастараемся удакладніць, колькі на гэтым участку прапісана людзей, але дакладна можна весці гаворку пра тое, што проста сотні людзей выстраіліся ў чаргу, каб прагаласаваць на прэзідэнцкіх выбарах. Тут вось тым, хто стаіць доўга ў чарзе, прыносяць ваду. Ёсць крэслы, дзе напісана «Стаміўся, адпачні». Гэта для людзей, якім цяжка стаяць тут пад сонцам. Бачыце, вось людзі з парасонамі стаяць, таму што, відаць, ужо гэта даволі доўга яны стаяць. Зараз пытаем, вось колькі часу людзі ў гэтай чарзе. Добрый дзень. Гэта Радыё Свабода, у нас жывая трансляцыя. Можно вас пытать, скажите, калі ласка, як давно вы пришли и стоите ў чарзе? Порядка часа. А где пачыналі стаять? За поворотом. Ну, метров 250. В самом конце. Да? Начинали с самого конца, да. Каля 200 метров прыйшлі за гадзіну. А адсюль да вось гэтага садка, як шмат тут палова ці больш засталося? Наверное, да, половина. Ці увогуле вы чакалі, што нешта падобнае можа ўтварыцца ў дзень галасавання тут? Да, ожидали. Чаму? Ну, потому что белорусы, наверное, уже устали и хотят показать, что не дадут себя обманывать и устали терпеть. Поэтому это было ожидаемо. Ці ведаеце вы шмат людзей з вашых суседзяў, знаёмых з гэтага раёна, хто датэрмінова галасаваў? Нет, практически никто не пошел. По крайней мере, из близкого круга общения никто не пошел. І скажыце, як вы увогуле думаеце, ці вынікі могуць быць, якімі могуць быць вынікі на гэтым участку Новай Баравой? Непредсказуемо. Об этом, наверное, не знает никто. Но отнюдь. Ждем, стоим, будем голосовать. Дякую вам вялікі. Пройдзем трошкі наперад.
Вось бачыце, людзі з парасонамі, пакуль мы тут стаялі, праязджалі аўтамабілі з уключанай песняй перамен Віктора Цоя і з нацыянальнымі сцягамі. Добрый дзень. У нас Радыё Свабода, жывая трансляцыя. Скажыце, калі ласка, як даўно вы прыйшлі і чаму вось, нягледзячы на сонца, вырашылі вось стаяць? Это наша гражданская позиция, как бы мы пришли уже около часа, стоим, ждем. И будем дождемся до последнего. Увогуле, які настрой сёння вось у дзень выбараў, які у вас чаканні? Праздничный. Ждем перемен. А ці вы галасавалі на парламенцкіх выбарах, якія былі лета? Не цікавы яны вам былі, ну вось чаму вы не ўдзельнічалі? Ну, неинтересно было тогда, на тот момент. Просто ці падобныя чэргі для галасавання калі-небудзь увогуле бачылі на гэтым участку ці ўвогуле ў сваім жыцці? Не видел таких очередей. А мінулыя выбары ці вы хадзілі? Не ходил. А ў 10-м годзе? Тоже не ходил. Чаму 10 год вы не хадзілі на выбары, а ў 2020-м вырашылі? Хочется перемен. Хватит уже. Добрый, дзякую вам. Добрый день. Можно вас пытать, как это? Радыё Свабода, у нас живая трансляция. Добро. Добро. Добрый день. У нас Радыё Свабода, живая трансляция з вашей чаргі на выборы. Скажите, калі ласка, ці ўвогуле вы подобное бачили калі-небудзь с выборами, как люди стояли у чергах, вот так, как сегодня? Нет, раньше ни разу не встречал. Второй раз участвую в выборах 2010 года. Первый раз стою уже второй час в очереди. Такого ранее не встречал. С чем вы это связываете? Люди готовы отдать свой голос, и это их гражданский долг сделать свой выбор именно в этот день, сейчас. Они готовы. Але, ранее, чему они не были готовы? Можно говорить о многих вещах, но сейчас именно то самое интересное время, когда народ созрел. Я думаю, так. Когда они готовы сделать свой выбор уже. Скажите, вы кажете, другую годину стоите, и тут ничего надзвычайного не отбывается в этот час? Нет, все спокойно. Ребята ходят, спрашивают, как дела, делятся водой, предлагают стульчики, чтобы посидеть, кто устал. Все прекрасно. То бок вот эта вода, что принесли, это для тех, кто стоит в черзе? Да. Это ребята, я понимаю, на добровольной основе поддерживают тех, кто стоит в очереди. Як у вас увогуле якія адчуванні ад гэтай прэзідэнцкай кампаніі? Она очень странная, скажу так. Мы свой голос отдадим и будем верить в том, что в будущем будет все хорошо. Естественно, мы читаем в интернете всякую информацию и видим, сколько происходит вообще действий и неприятных вещей. Не хочется в это верить, но оно так на самом деле есть. Ну, мы верим в светлое будущее, и мы даем голос за светлое будущее. Дякую вам вялікі. Нагадаю, гэта новая Барава, мікрараён каля самой кальцавой аўтадарогі ў Менску, дзе выстраілася кіламетровая чарга для галасавання на прэзідэнцкіх выбарах, прычым кіламетровая у прямым сэнсе. Зараз давайте вось паспрабуем прайсці бліжэй да самога участку. І нам пишуть і назіральнікі, і чытачы, дасылаюць фото ў Тэлеграм, што вы таксама можаце зрабіць. З іншых участкаў таксама назіраецца такая надзвычайная актыўнасць, што людзі сёння ў асноўны дзень галасавання прыйшлі на выбарчыя участкі, хаця згодна з афіцыйнай інфармацыяй Цэнтральнай выбарчай камісіі больш за 40% беларусаў ужо прагаласавалі. Гэта значыць, што каля паловы толькі людзей яшчэ не аддавалі свой голас. Нягледзячы на гэта, вось такая актыўнасць надзвычайная назіраецца шмат дзе ў Беларусі, прынамсі ў Менску. З Менску нам дасылалі такія фотаздымкі, і калі у вас таксама ёсць фото ці відэа, калі ласка, дасылайце нам, дзеліцеся інфармацыяй ці пра парушэнні, сведкамі якіх вы сталі. Тут вось у дзіцячым садку праходзіць галасаванне.
у Новой Боровой. Так, вось тут. Добрый день. У нас гэта Рада Свабода, жывая трансляция. Скажите, як долго стоите у чарзе для того, как проголосовать? Сейчас посмотрю. Второй час, наверное. Ну или 1,5 часа. Калі приходили, ці столько ж было людей, як зараз? Нет, я думаю, увеличивается еще. Чому так марудно рухается? Ці просто зашмат людей? Я думаю, что да, много людей. Я не думаю, что медленно двигается, постепенно двигается. Ці ввогуле чакалі нешта падобнае пабачыць на выборах президентских? Нет, все, знаете, происходит очень неожиданно в эти выборы, поэтому тут, да, ожидать мало чего приходится. Што ўвогуле думаеце, про такую актыўнасць? З чым яна, на вашу думку, звязана? С такой активизацией гражданской активности людей, да, люди поняли, что я не только там живу сам у себя дома или на районе, а я еще часть этого общества, и, наверное, нужно вовлекаться в этот процесс. Ці вы раней былі актыўнай такой часткай грамадства і уцягваліся ў гэты працэс, про які вы зараз кажаце? Нет, конечно. Я первый раз сейчас читал избирательный кодекс, когда готовился там быть наблюдателем. Это все очень... первый раз такое происходит. Як вы для себя гэта тлумачыце? Чаму вы раней не цікавіліся, а зараз такая звыш цікавасць у вас? Потому что стало понятно, что если не интересоваться этим, то этим будут не то что интересоваться, а решать, принимать решения будут другие люди, которые руководствуются совершенно другими принципами в принятии решений. З людьми, з якими ми розмовляли, все кажуть, що люди йдуть на вибори, тому що хочуть перемен. Ви якого кшталту переменів хочете, ідучи на вибори? Такой очень общий вопрос. Что значит перемен? На выборах сменяется власть, да. Именно поэтому мы идем на выборы, чтобы сменить власть. Ці вірите ви в те, що улада Білорусі після 26 років може змінитися? Конечно, всегда так было. Мы же знаем историю. Она всегда меняется тем или иным образом. Добре, дякую вам велике. Вам тоже. Тут ми, може бути, поспробуємо. Ось, до речі, бачите, і знову ж вода. Волонтери приносять воду для людей, які стоять у гэтай чарзе. Мы бачили крэслы таксама для тых, каму цяжка стаяць, тому што вось кажуць людзі, што па 1,5 гадзіны толькі на вуліцы яны стаяць, каб трапіць на свой выбарчы участак. Вось тут яшчэ болей такой волонтэрскай дапамогі шмат. І давайте, може бути, пройдемо і поговоримо з кимось з назиральників. А ось зараз можемо показати, гэта мы прайшлі ўжо якую адлегласць, і вось тут да дзіцячага садка, дзе праходзяць выбары у асноўны дзень галасавання. Я нагадаю, што у нас быў сюжэт з гэтага мікрараёну Новая Баравая. Ён такі даволі актыўны, тут шмат жыве моладзі, і яны ладзяць свае палітычныя флешмобы. Тут нават быў пікет салідарнасці ўласны у мікрараёне у дзень рэгістрацыі Віктара Бабарыкі, і былі затрыманні разам з падчас якіх працаваў тут АМАП. Ось, і на вокнах тут кожнага дому можна пабачыць чырвона-белыя сцягі, чаго раней тут не адзначалі увогуле. Спасибо. Знаете, у меня уже и рестораны, гости. Добрый день. А вы не подскажете назиральники, где находятся тут? Ну, там, наверное. Внутри, да? Давайте паспрабуем падысці, калі хтосьці тут ёсць. Так. Добрый день. А не подкажете, назиральники тут есть? Ніхто з назиральників?
Так. Вам по лестнице и прямо по курсу. Так, мы зараз подойдем до самого участка, где проходит голосование. Так. Разрешение на съемку? Ну, мы идем. Ну, вы же снимаете. Давайте мы сначала разрешим снимать, а потом вы будете снимать. Не снимайте, пожалуйста. Снимайте без разрешения пока. Пока. Остановитесь, пожалуйста. Прекратите съемку. Получите разрешение, тогда? Так мы пройдем, Бабу? Нет, подождите, вы сначала побеседуете, получите разрешение. Алло? Добрый день. Так, мы там нам сказали просто, что треба будзе прыпыніць відэаздымку, каб працягнуць гэту трансляцыю. Вось таму, каб не перерываць, мы просто, напэўна, паговорым з людзьмі звонку. Вось, таму што... 5 человек, заходите, пожалуйста. Ой. Добрый день. У нас Рада Свободы, живая трансляція. Розкажіть, як проходить, ну, ось як викликають, як хутко рухається увогуле тут черга? Ребята, у меня просто сегодня юбилей, я попросил, чтобы меня пустили. А вы не бачили? Добрый день. А вы тут стоите? Да. Многодетная. Як хутко проходять увогуле люди? У нас удостоверение многодетных, поэтому... Я стояла в очереди хутко. Все мы стояли, но движется нормально. Вы проголосовали только, да? Расскажите, коль ласка, вы 2 годины отстояли? Да, мы стояли 2 часа с мужем. А тут, ну, наколькі там внутри хутко все отбывается? Быстро очень, да. Быстро дают бюллетень, быстро пришел, проголосовал, сложил и ушел. Здесь очень долго, потому что много людей, 2 часа. А унутры ці назіральнікі маюць магчымасць назіраць за выбарамі? Да, все человека очень... смотрят внимательно, записывают, отмечают все. У них есть возможность, они там сидят отдельно от всех в углу. И, я так понимаю, им никто не мешает. Они Да, там у них хорошо просматривается урна, и я думаю, что они все видят. Они все видят. Тобто тут нема такого, як у некоторых школах, де за плот выгоняли? Сидят наблюдатели, да, явно. Там даже Да, у нас да, в чате там видно. писали, что они Урна смотрят. прозрачная, большая, И все их видно. допустили на участок. А ці ведаеце ви ўвогуле, наколькі тут высокая явка на вашем участку? Я думаю... Датэрміновая была, наколькі велика? Ну, вроде сказали, 13 человек пришло всего лишь. и И правильно 13, посчитали. ну, как сказать правильно, соответствовало реальной явкой тому, что отметили в протоколах. Ну, в очереди говорили так, 13 человек. Кажется. Поэтому сегодня такая очередь большая, все сегодня пришли голосовать. Але гэта, ну, даволі нетыповая ситуація, тому што вось паведамляюць пра перавышэнне неадпаведнасць лічбаў там у некалькі разоў на іншых участках. Як думаеце, чаму вось тут адпавядае вось гэта? Ну, и, честно говоря, я не знаю, наверное, все зависит от людей, от комиссии, и я не знаю. Допустили наблюдатели, видите, поэтому, наверное, тоже зависит от того, как они реагируют, как они смотрят на это и насколько... Ну, тут вообще в целом говорили, что людей почти нету на этом, на досрочное голосование. Ну, все пришли в основной день, поэтому так. Еще все молодые, посмотрите, очередь, все молодые люди стоят. Здесь все молодые живут в районе, может быть, поэтому все решили, что надо в основной день идти, а досрочно никто не пошел. Все телеграммом пользуются, все знают ситуацию, все читают и смотрят. А ці кабінки тут закрытыя, ці праглядаюцца таксама, ці вось С 3 сторон закрыты и с одной стороны. Ну, фотографировать никто ничего не смотрит, Да. не мешает, не запрещает, как бы тут. Так можно было фотографовать? Да, никто не мешал. Да.
Добре, тогда спасибо. Дякую вам. Спасибо вам большое. Усё вы пачулі, шановні глядачі, што тут у адрозненне ад большасці 5 разоў, тут такога няма. Гэта вельмі цікавы, прынамсі, кейс. Так. Добрый день. Можно с вами поговорить? Ой, пробачьте. Гэта Рада Свабода. Вось пытаемся людзей, чаму у асноўны дзень вырашылі прыйсці і адстаяць так доўга ў чарзе. Ну, потому что это правильно. А как по-другому? Досрочные выборы. А ці вы раней удзельнічалі ў выбарах? Конечно. І нешта падобнае бачылі? Нет. Никогда не видела. Як вы думаеце, з чым гэта можа быць звязана, што вось сёлета кіламетровая чарга ў новабаравой на выбарчы участак? Ну, люди хотят перемен. Все. Что еще? Больше ничего не могу сказать. А вось, як вы доўга стаіце тут? Часа полтора. Ці, вось, спакойна ўсё было? Да? Спокойно абсолютно. Даже водичка есть. Гэта прыносяць валантэры, так? Не знаю. Стоит. Добре, дзякуй. Нагадаю, гэта ўключэнне з мікрараёну Новая Баравая каля Менску, дзе вось проста вельмі доўгая чарга прагаласаваць на выбарчым участку, які тут размешчаны ў садку. І як распавядалі нам, што тут на датэрміновае галасаванне прыйшло вельмі мала людзей, і гэтыя лічбы адпавядаюць таму, колькі налічылі незалежныя назіральнікі. Добрый день. Это Рада Свабода, у нас живая трансляция. Распавядзіце, калі ласка, што вы увогуле думаеце пра чаргу такую великую на выбарчы участак? Ці такое увогуле калі-небудзь бачылі? Никогда не видел такого. Я думаю, что это в первый раз. И надеюсь, что не только в Новой Боровой, но и по всей стране пришли голосовать те люди, которые никогда не участвовали раньше в выборах. Мы тут пообщались. Я ни разу не приходил голосовать на президентских выборах. Я тоже первый раз только прихожу, поэтому... Тоже первый раз. Участвую в президентских выборах реально первый раз в жизни. Раньше никогда не голосовали, никогда. Чаму ранее ніколі не голосовали? Так смысл? Какой смысл голосовать? А сейчас вот вижу, что есть. Есть надежда, есть, поэтому будем стоять до последнего. Гроза, не гроза, град, не град, будем стоять. Я не ходил раньше голосовать, потому что был наблюдателем на парламентских выборах, которые были совмещены с референдумом за против неограниченного количества раз президентства. Вот увидев то, что я там увидел, у меня возникли сомнения в честности подсчета, я решил, что ходить на выборы больше не буду. А распавядзіце, якія у вас сумневы ўзніклі, што вы там побачылі такога, што вы решили 16 год не ходить на выборы? Весь период голосования не было ни одного нарушения, и примерно в 6:30 позвонил человек, у кого я был доверенным лицом, в качестве, он был кандидатом, я был доверенным лицом, сказал, что вся суть будет в подсчете. Действительно, окружили стол, спинами ничего не было видно, только какие-то отголоски фраз «я считаю это, я считаю то». Ну и я видел своими глазами, как стопка бюллетеней «за», «против» была недосчитана, и бюллетени «за» были положены сверху недосчитанных бюллетеней и отданы секретарю. Вот как-то после этого я решил не участвовать в таких выборах. Хотя, как оказалось, это тоже часть технологии, лучше ходить голосовать. А сёлета, была інфармацыя, што шмат дзе незалежным назіральнікам перашкаджалі. Ці вы не баецеся падобных сітуацый, што с подликом? Я предполагаю, что, скорее всего, с подсчетом будет точно такая же ситуация. Але при этом вы решили пойти голосовать? Да. Вместе со всеми, чтобы почувствовать единство с людьми и потом иметь право высказываться и отстаивать свой голос. Если не голосовал, то и дальше права не имеешь морального чего-то требовать или высказывать пожелания к властям, к стране.
А вы чему не голосовали на попередних усіх выборах? Ну, во-первых, я политичным был, молодым. Во-вторых, как бы действительно так уже сложилось, наверное, во всех в головах, что ну, ничего не изменится. То есть, да, вроде как бы жить можно, вроде нормально. То есть не было вот такого пикового момента, когда уже просто невозможно терпеть. То есть я думаю, я, как и большинство, просто готов был мириться с тем, что происходит, как бы, да, и основной моей задачей было найти работу, устроиться, построить свою жизнь, да, вместо того, чтобы участвовать в политических каких-то событиях. Сейчас верится, хочется, ну, уже много об этом рассказывали, говорили, есть надежды, и хочется, чтобы эти надежды все-таки оправдались, сбылись. Поэтому я пришел с такой вот верой. Як ви думаєте, ну, ось, ці буде подлік таким, як ви чекаєте на гэтых выборах? Ну, я уверен, честно вам признаюсь, что фальсификация будет однозначно. Вот. И в интернете же ходит много информации о том, что люди уже тренируются там заранее, то есть репетируют то, как они будут озвучивать результат голосования. Но опять-таки это всего лишь будет очередной шаг к тому, чтобы какие-то дальнейшие шаги происходили на пути там, справедливости, и чтобы, надеюсь, платформа «Голос» как-то поможет, и то есть ситуацию опровергнут, то есть в пользу того, что действительно людей больше против, чем за действующего нашего президента. И поэтому я лично пришел сюда. Ну, то есть был сегодня, кстати, с женой на Сухарева, там она голосовала, потому что прописано. К сожалению, ситуация там немножко другая, очереди нет, 5 минут заняла вся процедура. Плюс, что интересно, там какие-то, ну, а-ля подкупы такие, раздают людям бесплатно конфеты, там, вафли всякие. Ну, то есть я вот удивился, то есть тому, как здесь и как тут, ну, то есть разница есть, и не знаю. А тут буфет и концерт есть? Не, я не видел, не знаю. Ну, я вот здесь живу, то есть я спустился и все. Увогуле ці бачили коли-небудь столькі людей на вулиці у Новобаровой одночасово? Нет, не видел. И сегодня с утра проснувшись, я видел, что в 8 утра уже была очередь. Она была вот буквально до этого места, где мы с вами сейчас стоим. В тот момент, когда я вернулся с другого участка с женой, мне пришлось обходить весь этот дом по кругу, чтобы занять очередь. Добре, дякую вам вялікі. Дякую вам вялікі. На гэта мы будем пераводзіць трансляцыю ўжо на наших калегаў і завершаць наше ўключэнне з Новай Баравой. Нагадаю, тут выстроілася звыш даўгая, напэўна, каля 1 кіламетру чарга, дзе сотні людзей прыйшлі ў асноўны дзень выбараў, каб прагаласаваць. Антон Трофимович працягвае працаваць для гледачоў і свабоды і чытачоў нашага сайта. Ну, магу толькі сказаць, што сапраўды вельмі вялікая, унікальная кіламетровая чарга. Я, які асвятляў 6 выбарчых кампаній прэзідэнцкіх у Беларусі, такіх чэргаў не бачыў. Ну, патлумачыў бы гэта, канешне, актыўнасцю людзей, а таксама тым, што з-за карантыну, з-за каранавірусу уведзеныя пэўныя абмежаванні, як мы заўважылі, па 5 чалавек упускаюць у памяшканне для галасавання. Ось. Таким чынам працягваем эфір Радыё Свабода, прысвечаным сённяшнім прэзідэнцкім выбарам у Беларусі. Большасць кандыдатаў у прэзідэнты ўжо прагаласавалі. Мы паказвалі раней Андрэя Дзмітріева, які галасаваў у вёсцы ў Дзяржынскім раёне, і я расказваў пра тое, што Александр Лукашенко ўжо выступіў. Мы не змаглі ў жывым эфіры паказаць ягоны галасаванне, ягоны выступы, ягоны размову з журналістамі пасля галасавання. Вось некаторыя важныя заявы ён зрабіў, і ў прыватнасці ён сказаў, што альтэрнатыўных кандыдатаў на прэзідэнта не чакае. Значыцца, арышт следства і іншыя рэпрэсіі, што, маўляў, хто яны такія, каб іх арыштоўваць. Але трэба да ягоных слоў дадаць, што адзін з патэнцыйных кандыдатаў, Віктор Бабарыка, зараз знаходзіцца пад следствам у следчым ізалятары КДБ паводле падазрэнняў у эканамічных злачынствах у банку. Іншы патэнцыйны удзельнік Ціхановскі Сергей, блогер, які пачынаў гэтую кампанію, заяўляў пра жаданне удзельнічаць у выбарчай кампаніі, таксама знаходзіцца пад следствам. Мікола Статкевіч, Павел Северынец, яшчэ каля 25 палітычных вязняў, актывістаў, якія маглі б удзельнічаць у выбарах ці кандыдатамі, ці валянтэрамі, ці арганізатарамі. Яны знаходзяцца ў турме. А цягам усёй кампаніі каля 1000 чалавек былі затрыманыя, аштрафаваныя, арыштаваныя, адбылі і ці адбываюць на гэты момант
розныя тэрміны зняволення і ў тым ліку удзельнікі выбарчых штабоў. Вось давайте ёсць у нас магчымасць паглядзець выступ крыху Александра Лукашэнкі на выбарчым участку, што ён казаў пра магчымасць сённяшніх падзей, што чакаецца і якія захады будзе ўлада рабіць. Есть ли повод опасаться, что обстановка выйдет из-под контроля? Нет, из-под контроля никто ничего не упустит, ничего не выйдет, это я вам гарантирую. Это главная задача действующей власти, не только президента. Поэтому в этом вы можете нисколько не сомневаться, что бы здесь ни планировали отдельные люди и прочее. Я не хочу, чтобы вы думали, что мы нагнетаем здесь обстановку, что все так аккуратно, красиво. Вот только что утром, буквально полчаса тому назад, донесение пограничного комитета, я заслушал доклад. Сколько человек мы отказали во въезде и задержали? 170 человек. Только за ночь и утро 170 человек, которые или фальшивые визы показывали свои, или же вообще не могли объяснить, чего они едут. Поэтому на границе контроль очень серьезный. Мы также усилили в силу последних событий не контроль, но очень серьезно увеличили наблюдение за белорусско-российским участком границы. Кстати, и там были люди, которых мы выдворили из страны. Это были россияне, украинцы из этих 170 человек, больше всего с территории Украины, с территории Польши. Вот с этих территорий граждане этих стран пытались въехать в Беларусь с непонятно по каким причинам, короче, они сами не могли это объяснить. Но мне кажется, что, как пограничники докладывают, что некоторые и рады были, что их не пустили в страну, вернули обратно. Ну, видимо, деньги заплатили людям, они ехали, но не пустили. Взятки гладкие. Поэтому мы не расслабляемся. Все наши соответствующие структуры и спецслужбы переведены, вы понимаете, на усиленный режим несения службы, не только милиция и не только пограничники. То есть мы нисколько не расслабляемся. Это быў Александр Лукашенко. Пасля галасавання на сваім выбарчым участку ў Менску у акадэміі фізвыхавання вы бачылі і каля яго таксама вялікая чарга. Правда, ў Новай Баравой там была чарга для галасавання, а тут журналісты і чыноўнікі, якія прыйшлі да яго. Да ягонай з'явы хочу дадаць, што сярод іншай ён гаварыў пра сваю хваробу, якую ён перанёс каранавірус, як ён лячыўся, крышачку таксама распавёў. І яго спыталі, ці упэўнены ён у сваёй перамозе, і ён не быў такі пераканаўчы, і ён сказаў: "Я спадзяюся на свою перамогу, не буду таким пераканаўчым". Спыталі, ці на наступныя выбары гатовы, ён кажа: "Ну, пажывем, пабачым". Ну, вось не было такой пэўнасці. Вось тым часам працягваюцца галасаванні іншых кандыдатаў. Чакаецца, што ў другой гадзіне Святлана Ціхановская прыйдзе на свой участак у Менску в раёне вуліцы Кастуся Каліноўскага. Вот. А яе адна з паплечніц, Марыя Калеснікава, ўжо прагаласавала. Учора Марыя была затрыманая. На нейкі час, невялікі час міліцыя затрымала, нібыта памыліўшыся. Вось. І кіраўніца штабу Ціхановская Марыя Мароз зараз знаходзіцца у цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў, у так званай турме на Акрэсціна. Сярод іншага, Марыя Калеснікава пасля галасавання расказала пра планах на сённяшні дзень. Вось сёння Лукашенко гаварыў пра тое, што затрымалі 170 чалавек і нейкія іншыя захады прадпрымаюцца. А што плануе штаб Ціхановскай? Вось давайте мы зараз у рэпартажы, не жывым уключэннем, а рэпартажы, паслухаем яе словы. Так весело провели вечер? Да, весело было очень классно. Как сегодняшний день? Настроение огонь, все будущее Беларуси, мы все рады к этому приобщиться. Мы тут в этом районе впервые, знаю, что здесь есть участок, здесь еще что-то интересное есть в этом районе, кроме вашей квартиры? Да, прямо напротив есть здание КГБ. О, как удачно. Да, я за ними слежу. Как вам первые сведения ЦИК, что уже там? Я еще не знаю первых сведений, когда узнаю, тогда смогу это прокомментировать. Телеграм пишет канал, что уже в Ленинской области состоялись, если я правильно понимаю. Да, уже состоялись. Ну, давайте подождем сегодняшнего вечера и завтрашнего дня. Будут объявлены результаты и подписаны протокол. Интернет глушит страшно. Вы ожидали такого? Или это нонсенс? Ну да, с интернетом часто его уже глушат по вечерам, но мне кажется, есть альтернативные варианты. Я предлагаю пройти дальше. Как у вас настроение? Там туда. Как у вас настроение?
Боевое. Вот и у нас. Ну, мы посмотрим. Давайте мы сначала посмотрим, что происходит. Вечером какие-то результаты официальные и альтернативные. Мы посмотрим. Сейчас, мне кажется, очень рано комментировать. Протокол не подписаны. В общем... В штабе у вас тихо было сегодня? Насколько я знаю, да. А 7-8 затриманих інформація? Я эту информацию не могу не подтвердить. Ничего с ней сделать, я пока не знаю. Да. Мария, есть какие-то новости заранее? Пока нет, но вот мы сейчас проголосуем и будем думать, что делать дальше. И на сегодняшний вечером сегодня есть какая-то программа у вас, план? У нас в пресс-центре будет выход в 10:00, там мы 22:00, там мы расскажем. Вообще очень много работы, да. Сегодня в 10 конференция. Да. 10 часов вечера. Пресс-центр. У нас сегодня весь день с 14 будет работать пресс-центр. Вот Глеб отвечает за контакты с прессой, он может все подробнее рассказать. Все детали, как будет устроено. Глеб, расскажите, пожалуйста. Здравствуй, Антон. Я родился проект с Марией Сейчас давайте мы побеседуем с собой. Мария, проект дарит сердечки, букеты. Мария, як вам музика? Я специально для вас включила. Ой, вы знаете, Кани, я счастлива. Ну, выборы — это же праздник. Нас встречают с праздничной музыкой. Это прекрасно. Молодцы музыканты. Вот и работает. Мария, вас вчера задержала полиция. Расскажите, пожалуйста, про этот инцидент. Ну, вчера на выходе из штаба меня действительно задержала милиция, как они представились. Мы с ними проехали. В ходе обсуждения они поняли, что они задержали этого человека, хотя, по-моему, никто в это не верит. Вот в итоге меня решили отвезти к месту встречи с моими друзьями на ужин, вот прямо здесь, в кафе. Ну, меня доставили под гром аплодисментов людей, которые увидели меня в этом микроавтобусе. В общем, вечер прошел прекрасно. У меня так точно. Падение или это что-то иное, на ваш взгляд? Я не знаю, я не могу это комментировать, я не знаю. Светлана Тихановская говорит о том, что задержаны 7 представителей ее штаба, доверенные лица. Мы знаем то, что вчера милиция задержала также Марию Мороз, главу штаба Светланы Тихановской. Что думаете, почему так действуют правоохранители? Ну, я думаю, что это каким-то образом оказывание давления на людей, которые сейчас тоже пойдут на участки, и на нас в том числе. Но как это уже видно, это не работает, поэтому инструменты нерабочие, запугивание и страха. Ваш штаб сутикається з якими репресіями в цей момент? Я прошу прощения. Ваш штаб сутикається з репресіями в цей момент? У вас є затримані люди, прошу інцидента з вами? Держание людей, давление психологическое и физическое, то, конечно, безусловно. Но мы надеемся, что очень скоро это все закончится. Как действовали вчера сотрудники полиции, что вы им говорили, как они были настроены? В самой машине мы очень мило пообщались, обсудили, что на ужин, на самом деле уже очень позднее время для ужина, и сказали, что это может повредить фигуре. Я сказала, что мне это как бы не грозит, поэтому я не откажусь от ночного ужина. Я прошу прощения, да, мы пойдем дальше голосовать. Большое спасибо. Вот оба прям под тему, да, под конец. Ну что, я пойду тогда, да? Я с тобой. Что?
Гэта быў зроблены запіс некалькі гадзін таму. Марыя Калеснікова, прадстаўніца аб'яднанага штабу Святланы Ціхановскай, прыняла ўдзел у галасаванні ў цэнтры Менску. Мы бачым, які антураж, як гэта все адбываецца. Вось ёй далі кветкі і сэрцайкі. Сэрцайкі — гэта сімвал кампаніі Віктара Бабарыкі. Марыя Калеснікова, яна узначальвала штаб Віктара Бабарыкі да ягонага арышту і пасля арышту, і пасля таго, як не змаглі зарэгістраваць Віктара Бабарыку ў якасці кандыдата, яна далучылася да Святланы Ціхановскай. У ходзе гэтай трансляцыі запісу Марыя расказала пра тое, як яе затрымалі ўчора на нейкі час, позна ўжо вечары, на нейкі час міліцыянты, нібыта паблыталі з іншай жанчынай і адпусцілі. Але тым часам учора была затрыманая іншая прадстаўніца штабу Святланы Ціхановскай, кіраўніца штабу Святланы Ціхановскай, Марыя Мароз. Яна зараз знаходзіцца ў цэнтры изоляцыі правапарушальнікаў на Акрэсціна ў Менску. І агулам 8 чалавек з штабу Святланы Ціхановскай, яе давераных асоб у тым ліку, і ахоўнік, і іншыя затрыманыя знаходзяцца ў міліцыі ці ў розных пастарунках. Вось гэта пастане на гэты момант. Апрача таго, працягваюцца затрыманні на участках назіральнікаў, незалежных назіральнікаў. Агулам праваабарончы цэнтр «Вясна» налічыў каля 30 назіральнікаў у Менску і ў іншых рэгіёнах. Звярніце ўвагу на кабінкі для галасавання. Раней яны закрываліся шторкамі, і немагчыма было паглядзець, падглядзець, што там робіць за шторкамі выбаршчык, калі атрымае бюлетэнь. Ці ён яго псуе, ці ён яго фатаграфуе, ці ён нешта. Але зараз у сувязі з пандэміяй, паводле рашэння Цэнтральнай выбарчай камісіі, гэтыя шторкі адмененыя, забароненыя, іх нідзе няма. Можна бачыць, што робіць выбаршчык з гэтым бюлетэнем. Незалежныя назіральнікі звязваюць гэтае новаўвядзенне з тым, што улады вырашылі такім чынам не даць магчымасці ці перашкодзіць у магчымасці фатаграфавання бюлетэняў, каб тыя, хто баяцца сфатаграфаваць, і не зрабілі гэта і не паўдзельнічалі ў альтэрнатыўным падліку галасоў. Чистый бюллетень уже с моей отметкой за того кандидата, за которого я решила проголосовать. И мы сейчас его выбрасываем. Все. Большое вам спасибо за вашу работу. Хорошего дня. Спасибо вам. Хорошего дня. Берегите себя и своих близких. До свидания. Гармошкой сложила? Сложила. Там было 2 подписи на обороте. Я спросила, так ли это должно быть. Точечек никаких не было. Спасибо большое. Давай, тебе. Як вам лишь водотерминового голосования 42%? Ну, мне кажется, здесь только кроме no comments ничего нельзя ответить. Но мы ждем протоколов по окончанию голосования для того, чтобы, естественно, сделать какие-то заявления или чтобы комментарии наконец появились у нас. Пока только изумление. Какие планы у вас на сегодняшний вечер и на завтрашний день? Сейчас я иду завтракать, потом мы идем к Светлане, мы вместе со Светланой будем ее сопровождать к участку для голосования. Потом у нас целый напряженный день работы, нужно будет понимать, что происходит. И в 22 часа, в 10 часов вечера у нас будет пресс-конференция в нашем штабе, да. Светлана вчера съехала с той квартиры, которую она снимала. Для чего это было сделано, от чего она опасается? Если честно, мне кажется, это не подтвержденная информация. Давайте посмотрим, как сегодня все пройдет. Тогда можно будет спросить у Светланы. Большое Вы ничего не боитесь? Нет. Я очень верю в то, что в Беларуси наступит очень скоро перемены, и у нас у всех все будет хорошо. А говорят, танки ввели. Не ведетесь в город?
техникум? Вы знаете, у нас тут БТРы плавали в Свислочи. По-моему, это никого не испугало, поэтому... БТРом больше, БТРом меньше. Большое вам По поводу спасибо. вчерашних задержаний. Вот здесь, на проспекте Независимости, мы видели, что сотрудники госавтоинспекции останавливали многие автомобили, которые просто проезжали, сигналили, задерживали тех людей, которые высовывали так, руки с белыми лентами. Но помимо этого здесь ОМОН достаточно жестко хватал людей. Возможно, они тоже хотели, чтобы мы с ними поделились белыми лентами. На всех не хватает. Будем надеяться, что все будет мирно. И органы правопорядка действительно будут заниматься своим делом. Они будут соблюдать и помогать гражданам быть в безопасности. Большое вам спасибо. Мы пойдем. До свидания. Большое вам спасибо. Гэта быў рэпартаж з аднаго з участкаў у цэнтры Менска на вуліцы Камсамольскай, дзе ў выбарах прымала ўдзел Марія Калеснікава. Яна прадстаўніца адзінага аб'яднанага штабу Святланы Ціхановскай. Запіс быў зроблены 1,5 гадзіны таму, а зараз у нас ёсць магчымасць злучыцца з іншым участкам, дзе сама Святлана Ціхановская збіраецца прагаласаваць. Это на вуліцы Каліноўскага. І там працуе мой калега Алесь Пілецкі. Алесь, вам слова, што там адбываецца, ці хутка прыйдзе Святлана Ціхановская? Дзякуем Валеру. Мы цяпер на участку для галасавання нумар 21. І вось літаральна праз некалькі хвілін тут павінна з'явіцца кандыдат прэзідэнта Святлана Ціхановская. Усе тут вельмі чакаюць, вельмі шмат калег, вельмі шмат журналістаў з беларускіх і замежных СМІ. І вось мы чакаем, што яна будзе галасаваць тут. Святлана жыве недалёка мае рэгістрацыю в гэтым раёне Менску. Участак тут, гэты участак, ён у звычайнай школе знаходзіцца. Насамрэч некалькі участкаў, 22, 21, вось мы на 21. Бачыце, як і на іншых выбарчых участках сёлета тут кабінкі адкрытыя. Можна, мы, напэўна, пабачым, як кандыдатка ў прэзідэнты зойдзе у адну з гэтых вось кабінак, якія у вас зараз на маніторах, і там яна і прагаласуе. Вось, спадзяюся, мы зможам гэта паказаць, бо з раніцы ўжо ў Мінску праблемы з сувяззю узнікаюць, аднак, пакуль здаецца, прынамсі, карцінка, некаму можам мы гэту выяву перадаваць сюды. Ужо сёння прагаласавалі 3 кандыдаты ў прэзідэнты. Першая гэта зрабіла Ганна Канапацкая, потым таксама прыйшлі на выбарчыя ўчасткі Александр Лукашенко і Андрэй Дзмітрыеў. Андрэй Дзмітрыеў, ён галасаваў у Дзяржынскім раёне, у вёсцы, нават прыехаў на ровары. Вось такі спартыўны кандыдат прыехаў на ровары. Александр Лукашенко зрабіў шэраг заяваў падчас галасавання. Ўжо можете гэта ўсё бачыць у нашым стрыме, лайв-стрыме тэкставым на галоўнай старонцы сайта. Заходзьце туды, там гэта ўсё ёсць. Вядома, што папярэднім галасаванні сёлета прагаласавала амаль 42% ад усіх выбаршнікаў Беларусі. І вось гэта такі рэкорд, бо на мінулых выбарах было крыху больш за 35%, на выбарах у 2010 года 24%, а тут ажно вось амаль 42%. А ў Гомельскай обласці, калі не памыляюся, увогуле нават больш за 50%, то бок там выбары ўжо адбыліся. Сёння о 10:00 Лідія Ярмошына паведаміла, што таксама ўжо і в некаторых участках па ўсёй краіне адбыліся выбары, аднак галасаванне працягваецца, і магчыма сёлета ўвогуле будзе рэкордная яўка. Паглядзім, гэта стане вядома, напэўна, ужо толькі заўтра, бо, нагадаю, сёння позна ўвечары не будзе такой традыцыйнай вялікай прэс-канферэнцыі Лідіі Ярмошынай. Не будзе працаваць прэс-цэнтр, толькі асноўныя дзяржаўныя тэлеканалы запрошаныя на абвяшчэнне вынікаў выбараў. Вось такое брыфінг з выхадам да прэсы для ўсіх журналістаў ўжо адбудзецца заўтра. Заўтра раніцай о 10:00 гадзіне, калі не памыляюся, абавязкова сачыце за нашым сайтам і за нашымі трансляцыямі. Мы таксама там будзем працаваць і раскажам вам пра вынікі выбараў.
Акрамя Святланы Ціханаўскай, сёння тут на гэтым участку павінна з'явіцца Марыя Калеснікава. Яна таксама ўжо прагаласавала. Вось перад тым, як сюды пераключыцца, мы паказвалі вам гэта ў эфіры. Бачыце вы, што людзі атрымліваюць свае бюлетэні, таксама якія прыходзяць на гэты выбарчы участак галасаваць. Мы тут знаходзімся прыкладна 15 хвілін і у мяне такое ўражанне суб'ектыўнае, што вялікі ажыятаж. І для гэтага участка, і для яшчэ аднаго, які тут побач знаходзіцца, прынамсі, я не памятаю, каб падчас выбараў такая вялікая колькасць людзей, проста тут літаральна чэргі на ўваходзе ў гэтую школу выстройваюцца, і на самой справе вельмі актыўна людзі галасуюць. Шмат хто насамрэч прыходзіць з белымі стужкамі на руках. Гэта тое, пра што прасіў штаб выбарчай Святланы Ціханаўскай. Гэта не адзінкавыя людзі. Нельга сказаць, што ўсе, аднак вельмі шмат такіх людзей, якія менавіта з такім знакам прыходзіць. Зараз мы паспрабуем, як хтосьці будзе чарговы галасаваць. Зараз я бачу, атрымлівае бюлетэнь якраз жанчына з белым бранзалетам на руцэ. Папрошу зараз аператара паказаць, і мы паглядзім, ці будзе яна фатаграфаваць свой бюлетэнь пасля галасавання. Зможам, напэўна, гэта ўбачыць. Вось сочым за ёй. Яна праходзіць у кабінку. Бачым мы, што яна зараз будзе ставіць па знаку насупраць прозвішча кандыдата, за якога галасуе. І, напэўна, калі яна вырашыць сфатаграфаваць свой бюлетэнь, то мы зможам гэта убачыць у нашым жывым эфіры. Ось так, насамрэч, яна штосьці дастае з сумкі. І можам меркаваць, што гэта тэлефон. Гадаю таксама, што выбарчы штаб Ціханаўскай прапанаваў сваім прыхільнікам складваць бюлетэнь пэўнай формай, скручваць трубку альбо палоску, складваць і пасля гэтага ўкідваць у выбарчыя скрыні. Мы таксама пабачым, ці людзі гэта робяць. Ось одна жанчына зараз опусціла ўжо свой бюлетэнь у выбарчую скрыню, і паглядзім, якім чынам гэта зробіць іншае. На гэтым участку я не бачу традыцыйных буфетаў, канцэртаў альбо нейкай увогуле гучнай музыкі. Ведаем, што на участку, дзе галасавала Калеснікава, уключілі вельмі гучную музыку падчас яе галасавання і размоваў з журналістамі. Тут такога няма. Адзінае, што, яшчэ раз скажу, вельмі шмат журналістаў, вялікую увагу менавіта Ціханаўская прыцягвае. Мусіла яна тут быць ужо 5 хвілін таму, аднак пакуль яе няма, таму чакаем. Чакаем яе. Дождж пачаўся. Вось, бачыце, жанчына, якая фатаграфавала свой бюлетэнь, магчыма, фатаграфавала, яна менавіта такім чынам вось складзены свой бюлетэнь апусціла ў скрыню. Вялікі дождж пачаўся, паўтаруся. Магчыма, Святлана Ціханаўская проста чакае, пакуль ён скончыцца, бо такім непрэзентабельным выглядзе можна з'явіцца. Зараз аператар застаецца ля ўчасткаў, я выйду на вуліцу. Тут вялізная колькасць людзей, не толькі журналісты, напэўна, яны чакаюць зараз тут Святлану Ціханаўскую. Некалькі дзесяткаў чалавек тут стаіць і назірае за магчымым з'яўленнем свайго кандыдата. Магу меркаваць, што
Тыя людзі менавіта Ціханаўскую чакаюць. Бачу таксама замежных дыпламатаў тут на ганку школы. Яны не заходзяць унутр, аднак вось тут прысутнічаюць. Учора з'явілася навіна пра тое, што Святлана Ціханаўская з'ехала з дому, не знаходзілася ў гэтую ноч на сваёй кватэры. І як паведамлялі ў штабе, гэта было зроблена з мэтаў бяспекі. Нібыта ля дома, дзе жыве, ля пад'езда, дзе жыве Святлана Ціханаўская, былі заўважаныя мікрааўтобусы з танаваным шклом. Такія яскравая прыкмета апошніх дзён. Менавіта такія мікрааўтобусы адбываюцца затрыманні пратэстуючых. Учора ў Мінску таксама чарговая хваля затрыманняў была. Можна пабачыць гэтыя фота і відэа тых затрыманняў у нас на сайце, на нашым YouTube-канале. Захочу, дарэчы, падпісвацца і на сам канал, таксама на аккаунты ў соцсетках. Магчыма, будуць сёння перабоі з інтэрнэтам, яны ўжо пачаліся, і, магчыма, яны ўзмоцняцца у другой палове дня. Таму, напэўна, хоць нешта, але будзе працаваць, і вы зможаце праз іншыя каналы атрымліваць інфармацыю пра падзеі выбарчага дня, калі не будзе працаваць наш асноўны сайт, альбо, напрыклад, складанасці будуць з доступам да YouTube-каналу, то можна так альтэрнатывай скарыстацца. Мы сёння працуем у два падыходы. Будзе невялікі перапынак паміж трансляцыямі, але як яны адновяцца, і нават у выпадку адключэння інтэрнэту будзем старацца больш-менш аператыўна паказваць вам і відэа, запісы, і аўдыо. Таму заставайцеся абавязкова, заставайцеся з намі, сачыце за падзеямі праз свабоду. Журналістаў і людзей становіцца ўсё больш, Святланы пакуль няма. Пакуль яна тут не з'явілася. Чакаем. Чакаем, тут бачу незалежных назіральнікаў на ганку, зараз паспрабую з імі пагаварыць. Добрый день. А скажите, зараз у нас эфир Радио Свобода, просто камера там, але мы у ГУКу хочу бы поговорить с вами. Ці бачили вы некие порушения на этом участку? Ці зафиксовали вы нечто? Как минимум нарушение того, что нет шторок. Нам, конечно, это объясняет все сложной эпидемиологической ситуации, но тем не менее. Также у нас были обнаружены несовпадения посетителей школы и количества людей, получивших бюллетени за дни досрочного голосования, о чем мы подавали обращение членам избирательной комиссии. На данный момент ответа не получили пока что. В зависимости от ответа будем принимать или не принимать дальнейшие действия. Вам зайти внутрь на участок, на территорию не дозволяют? Мы не хотим лишиться аккредитации, поэтому мы лучше будем так, чем все лишимся аккредитации. А вы только сегодня, альбо так само на попереднем голосовании тут были? Мы на досрочном голосовании также были, и либо, как правило, как минимум несколько человек на досрочном голосовании от каждого участка у нас присутствовало. А сколько тут назиральников? Там, разумею, зараз 5, которых пустили на участок, а которых не пустили, сколько находится тут? Которых не пустили... Человек 8. Человек 8-9, наверное, нас, да. Дякую велике вам. Спасибо вам. Працягваем нашу трансляцыю. Дождж не сціхае. Вось, як быццам бы сама прырода тут перашкаджае Ціханаўскай з'явіцца на выбарчым участку, альбо, магчыма, штосьці іншае, нейкая іншая прычына. Пакуль мы гэтага не ведаем, я вярнуўся ў вось гэта ж фае школы, дзе якраз праходзіць галасаванне. Бачыце вы, што людзі
падыходзяць пастаянна, яны тут знаходзяцца на ўчастку і вось атрымліваюць бюлетэні і галасуюць. Я тут падыходзіў, не бачыў, ці фатаграфуюць на свае бюлетэні. Ну, вы, напэўна, гэта бачылі, ці адбываецца штосьці такое. Алесь Пілецкі працягвае знаходзіцца на выбарчым участку ў Менску на вуліцы Каліноўскага і чакае Святлану Ціханаўскую. Тым часам у нас ёсць важная інфармацыя з цэнтру Менска, дзе былі затрыманыя журналісты расійскага тэлеканалу «Дождь». Я зараз назову іх прозвішчы. Владимир Раменскі, Васіль Паклонскі, аператор Нікалай Анціпаў. Людзі ў штатскім і масках паклалі іх на асфальт і павялі ў невядомым кірунку. Пра гэта паведамляе сайт самога расійскага тэлеканала «Дождь», які мае такую незалежную накіраванасць. Яны прыслалі ў Беларусь журналістаў, але я сумняюся, не ведаюць, ёсць ці сапраўды была ў іх акрэдытацыя, таму што МЗС Беларусі больш за месяц не збіраўся камісію для акрэдытацыі замежных журналістаў, і многія журналісты, у тым ліку тэлеканалу «Настоящее время», не атрымалі акрэдытацыю. 3 журналісты гэтага тэлеканалу былі дэпартаваныя з Беларусі днямі. У нас есть запись. Я хочу спытаць, у нас запись з гэтага затрымання. Калі ласка, можем мы паказаць, прашу, наша прадюсера. Так, вось вы глядзіце, што адбываецца на вуліцы Інтэрнацыянальнай в Менску. Людзі ў цывільным, пад'язджае міліцэйская машына. Вось так, я б сказаў, у даволі грубай форме. Паклалі, затрымалі і павялі. Так абыходзіцца з журналістамі в Рэспубліцы Беларусь. Замежнымі. Працягнем наш эфір. Таксама чакаем, калі з'явіцца Святлана Ціханаўская на сваім участку на вуліцы Каліноўскага, Менск. Алесь Пілецкі працягвае жывы рэпартаж. Дзякуем Валеру. Вось даведаліся мы толькі што да яго, што затрыманыя у Мінску, Беларусі, журналісты расійскага незалежнага тэлеканала «Дождь». Это ўжо другі такі выпадак. Былі праблемы ўжо у журналістаў тэлеканала «Настоящее время». Яны былі дэпартаваныя, 3 чалавекі былі дэпартаваныя з Беларусі. Мы працягваем тут знаходзіцца на участку нумар 21, дзе павінна была о 14 гадзіне прагаласаваць Святлана Ціханаўская, аднак дагэтуль яна тут не з'явілася. Вось «Дождь», про які я вам расказваў моцна залева, ўжо пакрысе сканчаецца. І, магчыма, Святлана Ціханаўская будзе тут у нас на участку ўжо хутка. Ну, у любым выпадку дачакаемся яе, калі не з'явіцца інфармацыі пра тое, што яна сюды ўсё ж такі не даедзе, магчыма, нейкія праблемы ўзніклі. Учора была затрыманая координаторка выборчего штабу Ціханаўскай Мария Мороз. Яе доставили в центральный РУС, и яна здесь находится зараз, ну, просто позбавленная воли, она затрыманая. Марию Колесникову таксама затрымлівалі учора ўвечары, аднак на вельмі кароткія часы. Пазней сказали ёй праваахоўнікі, што это памылка. Адвезлі нават у цэнтр горада, дзе яна збіралася павячэраць. Вось. Колесникову тут мы чакаем, і хацелася б ужо у яе альбо у Святланы Ціханаўскай таксама даведацца пра тое, дзе зараз Вераніка Цапкала, і чаму ўжо так даволі працяглы час яна не з'яўляецца
публічнай прасторы. Невядома ні дзе яна галасуе, ні што з ёй зараз. З неафіцыйных крыніц была інфармацыя, што Вераніка Цапкала ўжо з'ехала з Беларусі. У штабе выбарчым пазней гэта было абвергнута, аднак дзе яна знаходіцца і чым займаецца, мы не ведаем. Вось бачыце, што нават такія ўжо людзі, якія атрымалі бюлетэні, яны чарзе такой мусяць стаяць, чакаць сваёй чаргі на галасаванне. Вось чалавек якраз з дажджу прыйшоў у мокрай куртцы. Жанчына апусціла бюлетэнь традыцыйна, без складвання яго альбо скручвання. На самой справе вельмі шмат хто робіць, просто так, такім чынам апускае бюлетэні. Ось гэта жанчына сталага ўзросту і дапамагае малады чалавек, магчыма, ейны ўнук, паказвае, куды трэба ісці, каб апусціць свой бюлетэнь у скрыню. О 15 гадзіне сёння таксама галасуе у Менску Сергей Чэрачань, апошні з кандыдатаў. Мы гэта вам пастараемся таксама паказаць, як гэта было. Магчыма, нейкую заяву зробіць. Учора бачыў я заклікі да Чэрачня, да Дмітрыева з прапановай у апошні дзень перад асноўным галасаваннем зняць свае кандыдатуры. Аднак, як бачым, ніхто з зарэгістраваных кандыдатаў не зняўся, і ўсе 5 яны ўдзельнічаюць у выбарах да канца. Нагадаю, што дагэтуль не зусім зразумела, ці даведаемся мы вынікі выбараў сёння. Традыцыйна ўжо ў дзень галасавання, праз некалькі гадзін, там бліжэй да апоўначы становіцца зразумела амаль канчатковы іх вынік, зразумелым, хто перамог, якія лічбы. Аднак вось ці будзе гэта сёння, пакуль пытанне. Як я ўжо сказаў, традыцыйная прэс-канферэнцыя вялікага прэс-цэнтру сёння не будзе. Магчыма, ЦВК агучыць лічбы дзяржаўным СМІ, а мы ўжо пазней можам даведацца падрабязнасці. Пакуль у чаканні мой калега Лесь Пілецкі на выбарчым участку ў Менскую, у чаканні Святланы Ціханаўскай з'явілася важная інфармацыя наконт яе паплечніцы Веранікі Цапкала. Расійскае агенцтва «Інтэрфакс», а таксама тэлеканал «Дождь» паведамляюць, што нібыта яна з'ехала з краіны, пакінула Беларусь. Я толькі што звязаўся з прэсавай сакратаркай Святланы Ціханаўскай, Ганнай Красулінай, і яна сказала, што такой інфармацыі пацвердзіць не можа, але яе з імі няма. Чакаецца, Ганна паведаміла, што Святлана Ціханаўская прыйдзе на участак тады, калі скончыцца дождж, яна ўжо ў чаканні, таму мой калега Алесь Пілецкі не дарма яе чакае. Мы пастараемся спраўдзіць інфармацыю пра Вераніку Цапкалу, ці сапраўды так, бо ў штабе Ціханаўскай дакладна не ведаюць, дзе яна знаходзіцца і ці будзе яна зараз на участку. Прынамсі, мы пабачым у жывым эфіры, калі прыйдзе Святлана Ціханаўская. Дзякуем Валеру. Не ведаю, правда, пра складанасці з сувяззю. Не ведаю, што ён вам расказаў, але мяркую, што штосьці важнае і цікавае. Ёсць ужо інфармацыя ад штаба Святланы Ціханаўскай, што яна тут з'явіцца, яна ўжо вельмі хутка. Яна ўжо блізка да выбарчага участку, і мы яе тут чакаем. Таксама вось тут я даведаўся ад назіральнікаў і ад калег, што Вераніка Цапкала насамрэч пакінула Беларусь, і о 15 гадзіне запланавана
запланавана яе прэс-канферэнцыя, яна пройдзе праз інтэрнэт, зразумела. Вось мне калегі ўжо паказалі, што Вераніка зараз у Маскве знаходзіцца, яна будзе там жа яна будзе і галасаваць. Вось такая навіна у нас з'явілася. Бачу, які рух. Я выйшаў зноў на ганак школы. Бачу рух тут і верагодна, ўжо вельмі хутка мы Святлану Ціхановскую на гэтым выбарчым участку нумар 21 убачым. На вуліцы Каліноўскага ён знаходзіцца у Мінску. Тут вось такі невялікі буфет арганізаваны, гандаль, холодныя напоі, вады можна набыць. Аднак, я паўтаруся, што ніякай гучнай музыкі тут няма. Такое нетрадыцыйнае афармленне. Былі мы тут побач, яшчэ заходзілі на адзін участак зусім суседнім корпусе, там таксама школа. І там я нават бачыў і піва на тэрыторыі школы, проста можна было набыць, адзначыўшы такім чынам сваё волевыяўленне. Але вось тут, паўтаруся, такога няма. Вельмі так спакойна. Адзінае, што колькасць людзей, якія сюды падышлі, тут застаюцца, яна увесь час павялічваецца. Вялікая шмат хто вось тут стаіць і чакае Святлану Ціхановскую. Мае, як я ўжо гаварыў, белыя бранзалеты на руках, паскі. Няма ўсё ж такі пакуль Ціхановскай. Нагадаю, ўжо тут 25 хвілін таму яна мусіла з'явіцца. Вельмі вялікая колькасць журналістаў яе чакае. І мы пакуль не дачакаліся кандыдаткі. Нейкіх перашкодаў альбо праблем са знаходжаннем на выбарчым участку у нас няма. Всіх журналістаў рэгіструе старшыня камісіі, перапісвае дадзеныя. Людзі таксама могуць, которые прыходзяць галасаваць, могуць трымаць маскі, могуць дэзінфікаваць рукі антысептыкам і атрымаць бюлетэнь і прагаласаваць. Вось вы бачыце, што яны тут актыўна гэта робяць. І зноў малады чалавек апускаў складзены бюлетэнь. Калі аператар вам паказваў, то вы, напэўна, бачылі, што частка людзей фатаграфуе свае бюлетэні перад тым, як апусціць іх у скрыню. Бачу. З'явілася тут Святлана. Бачыце, вы пакуль не бачыце, камера у нас знаходіцца на ўчастку, не можа выйсці. Аператар, бо цяжка потым будзе вярнуцца. Тут людзі проста сустракаюць Ціхановскую такімі авацыямі, пляскаюць у ладкі. Вельмі так гэта выглядае эмацыйна. І вось зараз, пасля таго, як Святлана прагаласуе, можам меркаваць, што яна выйдзе сюды да людзей, і мы пачуем таксама яе, магчыма, нейкую прамову. Вось я бачу, ўжо проста атачылі фатографы Ціхановскую, не даюць ёй спакойна прайсці. Аднак яна паволі рухаецца ў бок участка. Уже падыходзіць да ганку. Працяглыя проста апладысменты гучаць
у адрес Ціхановскай. Ну, такое, паўтаруся, эмацыйную сустрэчу зладзілі людзі. Тут, ну, больш, напэўна, больш за сотню чалавек тут знаходіцца зараз. Магчыма, некалькі сотен. Я проста не ўсіх бачу цяпер. Ось. Не ведаю, ці вы чуеце гэтай авацыі. Спадзяюся, яны працягваюцца авацыі. Ну, вельмі складана Святлане Ціхановскай трапіць на выбарчы участак. Літаральна не даюць праходу ні людзі, ні журналісты. Ось ви бачите, зараз наша камера павернута сюди. Я іду просто ўжо на участак, тому што калі зараз гэтага не зраблю, то ўжо не змагу дайсці. Вось, напэўна, чуеце вы, што адбываецца зараз на ганку школы. Вот назіральнікі афіцыйныя знаходзяцца на участку, дасталі тэлефоны і здымаюць на відэо. Ось Святлана заходзіць. Заходзіць Святлана на тэрыторыю участка. Бачыце, вы, яна атрымлівае бюлетень. Бачимо Святлана білий пасок і бронзолет на руці. Это история. Я не знаю, колькість журналістів літерально не пройти. Зараз ви не бачите, однак десятки. Впервые бачу такое на выборах. Через голосование альтернативного кандидата. Бачите, что люди з комісії так само здимають то, що відбувається на свої телефони. Ось зараз просто на ваших моніторах, екранах момент голосування Святлани Ціхановської. Магчыма, это гістарычны момент. Святлана размаўляла з адным з прадстаўніком выбарчай камісіі. Не можам мы пачуць пра што. Калі будзе магчымасць пазней, то запытаем абавязкова.
Вибачаємося за магчымыя накладкі падчас нашай трансляцыі. Ну, як я уже говорил, складанасці з сувязю. Некаторыя сервісы заблакаваныя, і гэта нам перашкаджае у працы. От, стає Світлана. Не бачили, як вона фотографувала свій бюлетень. Не складывая на Аня, не складывая, просто опуская. Вот. Зараз таким чином вона склала. Позирує зараз Світлана на просьбу фотографів. Це буде, може, довго вельми протягуватися, тому що от, бачимо, вона виходить, і ми постараємося бути побач з нею. Зараз попрошу оператора пойти за мною. Ми постараємося. Ідемо ми. Разрешите, пожалуйста, выйти. Пожалуйста. Разрешите нам выйти. Вельмі шмат людей. Складано працювати на самой справі. Сподіваюся, ніхто не потерпів і не потерпить. Тут. Ходимо зараз на ганок. Я побач знаходжуся зі Світланою. Провокация силового разгона. А? Ожидаете силового разгона, провокации? А разгона кого? Ну, если со стороны властей будут какие-то провокации, я не знаю, что у них в планах у властей. Вы не боитесь, что будет 2010 год опять здесь? Я очень этого не хочу. Я не хочу никаких... Я хочу честных выборов. Аккуратно, люди. Светлана, сегодня вельми шмат людей пришли с белыми стужками. Участок по всем городе мы снимали. Як вы лечите? Будет справедливо. Сегодня будет работать радом людей. Я очень на это надеюсь. Я призывала и членов избирательных комиссий, пожалуйста, голосуйте. Не считайте правильно. Считайте правильно. Вы же учителя, вы же учите наших детей. Хотя я понимаю, что там не в учителях дело, наверное, скорее всего, но я очень хочу, чтобы были выборы честные, потому что если власти нечего бояться, если бы они не переживали, да, если весь народ за Александра Григорьевича, ну мы же с этим согласимся, если бы выборы были честные, да, мы очень на это надеемся. Но вы бачили, сколько людей с белыми стужками в Гоголе? Да, много, я вижу. Я не знаю. Где я буду? Будет работать пресс-центр на Хоружей, я буду там. А ваш зворот до силових структур буде почути, як ви думаєте? Є, може бути, ніякі? Ну что значит, они уже меня услышали, понимаете? Я еще раз говорю, что я очень надеюсь, что все пройдет спокойно, потому что я только за мир в Беларуси, понимаете? Я хочу просто честных выборов, мы не так много хотим. Светлана, вы женщина, и вы собираетесь Да. Александр Лукашенко говорит, что женщины не справятся. Вы считаете, что вы не могли бы справиться? Ну, знаете, вокруг женщин очень много настроенных мужчин в Беларуси. Ой, люди, Пожалуйста. Дайте пройти. Сегодня будет работать пресс-центр. Мы на все вопросы будем отвечать там.
Дайте мне не задохнуться раньше времени. Спасибо. Світлана, а що ви сказали зараз? Так, з'явилася Марія Колєснікова. Тут так само просто не випускають Світлану люди. Бачите, вони зустрілися і чергова овація. З вялікімі праблемамі Святлана Ціхановская сыходзіць з выбарчага участку. Вельмі складана ёй прайсці праз вялікую групу людзей. Як вы ўжо пачулі, яна накіроўваецца зараз у выбарчы штаб, дзе прэс-цэнтр працаваць. Мы таксама там будзем знаходзіцца і чакайце нашых уключэнняў адтуль. Ну, ось не глядячи просто на шматлікія просьбы Ольги Ковальковой, координаторки штабу Тихановской, выпустить Святлану с территории школы. Ну, просто люди и журналисты не выпускают кандидатку у президенти. Бачите, знов тут скандаванні почалися. Святлана підходить уже до виходу з території школи. Я згубив свого оператора, не ведаю, чи бачите ви зараз ті кадри. Ми йдемо побач з нею. Алло. Отходите, пожалуйста. Не тянуть. Сейчас я отойду. Когда надо, я отойду. Ось виходить Світлана Тихановська з території школи. З великими проблемами, але все ж таки вдалося їй це зробити. І зараз вона разом з Ольгою Ковальковою нас сиходять. Зараз ми йдемо побач з нею. Ось бачите ви, як Світлана Тихановська зараз сиходить від виборчого участку, однак не покидають у спокої її журналісти. Просто літерально не дають проходу. Відавочно, що її штаб не був підрихтований до такої уваги. Тільки одного аховника я бачу побач. І відштурховувати людей приходилося. І людей, журналістів приходилося в Ользі Ковальковій і Ганні Красуліні. Бачимо, люди просять фотоздимки Світлани. І тут навіть мінаки випадкові становляться і фотографують просто те, як Світлана Тихановська сиходить з виборчого участку. Да, протягуємо наш шпацер. Праздник. Чем закончится? Победой. Налево.
Заходим мы зараз у двор. Ось бачите, зараз Світлана Тихановська сідає в автомобіль. Ну, ось з'їжджає автомобіль Світлани Тихановської. Бачимо білу стужку на їм пов'язану. Зараз він в оточенні журналістів, які не дають йому проїхати. З'їжджає. Спасибо за то, что делаете. З'їжджає просто отсюль. І, як вже повідомила сама Світлана, вона зараз поїхала у свій виборчий штаб, де буде знаходитися до самого моменту підліку голосів. Ми так само пізніше туди накеруємося. А покуль з вами розвітуємося, і я передаю слово у студії. Олесь Пілецький вёў рэпартажы, расказаў і паказаў нам разам з калегамі, як сустракалі Святлану Тихановскую на выбарчым участку ў Менску і звычайныя людзі і журналісты. Апрача Тихановскай ўжо галасавалі Лукашенко, Дмітрыеў, а таксама Ганна Канапацкая. У нас ёсць невялікі сюжэт, яна раней галасавала, і мы зрабілі запіс участку, паслухаем яе заявы. Как ваш настрой сегодня? Боевой, как всегда. Потому что сегодня очень важно сделать правильный выбор. Скажите, калі ласка, як вы ставитеся до учорашніх затримань? Вы знаете, в любом случае, я уже неоднократно говорила, что невозможно применять силу и репрессивный государственный аппарат в отношении мирных граждан, тем более в период электоральной кампании. Недопустимо. К сожалению, и члены моей команды тоже и в период проведения сбора подписей, и в период агитации, как говорится, на себе испытали всю тяжесть репрессивного аппарата белорусского государства. Як вам увогуле выбарчая кампанія, якая в гэтым годзе адбываецца? Як вы ставіцеся да жаночага такого твару перед выборчей кампанией? Вы знаете, что я могу сказать, что эта кампания удивительна прежде всего тем, что очень сильно играет Российская Федерация около кремлевской олигархической структуры. Сначала это начал просто «Газпром», а сейчас я вижу, как под воздействием, скажем так, российских титушек происходит попытка свержения государственной власти и потери суверенитета Белоруссию. И я очень надеюсь и верю в то, что белорусское гражданское общество сможет этому противостоять. То есть никто никогда не видел, чтобы 4 из 5 кандидатов были настолько зависимы от Российской Федерации. То есть я и сегодня единственный кандидат, который никоим образом не запятнал себя отношением с Россией. А наоборот, выступаю за денонсацию союзного договора, выступаю за выход Беларуси из ОДКБ, договора ОДКБ, и выступаю за вывод российских войск с территории Беларуси. Як ви оцінюєте свій уділ у виборах? Станочно. То есть я всегда говорила о том, что я единственный проевропейский, демократически настроенный реальный соперник действующего президента, выступающий за демократический европейский путь смены власти в Беларуси, то есть против каких-либо революций, потрясений для Беларуси. То есть я единственный сегодня из тех кандидатов, который имеет возможность вытащить действующего президента во второй раунд выборов, то есть во второй тур.
То есть можно сказать, что вы голосуете за независимую Беларусь без всяких союзных обязательств России? Безусловно, да. Безусловно, да. За европейскую демократическую Беларусь. Скажите, вы сподіваєтеся вийти у другий тур? Будем смотреть, конечно. То есть мы видим сегодня, как сегодня складывается ситуация вокруг выборов на избирательных участках. Я еще когда получала удостоверение депутата, удостоверение кандидата в президенты, говорила о том, что я верю и надеюсь на то, что Лидия Михайловна будет соблюдать действующее белорусское законодательство, особенно в части проведения выборов. Ну, точно так же я говорю, Лидия Михайловна, давайте мы будем соблюдать действующее избирательное законодательство. Точно так же я говорю, обращаюсь к органам власти управления, давайте мы будем соблюдать и избирательное законодательство, и законодательство о массовых мероприятиях, и о СМИ. И давайте мы наконец-то покажем, что Беларусь может и должна быть правовым государством, в котором действует закон, конституция и верховенствует право. Скажите, что вы будете робить сегодня? Какие у вас планы на сегодняшний день, на вечер? Ну, сегодня одно из самых важных событий – это, безусловно, поблагодарить тех людей, которые меня поддержали, которые со мной работали. И, конечно, я вот после того, как проголосую, как сделаю свой выбор, очевидно, безусловно, я поеду к себе на Комсомольскую в штаб. Ганна Анатольевна, вы казали, что ваш галоўны, нават адзіны канкурэнт у гэтай выбарчай кампаніі гэта Александр Лукашенко. Так? Шмат якія людзі кажуць, што кіраўнік краіны так доўга трымае ўладу менавіта таму, што баіцца нібыта суда, які будзе пасля. Так? Калі вы ўсё ж таки станеце прэзідэнтам, ці будзе гэты суд, ці ўсё ж таки вы дадзіце яму гадаваць сваіх унукаў, капаць бульбу, ну и так далее? А вы знаете, что я уверена, что Лукашенко сегодня держится за власть именно из страха быть растерзанной толпой на площади. И я, как юрист, как профессиональный политик, уже говорила, что власть должна меняться цивилизованно. Безусловно, я, будучи еще депутатом Палаты представителей, предлагала законопроект о гарантиях президенту, утратившему свои полномочия. И именно в этом законопроекте прописано, что любой чиновник любой человек в ранге президента может и должен предстать перед независимым судом. И не должен президент держаться за власть, как я уже сказала, из страха быть растерзанной толпой на площади. И как будущий президент я говорю о том, что я буду инициировать принятие закона, а если он будет принят, то буду способствовать его исполнению. Потому что любой гражданин Беларуси может быть осужден только на основании решения суда, если мы придерживаемся демократических правовых принципов построения государственной власти. Скажите, пожалуйста, ну вот вы рассказали уже о своем обращении к главе ЦИК, что вы призываете ее, так сказать, все честно делать. Ну и как она услышала вас? Как вы вообще оцениваете ход голосования? Есть какие-то сигналы о нарушениях? Ну, я читаю белорусскую прессу, я общаюсь со своей командой, которая наблюдает на всех участках по Беларуси. Я сама вчера тоже объезжала часть избирательных участков. К сожалению, очень много выявляется сегодня нарушений. Но точно так же я, будучи депутатом Палаты представителей, подготавливая к внесению законопроекта, внесению изменений и дополнений в избирательный кодекс, обращалась в Генеральную прокуратуру с просьбой рассказать о том, как проходит избирательная кампания в Беларуси. Так вот, Генеральная прокуратура ответила, что за 25 лет проведения выборов в независимой Беларуси фактов фальсификации выборов государственными компетентными органами не было установлено. А для того, чтобы привлечь к суду, необходимо как раз-таки провести следственные действия в рамках уголовно-процессуального законодательства. Ну, А можно я вам представлю члена своей команды? Это мой сын Алексей. Алексей, розповіді, як ти ставишся до того, что твоя матуля хочет стать президентом? Прекрасно. Я очень рад за нее, счастлив, потому что я вижу, что она искренне борется и делает то, во что верит. И я очень рад за нее, потому что я вижу, что ей это приносит радость, удовольствие. Это Ганна Канапацкая, одна з кандидаток на гэтых выбараў, кандидаток на прэзідэнта, рассказала пра свае пазіцыі і пра свае пляны. Тым часам з'явілася пацверджэнне інфармацыі пра тое, што адна з прадстаўніц аб'яднанага штабу Святланы Ціхановскай з'ехала ў Москву і чакаецца прэс-канферэнцыя, а зараз прэс-канферэнцыя Центра Выбаркаму. Осуществилась. По состоянию на 14 часов в Центральной избирательной комиссии получены и обработаны данные голосования. Они следующие. Брестская область
область проголосовало 63,5% избирателей. Витебская область 67,35% избирателей. Гомельская область, лидер нашего электорального процесса, 75,83%. Гродненская область 65,75%. Минская область 64,21%. Могилевская область второе место занимает сейчас в нашей электоральной гонке, 72,57%. И город Минск перешел 50% рубеж, 52,3%. Таким образом, всего по Республике Беларусь проголосовало 65,19% избирателей. В избирательном процессе осуществляется наблюдение, об этом уже сегодня говорилось. Я еще раз обращу ваше внимание, что аккредитовано национальных избирателей 53 868 человек. Это на 10 тысяч больше, чем на предыдущих президентских выборах 2015 года, и на 20 практически тысяч больше, чем на в парламентской предыдущей кампании. Да, вот на протяжении вот этих 6 часов работы основного дня голосования поступают жалобы о том, что не все наблюдатели находятся на избирательных участках. Вместе с тем, еще раз обращаю внимание, что Центральной избирательной комиссии принято соответствующее постановление, которое определило количество наблюдателей, которые одновременно могут находиться на избирательном участке. В отдельных избирательных участках составили соответствующий график. Все равно наблюдатели жалуются. Но вместе с тем мы должны исполнять законодательство с учетом складывающейся обстановки. Кроме того, я должен обратить еще раз внимание, что у нас на избирательных участках работает 248 иностранных наблюдателей. 64 представляют дипломатический корпус. Содружество независимых государств, в том числе Межпарламентская ассамблея СНГ, это 184 наблюдателя. Они находятся вне этой квоты. Также вне этой квоты находятся представители кандидатов в президенты, а также депутаты нашего парламента. Поэтому наблюдения проводятся в соответствии с законодательством Республики Беларусь. Кроме того, в Центральную избирательную комиссию поступают данные о закрытии отдельных участков в некоторых областях. Это связано с голосованием в санаториях, больницах, воинских частях, где ограничено количество избирателей. Эти участки уже закрываются и приступают к подсчету голосов. Также я должен обратить ваше внимание, что да, электоральная кампания – это всегда сложно. Это действительно правоприменение этого законодательства вызывает ряд вопросов всегда, и особенно у наших избирателей. Поэтому в Центральную избирательную комиссию поступают звонки, связанные прежде всего с теми вопросами, которые не снимаются на уровне участковых избирательных комиссий. То есть на уровне участковых избирательных комиссий многие предложения избирателей, наблюдателей, какие-то моменты решаются. Вместе с тем в избирательную комиссию поступило уже более 200 звонков. Избиратели, как правило, поднимают вопросы, как найти свой участок голосования. Это несмотря на то, что Белорусский республиканский союз молодежи соответствующее приложение разработал, где можно узнать свой участок голосования. Предоставлялась соответствующая информация каждому избирателю. Но такие вопросы возникают часто на избирательных кампаниях. И, конечно же, избирательные комиссии должны принимать меры, чтобы оперативно помочь избирателю определить свой участок и проголосовать. Кроме того, просят проголосовать не по месту регистрации, находятся, например, в деревне, у родителей, в командировке, просят проголосовать по месту жительства друзей, граждане Российской Федерации желают принять участие в голосовании и так далее. Что касается наблюдателей, то говорят о неразрешении делать фотокопии протоколов о досрочном голосовании, поднимают вопросы присутствия на избирательных участках, то, о чем я уже говорил. То есть в целом эти такие вопросы, которые решаются на уровне либо участковых избирательных комиссий областные, либо уже обращаются в Центр избирком, и уже мы решаем, исходя из требований законодательства. То есть в целом законодательный процесс проходит в соответствии с требованиями нашего кодекса, избирательного кодекса. И что касается еще жалоб, поступают не только они поступают по телефону, обращаются наши избиратели, также поступило более 40 письменных и электронных обращений. Половина из них – это жалобы наблюдателей на то, что комиссия не разрешает присутствовать в помещении для голосования. Опять же, уже об этом было сказано. Иные вопросы, которые поднимаются в письменных электронных обращениях, то есть в список избирателей включен умерший родственник, гражданин Литвы, но эти вопросы также решаются оперативно. Значить, подали 27 претендентів. Ну, а зараз бачимо амаль удвоя.
Але цяпер большая частка гэтых прэтэндэнтаў это так званыя кандыдаты пратэсту Міколы Статкевіча, з ім у тым ліку. Апазіцыйны палітык Мікола Статкевіч заклікаў сваіх прыхільнікаў масава падаваць заяўкі на рэгістрацыю кандыдатамі, але не для таго, каб удзельнічаць у выбарах. Чтобы выходить на любую площадку, да, и встречаться с людьми, разговаривать. Большасць ініцыятыўных групаў кандыдатаў пратэсту чакана не зарэгістравалі. На гэтым этапе адселі з кандыдатаў і аднаго з самых папулярных у краіне відэаблогераў. Что все выборы на протяжении более чем 20 лет в Беларуси были сфальсифицированы. Он четко понимает, что у нас вместо выборов какой-то цирк, голосов не считают, но он решил рискнуть собой. Неўзабаве арыштавалі самога Мікалая Статкевіча, палітыка Паўла Севярынца і іншых грамадскіх актывістаў. Статкевіч і Севярынец за кратамі дагэтуль. Замест Ціхановскага дакументы на рэгістрацыю падала ягоная жонка Святлана, перакладчыца, якая апошнія гады даглядала дома малых дзяцей. Это не было запланировано. Это было вот просто по зову сердца. Сергея Ціхановскага нечакана выпусцілі з-за кратаў. Ён узначаліў выбарчую кампанію жонкі. На сустрэчы з ім збіраліся на плошчах сотні людзей. Урэшце 29 траўня Ціхановскага затрымалі ў горадні з інсцэніроўкай нападу на міліцыянта. Пазней Александр Лукашенко прызнаўся, што сам загадаў нейтралізаваць Ціхановскага. Да, я им дал сигнал с Тихановским. Я что-то не так делал. Я переживал за свою страну, за которую я пока еще отвечаю. Што прымусіла кіраўніка дзяржавы апасацца відэаблогера. Ціхановскі гэта чалавек, які з майго пункту гледжання арыентуецца, скажем так, на тую мадэль, якую выкарыстаў спадар Пашынян. І гэта была цалкам паспяховая мадэль у змаганні з уладай. І мы памятаем, што Пашынян таксама апеляваў у першую чаргу да рэгіёнаў. Не надо нас сравнивать, что тут у нас появились новые Пашиняны, новые Зеленские, и у нас чуть ли не ситуация, ну не то как в Армении, не то как в Украине. Должен сказать, что ситуация по-разному может складываться, только у нас нет Пашинянов и Зеленских. Цэнтр выбаркам зарэгістраваў ініцыятыўныя групы 15 прэтэндэнтаў з 55. Яны пачалі збор подпісаў. Сярод нечаканасцяў выбарчай кампаніі стаў удзел у ёй банкіра Віктара Бабарыкі і былога паплечніка Лукашэнкі, стваральніка парку высокіх тэхналогіяў Валерыя Цапкалы. С 2006 года, с часов Александра Козулина, у выборчай кампании не удзельнічалі прадстаўнікі кіроўнай номенклатуры. Вось тут як бы адразу двое, дуплетом, что называется, выстрелили. Высветляется, что не только грамадства стамілася ад Лукашэнкі, мусіць ёсць пэўныя настроі, стамлення і сярод номенклатуры. Каб падпісацца за альтэрнатыўных кандыдатаў, людзі адстойвалі вялізныя чэргі. Масавая дэманстрацыя незадаволенасці людзей і іх жаданне пераменаў выклікала беспрэцэдэнтна рэзкую рэакцыю ўладаў. Забыли, как бывший президент Каримов в Андижане подавил путч. Расстреляв тысячи человек, все осуждали его, когда умер, на коленях стояли, рыдали, плакали. Мы этого не пережили, поэтому мы этого понимать не хотим, некоторые. Но так мы напомним. В Андижане зброя была на обоих боках. Там был силовый захоп турмы и вызволение вязнев. Силовый, подкреслю. Мы вымушаны перерываць эфир. Зараз у нас есть живое ўключэнне. Сергей Чэрычань, яшчэ адзін з кандыдатаў апошнім, прыйшоў на выбарчы участак, каб прагаласаваць і пракаментаваць выбары і сваю пазіцыю. Старшыня вашего штабу сидит у 10 суток у столбца. Он сегодня должен был с нами присутствовать здесь и стоять со всеми людьми, но, к сожалению, да, его превентивно изолировали от процесса, к сожалению. И не только его, я так зразумела. Достаточно много наших активистов, моих доверенных лиц и представителей инициативной группы сейчас задержаны. Вот буквально недавно мне сообщили, что координатор по Витебску, когда ехал сюда в Минск, остановили маршрутку, высадили и забрали. К сожалению, я сейчас не могу сказать, где он находится, но надеюсь, что в ближайшее время нам сообщат.
І тое самае з назіральнікамі вельмі складаная сітуацыя. І нават з гэтага ўчастку нам хлопец перакінуў відэо, калега аднаго назіральніка, яго падвялі к міліцэйскай машыне. Спачатку ён пісаў пратакол, потым яго пасадзілі ў аўтамашыну міліцэйскую і павезлі ў невядомым накірунку. Да, к сожалению, мы направили на наблюдение больше 350 человек, плюс все мои доверенные лица, они тоже сейчас находятся на избирательных участках и проводят наблюдения. И да, есть противодействие, к сожалению. А вы считаете, вот это превентивные какие-то задержания или это в рамках какого-то уголовного дела? Я считаю превентивное задержание, потому что просто хотят изолировать нашу команду от самого процесса, от 9-10 числа. К сожалению, такая ситуация, мы это видим, наблюдаем, потому что мы позавчера были в Столбцах, когда был суд над Николаем Лысенковым. И да, 10 дней по сфабрикованной причине на изоляцию, то бишь под стражей. Как вообще у вас настроение? Настроение боевое. Я уже неоднократно говорил, что та команда, которая сформирована в рамках этой президентской кампании, мы продолжим работать и бороться за будущее нашей страны. А скажите, сегодня вы проехали по городе, бачили, что турнікеты, агараджэнні, нема каршерхіновых аўтамабіляў, нема нічога, наогул самокатаў, ровараў. Як вот это вам, як военное становище? Фактически, да. Сейчас введено чрезвычайное положение. Мы понимаем, что нет официального объявления о чрезвычайном положении, но тем не менее все меры, которые принимаются, они полностью этому соответствуют. Сергій, як ставитеся до ініціативи «Голос», до этой платформы? Ці будете фотографовать свой бюллетень зараз? Я отлично ставлюсь к этой инициативе. Единственное, что я ребятам сразу говорил, что она будет заблокирована. И сегодня по ленте в Фейсбуке я слышал, что многие не могут отправить свои фотографии на этот ресурс. Поэтому это было предсказуемо. И, к сожалению, мы тоже изначально планировали сделать площадку, которая будет следить за голосованием. Но пообщавшись с безопасниками, айтишными безопасниками, нам сообщили, что это будет просто бесполезная трата времени. Фотографовать не будете? Нет, фотографировать мы не будем, потому что, я повторюсь, загрузить не получается. Сергей Владимирович, общий вопрос. Напомните, пожалуйста, основные пункты вашей программы, за что будете бороться в случае снятия президента. На сегодняшний момент основная задача – это перезапустить всю структуру белорусского общества. И менталитет восприятия ситуации, которая происходит, и те чиновники, которые сейчас не хотят работать в полную силу, они должны в конечном итоге понять, что либо они работают, либо они не занимают чье-то место. Сейчас самая большая проблема – это отсутствие частной инициативы и свое позиционирование в мировом сообществе. Сейчас, к сожалению, у нас с этим есть проблемы. И мы в нашей программе порядка 70 пунктов реформов, которые должны проводить уже на сегодняшний момент в нашей стране. Многие вопросы задекларировали, и мы будем бороться за то, чтобы все, что мы написали, мы в ближайшее время или в долгосрочной перспективе исполнили обязательно. А ваша дочка понимает, что вы идете на самый большой пост? Что она вообще вам говорит? Моя дочь сказала, что я очень не хочу, чтобы мой папа выиграл эти выборы, потому что я понимаю, что тогда его не будет дома вообще. А скажите, вось не гэтыя выборы, а вы самый молодый з кандыдатаў, 35 гадоў толькі исполнилось, вы уже кандидатом стали. На наступную кадэнцыю, вось 5 гадоў наперадзе, можа менш, можа, але будете рыхтавацца, будете працаваць, будете працягваць? Мы сказали о том, что это будет тяжелых 5 лет, когда мы должны укрепить свои структуры, когда мы должны запустить бизнес-ассоциацию, когда мы должны более многовекторно подойти к формированию наших представительств во всех регионах. И, конечно, я уже сказал о том, что я буду участвовать в 2025 году на выборах президента Республики Беларусь. Это та работа, которую мы делаем уже сейчас. И это, вот то, что мы сейчас увидели, насколько мы сейчас посмотрели и оценили, насколько это сложный процесс, мы будем к нему гораздо более лучше подготовлены. Такой момент, Сергей Владимирович, скажите, как при вас, какой должен быть при вас Беларусь на международной арене, и как вы относитесь к мнению некоторых кандидатов официальных властей о вмешательстве внешних сил в действующие выборы, напряжение, скажем так, обстановки? На сегодняшний момент я считаю, что мы не можем говорить на международной арене на равных с другими странами.
Перед одними у нас очень сильные задолженности, перед другими у нас просто не получается сформировать двусторонний диалог. Соответственно, я за открытость, за равные условия позиционирования и за диалог. К сожалению, диалога сейчас нету, но мы должны все сделать, чтобы возобновить диалог со всем миром. А вы смотрели сегодня, как голосовал действующий глава государства, и слышали вы его заявление там? К сожалению, сегодня с интернетом очень большие проблемы. И в тех местах, где я сегодня был, он практически не ловил. И даже пару... Я, к сожалению, не успел, да, и не смог из-за того, что просто у меня на телефоне нету интернета, Wi-Fi тоже не работает. А як ви ставитеся до того, что у 21 стагоддзі немає интернета, не працує Wi-Fi? Да, практически военное положение. Мы с вами говорили об этом буквально пару минут назад. Это очень плохо, это недопустимо, но, к сожалению, в нынешней Беларуси это есть. И сегодня, когда люди приходят и голосуют, они как раз голосуют за то, чтобы такого рода манипуляций с нашими голосами, с нашими правами никогда больше не происходило. Спасибо. Все, большое спасибо. Можно прийти, пожалуйста? У живым эфірі «Свободи» выступіў Сергей Чэрычань, апошні з прэзідэнцкіх кандыдатаў на гэтых выбарах, які прыняў удзел у галасаванні і выступіў з заявамі. У прыватнасці расказаў пра тое, што кіраўнік ягонага штабу застаецца затрыманы, як і кіраўніца штабу Святланы Ціхановскай. Марыя Мароз затрыманая знаходзіцца ў турме на Акрэсціна. А тым часам стала вядома пра тое, што з'ехала з Беларусі іншая паплечніца Святланы Ціхановскай, Вераніка Цапкала, і яна ўжо ў Маскве, і яна ўжо нават прагаласавала на выбарах у будынку беларускай амбасадзе, і у нас ёсць відэа пабачыць, як гэта адбывалася. Вероника, я жду потом на выходе. Давай, Вероника. Тым часам працягваецца выбарчая кампанія. Да закрыцця участкаў яшчэ 5 гадзін застаецца, і працягваюцца розныя інцыдэнты. Праваабаронцы з правацэнтра «Вясна» паведамляюць пра 45 затрыманых назіральнікаў толькі цягам сённяшняга дня па ўсёй Беларусі. Назіранне ў гэтым годзе абцяжараныя каранавіруснай інфекцыяй і тым, што абмежаваная колькасць, магчымасць назіраць надатэрміновым на галасаванні маюць 3 чалавекі, а сёння ў дзень галасавання 5 чалавек. Як выглядае назіранне ў Беларусі, мы падрыхтавалі адмысловы сюжэт. Может, вы объясните, на каком основании это делаете? Вы кто? Я такой же наблюдатель. Мы независимые наблюдатели. А кто объяснит? Кому? Солнцевская, 13. До свидания. СИЗО забирают, пока вы временно задержаны. И ваши права хранят. Проходите. Что мне делать? Девушка, проходитесь. Не бойтесь, Вот забирают швед Дмитрий Иванович, представился. В РОВД собирают наши наблюдатели. Не трогайте меня, не трогайте меня, не трогайте меня руками. Я избиратель этого участка, не трогайте меня руками. Никто меня еще не лишал. Никто не лишал. Я избиратель этого участка. Я не вас снимаю. В суд, вы меня снимаете. А я в прокуратуру я подам на на вас. ваш суд. А я на вас в Только, прокуратуру. уважаемые, вы еще раз говорю, покиньте учреждение образования. Вы находитесь в школе. Пожалуйста, прошли, ушли. А не стоите мне. У меня лагерь 15 человек, детей. Дети маленькие ходят, вы их пугаете. Вы тут стоите, хлопцы эти два стоят. У меня работают люди. Вы нарушаете общественный порядок и работу административного здания. Покиньте территорию школы. Пожалуйста, вот на улицу, но в здании не находиться. Считайте, что вам хотите. Хлопцы признаются, что опрашивают избирателей и считают процесс. А что ж вы делаете? Мы только считаем. Давайте вы будете тогда опрашиваться, мы будем сидеть на Я улице. не имею права нарушать законодательство. А вы нам будете говорить. Мы... Вы говорите, что вы здесь работаете. Данная деятельность не согласована с администрацией гимназии. Учреждение образования. Поэтому покиньте вы говорите, что мы учреждение. мешаем вам работать. Я это все прекрасно понимаю. Вы, если бы согласовали свою деятельность с руководством школы, вопросов бы к вам Напишите не было. официальное Данная письмо, мы деятельность вам не дадим согласована. официальный ответ. Правильно? Вот размер щели.
через которую смогут спокойно при желании какие-нибудь недобросовестные люди вбросить бюллетень. Опечатывается только верхняя часть. Вот, если сбоку посмотреть, задняя часть крышки прилегает. Здесь огромная щель. Вначале, когда мы были, пришел первый досрочный избиратель в 10:22. Когда он опускал бюллетень в эту урну для голосования, эта урна развалилась. Она прозрачная, но она развалилась. На самом деле они ее собрали, крышкой прихлопнули и поставили. Протокол сфотографировать дали. Явка независимых наблюдателей и комиссии совпала в протоколе. На улицу меня не выгнали в итоге, но на участок сам не пустили, сидела там в каком-то коридорчике. Ну и на завтрашний день пригрозили тем, что, скорее всего, если не буду на участке сидеть, то пойду на улице. На моем 71-м участке нас, как обычно, выгнали, сфотографировать, посмотреть не разрешили. Но вывесили явку 70-го участка, где, внимание, мы сегодня насчитали явку в 29 человек, а в протоколе написано 247, фальсификация в 10 раз. Я замдиректора данной школы. Это учреждение образования. А я наблюдатель Котлянко Александр Александрович. На данный момент у нас занимается в двух помещениях. Здесь участок для голосования 68, там 69. Значит, в этих помещениях находится комиссия, там и там. Здесь у меня люди, те, которые посторонние, находиться не могут. Люди, которые идут голосовать, они приходят, голосуют и выходят, покидают. Данный человек здесь находится уже на протяжении 2 наблюдатели сидят там. Наблюдатели в кабинете вот здесь. Меня туда не допустили, потому что под предлогом, что там нужное количество наблюдателей присутствует. 3 человека. Но это не отменяет того, что я являюсь наблюдателем и официально аккредитован. В ось таких умовах працюють назіральнікі, незалежныя назіральнікі на гэтых выбарах. Цэнтр выбаркам патлумачыў гэта тым ж абмежаванні магчымасці прысутнічаць на выбарчых участках, што каранавірус не дазваляе вялікай колькасці людзей знаходзіцца на участках і ў часе датэрміновага галасавання абмежавана да 3, а ў часе асноўнага дня то сёння 5 чалавек. Сімвалам назірання ў Беларусі тых умоў, якіх яны працуюць, стаў мой суразмоўца цяперашні Вадзім Каспяровіч, прадпрымальнік з Менска, які назіраў за выбарчым участкам праз бінокль. Мы яшчэ пабачым гэтай здымкі. Радыё Свабода зняла вас падчас працы. Раскажыце, калі ласка, вось мы тут паказвалі здымкі, як людзей выдвараюць, некаторых нават там затрымлівалі. Вось мы сабралі гэтыя відэаматэрыялы з сацыяльных сетак. Вас міліцыя не выганяла? Ну, глядзіце, я акрэдытаваўся не з першага дня, вось, таму, калі я прыйшоў, то ўжо стала зразумела, што ў школу нас пускаць ніхто не хоча, вось, але ў першы дзень назіральнікаў адразу дапусцілі ў школу, яны прысутнічалі ў калідоры, вось, аднак потым, якраз гэта было ў дзень паслання прэзідэнта, дырэктарка, которая з'яўляецца дэпутаткай, вярнулася, і выгнала ўсіх незалежных назіральнікаў. У гэты ж дзень яна нават не дазваляла ў прыбіральню дзяўчатам схадзіць. Вось. І, ну, то бок нам даводзілася ўжо перад школай знаходзіцца каля ўвахода. А хто вас дэлегаваў у якасці назіральніка? Я сабраў подпісы па сваім доме. Ну, я сам адношуся да гэтага участка, сабраў подпісы даволі хутка і пайшоў акрэдытоўвацца. Дзе вы взялі бінокль? Дома. Як прыйшла ідэя, і што вы пабачылі праз гэты бінокль? Ну, ідэя прыйшла падчас... У нас яшчэ заставаліся некалькі вакенцаў, праз которые прасочваўся калідор, і можна было ідэнтыфікаваць колькасць па розных участках, таму што на ўваходзе можна лічыць толькі агульную яўку. А так можна было яшчэ размяркоўваць і лічыць дакладна па участках, колькі людзей прайшло. Вось, ну, аднак прыйшла дырэктарка, абвінаваціла мяне ў тым, што я праважу слежэнне за избирателями, яны ёй скардзяцца, ім страшна. Вось, ну, я ёй сказаў, што прабачце, я нічога не парушаю, і, ну, на яе просьбу, ну, я все яшчэ заставаўся каля вакна, но хвілін праз 10 яна ўжо вярнулася з міліцыянтам, завучам,
Вось, ну, і яны мне пачалі тлумачыць, што рэжымны аб'ект, ёсць там дакумент ад КДБ, і як бы яна, як дырэктарка, мае права вызначаць, хто можа знаходзіцца на тэрыторыі. Вось. Яна не хацела, каб я там знаходзіўся, толькі ў адведзеным для назіральнікаў месцы, гэта вось лавачкі каля ўвахода. Вы лічыце вашай правы тым, што вас не дапусцілі як назіральніка, як грамадзяніна парушанае ці не? Ну, зразумела, што гэта вельмі добрая ілюстрацыя, у якіх умовах даводзіцца працаваць незалежным назіральнікам. Вось, ну, тое ж выкарыстанне бінокля, гэта ж, ну, цырк. Вось, на наступны дзень ужо, вось, дарэчы, потым, калі мы глядзелі ў бінокль, яны гэта ўбачылі і прывесілі, проста завесілі гэтае акно абрусам, то бок все, яно ўжо таксама было зачынена. Вот. Апошнюю шчылінку закрылі. Так. Скажыце, вот вы колькі дзён на тэрміновым галасаванні вы працавалі ў такіх умовах, і якія высновы з вашай працы на датэрміновым пакуль што? Ну вось, пачынаючы з серада, чацвер, пятніца, некаторыя дні часткова, некаторыя цалкам, і субота таксама. Вось, ну, то бок, ну, працаваць вельмі цяжка, як бы, то бок, цэлая сістэма, каб палічыць яўку асобна па ўчастках. Адзін чалавек сядзіць на ўваходзе, другі сядзіць за школай, і яму кідаюць фота тых, хто заходзіць у школу. І мы глядзім за калідорам, хто куды пайшоў, і потым вось так гэта разбіваецца, каб мець па розных участках лічбы прыблізныя хаця б. Таму што ў школе 3 розныя участкі. Вот. Ну, то бок... Зразумела, што выбары не празрыстыя, так? Абсалютна не. У нас ёсць невялікі сюжэт пра то, як вы працавалі, як вашыя калегі працавалі, зробленыя карэспандэнтамі Радыё Свабода. Ці можам мы яго включыць, калі ласка? Значит, становись туда и оттуда снимай, а мы пойдем за заборчик. Все, в принципе, просвечивается. Ну, это, конечно, цирк, сюрреализм и, ну, добрая иллюстрация увогуле до выборов, которые отбываются. Мы ж не робим, не хочем робить ничего, якого, чорт ведає, чого. З школи нас вигнали, на территории школы нам дозволили находиться только каля выхода на лавочку. Получается, что 2 участка просматривается с куста, а 1 участок наш просматривается с мусорки. Мы очень долго спорим, кто будет сидеть в кусте, кто в мусорке. Но это не шутка, это как бы... Атмосферная индустрия. Ну да, получается, что коридор прямо дверь 26 участок, а дальше участок 27 и либо 30. Моя коллега, аккредитованный наблюдатель, находится возле входа в гимназию, фотографирует человека, который входит в гимназию, а я слежу за его дальнейшим путем. То есть заходит ли этот человек на 26-й участок, либо идет дальше на 27-30. И пишу, соответственно, ей отчет об этом. Нам приходится постоянно подстраиваться, потому что нас выгоняет директор. И единственный лояльный человек у нас здесь – это уборщица и милиционер. Ну, вось учора, наколькі я ведаю, ребята налічылі максимум 40, нават менш, а у протоколе написали 124. 27-й участок, да, в 3,5 раза завысили и в первый день, и во второй день, в 3,5 где-то. Да. Ну, і сёння, вось, калі яны падыходзілі, была такая спрэчка, як бы, ну, старшыня, АК-дырэктарка кажа, што, ну, гэта ваша суб'ектыўнае, ну, вы ж не можете там все полічыць правильно. Ну, тут ёсць міліцыянты, которые тут тусуюцца, яны, в принципе, адэкватныя, я б сказал, ветлівыя. Вот. Так што, ну, тут больш вось гэтага супраціву якраз ідзе ад прадстаўнікоў камісіі. А адкуль у тебе гэты бінокль увогуле? Ой, гэта яшчэ стары бінокль, напэўна, дзедаўскі. Ну, комету недавно спрабаваў ім разглядзець, і да гэтага там неяк кратары на месяцы побачыць. Ну, а так не часто, зразумела. Ой, это, по-моему, папа купил на рыбалку ездить. Да, у меня есть чай, вода. Ты Никита, просто езжу, просто раздаю. Чаму вырашыў так? А чаму не? Ну, люди робяць добрую справу, я не раблю, тому, пэўна, буду рабіць іншую добрую справу.
Герой гэтага сюжэта пра незалежнае назіранне з біноклямі ў Менску. Вадзім Каспіровіч зноў працягвае знаходзіцца ў нашай студыі. Вадзім, раскажыце больш канкрэтна тады па выніках датэрміновага галасавання на вашым участку. Колькі паводле камісіі і колькі паводле вашай назірання датэрмінова людзі прыйшлі ў школу, каб прагаласаваць? Значит, вось учора вывесілі протокол пра датэрміновую яўку. По протоколе прыйшло 643 чалавекі. У нас, па нашых падліках, максімум гэта 280 чалавек. Як это можна патлумачыць, такая вялікая розніца? Вы кепска глядзелі ў свае біноклі? Я не ведаю. Ну, нават калі лічыць проста ўсіх людзей, которые заходзілі ў школу, але ж гэта могуць быць супрацоўнікі, там, ну, дзеці нават. Ну, цалкам столькі людзей увогуле ў школу не заходзіла сумарна, колькі яны напісалі ў пратаколе. Ну, я ўчора агучваў ужо, калі вывесілі вынікі, як бы, як у вас атрымліваецца такая лічба, і у вас што, людзі з-пад зямлі вылазяць, як, ну, у дырэктарка адрэагавала ухмылачкай, ну, вось, то ніякіх каментараў ад гэтага няма. У назіральніцы, которая, ну, са школы, я таксама спрабаваў пацікавіцца, ну, а вы, як бы, сапраўды вось лічыце, што столькі прыйшло людзей, вы таксама столькі налічылі? Яна сказала, што, ну, это маё мнение. Што ты за назіральніца, ад якой арганізацыі? Са школы. Ну, там, ад школы? Так, ну, все тры, ну, маглі ж прысутнічаць толькі 3 чалавекі, як бы, і ўсіх трох пускалі, вось, таких, ну, таких правда, былі, так, легальных. Лаяльных. Вось, было, правда, некалькі выпадкаў, калі нехта з іх спазняўся, яны былі вымушаны пусціць яшчэ аднаго чалавека незалежных, вось, ну, але не на наш участак, а на смежны. Вот, ну, і тады бывала, што паўдня на нейкім участку прысутнічаў, як бы, незалежны назіральнік. Вы сказалі, што кіраўніца камісіі дырэктарка школы? Ну, аднаго з участкаў, так, старшыня камісіі. Не захацела вам не каментаваць, тлумачыць адкуль. А хто там ввогуле ў камісіі? Ну, вось, па маім участку, якраз такі, на который я таксама, на якім я прапісаны, вось, дырэктарка старшыня, намеснік трудавік. Вось, астатніх, ну, я вучыўся ў гэтай школе, таму, як бы, яго яшчэ памятаю. Астатніх, в прынцыпе, адна сацыяльны педагог, здаецца. Усе настаўнікі, карацей? Ну, не ўсіх ведаю, не ўсіх. Пры мне, ну, ёсць новыя людзі, з которымі не знаёмы, таму дакладна не ведаю. Ну, і некалькі словаў пра сённяшняе галасаванне. Вось я быў на участку і спытаў, ці ёсць тут назіральнікі незалежныя, адзін сказаў, што ёсць. Астатнія ціха маўчалі, адзін ёсць. Ці былі незалежныя назіральнікі сёння? Так, у нас сёння хапае людзей, мы... Внутры ці з біноклямі? Унутры не, ну, максимум, што можна, это стаяць у тамбуры, вось, а так, ну, каліганку. 20 чалавек, як мінімум, з назіральнікаў затрымалі, не ведаю, якіх лёс, ці будуць іх судзіць, ці што, ці сядзяць яны ў турме на Крэсціна, ці ў іншых пастарунках. А вы, вашыя калегі на участку, не рызыкавалі, што вас затрымаюць, там інцыдэнтаў не было з гэтым? Ну, вось, акрамя таго, што калі мы стаялі пад вакном, тады нас прыйшлі, папярэдзілі, як бы мы ўжо там не сталі ісці на такое абвастрэнне. Там у іншыя дні я, там, знайшоўшы яшчэ іншую шчылінку паміж жалюзі, таксама стаяў. За мной адпраўлялі некага ці настаўнікаў, ці міліцыянтаў. Мяне ребята папярэджвалі, што нехта ідзе, я проста адыходзіў, ну, яны рабілі круг вакол школы і сыходзілі. Ну, то бок у нас выйшла без затрыманняў назіральнікаў. Вадзім, і чым скончыцца вашае назіранне? Які дакумент вы напішыце па свайму участку? Як вы давядзеце сваю рацыю? Што вы збіраецеся пасля 20 гадзінаў? Ну, мы ўжо падавалі скаргі, шмат скаргаў было ў саму камісію. Яны ў асноўным іх прызнаюць неправамернымі і нават не збіраюць паседжанне камісіі. Вот. На аднаго назіральніка скаргу збіралі паседжанне камісіі, аднагалосна вынеслі рашэнне, што як бы все скаргі неправамерныя, ён проста і вынеслі яму папярэджванне, што ён абцяжарвае працу выбарчай камісіі сваімі скаргамі. Вот. Таксама некаторыя падалі ў міліцыю скаргі і ў пракуратуру адправілі. Пакуль што адказаў не было. Ну і на сумарную яўку, напэўна, мы будзем падаваць скаргу. Плюс адна з нашых назіральніц хоча аформіць, ну, спіс усіх камісій па нашай школе і падаць скаргу ў ОАН.
Вось. Анна разберэцца. І вашыя спадзяванні, вы зможаце, вы ці вашыя калегі па незалежным назіранню на вашым участку самае галоўнае паглядзець, падлік галасоў? Ну, вось ініцыятыва «Чэсныя людзі» падавала інфармацыю, што нават з іх папярэджаннем, абмежаваннем 5 чалавек, яно тычыцца менавіта участкаў для галасавання. Але пасля 8, калі ўжо ідзе падлік, фактычна гэта ўжо не з'яўляецца участкам для галасавання, то бок гэтае абмежаванне не мусіць ужо дзейнічаць, таму мы будзем на гэта спасылацца і спрабаваць трапіць на падлік галасоў. Это вы будете прорываться? Ну, паспрабуем, што адбудзецца, не ведаю, конечно. Вадзім Каспяровіч, незалежны назіральнік з Менска, прадпрымальнік, будзе пацца на падлік галасоў. Мы спадзяёмся атрымаць ад вас інфармацыю. Калі ласка, паведамце, колькі за каго там у вас прагаласавалі, што ў камісія, што па вашых падліках, ці можна было бачыць за спінамі сябраў выбарчай камісіі, як ідзе галасоў і што на бюлетэнях там пазначана. Так што заставайцеся з намі на сувязі. Ну а мы працягваем свой эфір, жывы эфір Радыё Свабода, які з цяжкасцямі, на жаль, прабіваецца праз YouTube, Facebook і іншыя сацыяльныя сеткі і сайт Свабоды да нашых гледачоў. Яшчэ раз хочам прапанаваць сюжэт, які паказвае, у якіх умовах неардынарных, сапраўды умовах адбывалася, развівалася гэтая кампанія, якая вось сёння фактычна ў 8 гадзін вечара павінна закончыцца галасаванне, а потым падвядзенне вынікаў. Калі ласка, эфір пра сёлетнюю кампанію. Тое, што сёлетнія прэзідэнцкія выбары будуць адрознівацца ад папярэдніх, стала зразумела ўжо на першым этапе, калі на рэгістрацыю ініцыятыўных групаў падала дакументы рэкордная колькасць прэтэндэнтаў – 55 чалавек. Ранейшы такі рэкорд, дарэчы, быў пастаўлены ў 2001, далёкім 2001 годзе. Тады на рэгістрацыю падалі 27 прэтэндэнтаў. Ну, а зараз бачым амаль удвая. Але цяпер большая частка гэтых прэтэндэнтаў это так званыя кандыдаты пратэсту Міколы Статкевіча, з ім у тым ліку. Апазіцыйны палітык Мікола Статкевіч заклікаў сваіх прыхільнікаў масава падаваць заяўкі на рэгістрацыю кандыдатамі, але не для таго, каб удзельнічаць у выбарах. Чтобы выходить на любую площадку, да, и встречаться с людьми, разговаривать. Большасць ініцыятыўных групаў кандыдатаў пратэсту чакана не зарэгістравалі. На гэтым этапе адселі з кандыдатаў і аднаго з самых папулярных у краіне відэаблогераў Сергея Ціханаўскага, якога арыштавалі на 15 сутак, не даўшы магчымасці падаць дакументы ў ЦВК. В своем видеоблоге я показывал много роликов о фальсификации выборов, и у меня нет сомнения, что все выборы на протяжении более чем 20 лет в Беларуси были сфальсифицированы. Он четко понимает, что у нас вместо выборов какой-то цирк, голосов не считают, но он решил рискнуть собой. Неўзабаве арыштавалі самога Мікалая Статкевіча, палітыка Паўла Севярынца і іншых грамадскіх актывістаў. Статкевіч і Севярынец за кратамі дагэтуль. Замест Ціханаўскага дакументы на рэгістрацыю падала ягоная жонка Святлана, перакладчыца, якая апошнія гады даглядала дома малых дзяцей. Это не было запланировано. Это было вот просто по зову сердца. Сергея Ціханаўскага нечакана выпусцілі з-за кратаў. Ён узначаліў выбарчую кампанію жонкі. На сустрэчы з ім збіраліся на плошчах сотні людзей. Урэшце 29 траўня Ціханаўскага затрымалі ў горадні з інсцэніроўкай нападу на міліцыянта. Пазней Александр Лукашенко прызнаўся, што сам загадаў нейтралізаваць Ціханаўскага. Да, я им дал сигнал с Тихановским. Я что-то не так делал. Я больше переживал за свою страну, за которую я пока еще отвечаю. Што прымусіла кіраўніка дзяржавы відэаблогера. Ціхановскі гэта чалавек, які з майго пункту гледжання арыентуецца, скажем так, на тую мадэль, якую выкарыстаў спадар Пашынян. І гэта была цалкам паспяховая мадэль у змаганні з уладай. І мы памятаем, што Пашынян таксама апеляваў у першую чаргу да рэгіёнаў. Не надо нас сравнивать, что тут у нас появились новые Пашиняны, новые Зеленские. И у нас чуть ли не ситуация, ну не то как в Армении, не то как в Украине. Должен сказать, что ситуация по-разному может складываться. Только у нас нет Пашинянов и Зеленских. Цэнтравы баркам зарэгістраваў ініцыятыўныя групы 15 прэтэндэнтаў з 55.
Яны пачалі збор подпісаў. Сярод нечаканасцяў выбарчай кампаніі стаў удзел у ёй банкіра Віктара Бабарыкі і былога паплечніка Лукашэнкі, стваральніка парку высокіх тэхналогіяў Валерыя Цапкалы. С 2006 года, с часов Александра Козулина, у выборчей кампании не удзельнічалі прадстаўнікі кіроўнай номенклатуры. Вось тут як бы адразу двое, дуплетом, что называется, выстрелили. Высветляется, что не только грамадства стамілася ад Лукашэнкі, мусіць ёсць пэўныя настроі, стамлення і сярод номенклатуры. Каб падпісацца за альтэрнатыўных кандыдатаў, людзі адстойвалі вялізныя чэргі. Масавая дэманстрацыя незадаволенасці людзей і іх жаданне пераменаў выклікала беспрэцэдэнтна рэзкую рэакцыю ўладаў. Забыли, как бывший президент Каримов в Андижане подавил путч. Расстрелял 1000 человек, все осуждали его, когда умер, на коленях стояли и рыдали, плакали. Мы этого не пережили, поэтому мы этого понимать не хотим, некоторые. Но так мы напомним. В Андижане зброя была на обоих боках. Там был силовый захоп турмы и вызволение вязнев. Силовый, подкреслю. І в этом сенсі, якби зброя, у певному сенсі була відказом на зброю, на наявність зброї. Білоруська ситуація, ну, є певна, здається, неадекватність. Навіщо пригадувати про розстріли, коли увесь, якби, імпет протестів – це стояння в черзі, підписатися в ініціативній групі на виборах. Я могу точно сказать, белорусы мирные люди. И белорусы имеют силы, чтобы поставить на место любого человека или любую группу людей, объявляющую себя вправе стрелять, расстреливать и угрожать кровопролитием собственному народу. На супрацоўнікаў Белгазпрамбанку, якім 20 гадоў кіраваў Віктар Бабарыка, завялі крымінальную справу, арыштавалі ягоных бліжэйшых паплечнікаў. Неўзабаве арыштавали и самого Виктора Бабарыку с сыном. Бабарыка задержан в связи с тем, что являлся непосредственным организатором, руководителем противоправной деятельности, попытался воздействовать на свидетелей, скрыть следы ранее совершенных преступлений и буквально на днях снять крупную сумму денег с подконтрольных ему счетов. Кандидатами ў дэпутаты не зарэгістравалі ні Віктара Бабарыку, ні Валера Цапкалу. Выбарчую кампанію працягнулі 5 кандыдатаў. Андрэй Дзмітрыеў, Ганна Канапацкая, Александр Лукашенко, Святлана Ціханаўская і Сяргей Чэрачань. У Менску і іншых гарадах у ланцугі салідарнасці і пратэсту сталі людзі, незадаволеныя рашэннем ЦВК. Сілавыя структуры разгарнулі масавую зачыстку. Дзе-нідзе пратэстоўцы спрабавалі адбіць затрыманых. На наступны дзень улады заявілі пра пацярпелых сярод міліцыянтаў. Завялі крымінальную справу. Сотрудники милиции также получили телесное повреждение. Именно 6 сотрудников в настоящее время обратились в медицинское учреждение, где им оказывается помощь. 4 из них госпитализированы. Так пачаўся перыяд агітацыі ў гэтай кампаніі. Штабы Віктара Бабарыкі і Валерыя Цапкалы аб'ядналіся з камандай Святланы Ціханаўскай. Брэндам аб'яднанай выбарчай кампаніі сталі 3 жанчыны. Святлана, жонка Цапкалы Вероника и кіраўніца штабу Бабарыкі Мария Колесникова. Это разные социальные страты. То есть это творческая интеллигенция в лице Маши Колесниковой, это учительница, жена и мать, классический вариант в лице Светланы Тихановской. Третье – это вот умница-красавица из креативного класса Вероника Цапкала. Ни один политик в одиночку вот эти функции не потянет. Это, разумеется, придает веса самой кандидатуре Светланы, потому что, давайте признаемся, до сих пор мы ее воспринимали как абсолютно слабую фигуру не с точки зрения личности, а с точки зрения потенциала в этой кампании, что даже власть ее может зарегистрировать, ничего не боясь. Посадили всех координаторов, и все, она будет тихо сидеть, как мышь под веником. Нет, не будет. Штабы аб'ядналіся дзеля некалькіх справаў. Сярод іх правядзенне паўторных справядлівых выбараў пасля 9 жніўня і вызвалення палітвязняў. Сёлетнія выбары давялі колькасць палітвязняў у Беларусі як найменей да 25. Арыштаваныя блогеры і адміністратары папулярных тэлеграм-каналаў, заведзеныя крымінальныя справы, сотні людзей пасаджаныя на суткі ці атрымалі штрафы. Дзеянні беларускіх уладаў асудзілі ў АБС, ААН, Еўразвязе, міжнародных праваабарончых арганізацыях. The actions of Mr. Lukashenko and his regime
will be bearing consequences. European Union will not be tolerating political prisoners in Belarus. Святлана Ціханаўская на час кампаніі з меркаванняў бяспекі вывезла сваіх малых дзяцей у адну з еўрапейскіх краінаў. Они в безопасности с близким родственником. Поэтому я могу двигаться вперед и не думать, что там у меня сейчас дома может случиться с моими детьми. Незарэгістраваны кандыдатам Валерый Цапкала выехаў з дзецьмі ў Расію, апасаючыся арышту. Кандыдатка ў прэзідэнты Ганна Канапацкая адмовілася ад пікетаў і дэбатаў і абвясціла сябе адзіным рэальным супернікам Лукашэнкі ды будучай пераможцай. Выбарчая кампанія іншых кандыдатаў была мала заўважнай. Цэнтравыбаркам абмежаваў колькасць назіральнікаў на ўчастках, патлумачыўшы, што інакш члены камісію будуць адчуваць псіхалагічны ціск, а таксама ўзнікне пагроза заразіцца каранавірусам. На данный момент аккредитовано более 40 тысяч национальных наблюдателей. Поэтому говорить о том, что наблюдения нет, водится. Большасць акрэдытаваных назіральнікаў – прадстаўнікі праўладных арганізацыяў. Упершыню не прыехалі на беларускія выбары назіральнікі ад еўрапейскіх структураў. Каб паставіць заслон фальсіфікацыям пры падліку галасоў, аб'яднаны штаб запусціў інтэрнэт-праект «Голас». Просіць выбарнікаў фатаграфаваць свае запоўненыя бюлетэні і адпраўляць іх у Вайбер альбо Тэлеграм. Генпракуратура папярэдзіла, што гэта сацыялагічнае пытанне без акрэдытацыі і з'яўляецца парушэннем. Сам я являюсь айтишником. Кто, как не мы, можем все изменить? Потому что мы не так подвержены этим госстрашилкам, госугрозам. Каждый из нас может найти работу за рубежом, если уж так пойдет. И я считаю, что именно мы способны побудить остальных. А Александр Лукашенко паведаміў, што перанес на нагах ковід. Пры гэтым паўзу ў ягоным працоўным графіку, якія б сведчылі, што кіраўнік краіны на карантыне, не было. Вот с кем я поздоровался, тот никогда болеть не будет. Лукашенко засяродзіўся ў сваіх перадвыбарчых паездках на вайсковых частках, дзе паўтараў, што з майданаў пачынаюцца войны, а яму паказвалі, як умеюць разганяць пратэсты. Лукашенко делает неверные ставки за ставкой. Да? Он сейчас долбит эти воинские части, всюду осматривает подавительную технику, всюду беседует с силовиками. Он не знает, что силовики предают первыми. Силовики-то мерзавцы, они знают, что они в принципе пригодятся при любом режиме и ничего не теряют. Мітынгі аб'яднанага штабу Святланы Ціханаўскай збіралі незвычайную колькасць людзей і рабіліся падзеяй для гарадоў. Мне кажется, что за все время здесь, на площади Бангалор, за всю историю такого количества людей не было. У разгар выбарчай кампаніі ў Беларусі абвясцілі пра затрыманне групы расійскіх наймітаў, якія прыехалі дзеля дэстабілізацыі абстаноўкі. Было задержано 32 гражданина Российской Федерации, члена военизированной организации, частная военная компания «Вагнера». Кандыдату ў прэзідэнты тэрмінова выклікалі ў цэнтравыбаркам. Потому что были задержаны боевики. Таких боевиков, скорее всего, на территории Беларуси еще достаточно много. Плюс готовятся группировки, которые планируют въехать на территорию Республики Беларусь до 9 числа. И, соответственно, те мероприятия, которые будут проводиться в формате митингов, концертов, они будут небезопасны. Я также спросил его, возможно ли ограничение интернета. Мне был дан ответ, что в случае, если будет, они посчитают, что оттуда исходит опасности страны, то они не исключают полностью такого шага. У апошні тыдзень выбарчай кампаніі ўлады сарвалі запланаваныя сустрэчы Святланы Ціханаўскай з выбарнікамі. Пачалося датэрміновае галасаванне, незалежных назіральнікаў практычна нідзе не пусцілі на ўчасткі. Александр Лукашенко выступіў са штогадовым пасланнем, у якім даў рэцэпт на змену сітуацыі ў Беларусі. Мы такие, какие вы. Мы из вас, из народа. Поэтому если мы плохи, значит и вам меняться надо. Будете меняться мы, и мы будем меняться. Мы – ваше отражение. Вось такім чынам развіваліся падзеі да сённяшняга дня, да дня галасавання. А на гэты момант, паводле звестак цэнтрабаварчкаму, ужо 65% на 14 гадзіну прагаласавала выбарцаў.
Выбары адбыліся, улічваючы тое, што датэрміновае галасаванне было рэкордным, 41%, прынамсі паводле звестак Цэнтральнай выбарчай камісіі, такі быў зафіксаваны. Вось таксама нечаканы вялікі вынік і нечаканая, ў прынцыпе, сама кампанія, нечакана актыўная і яскравая, розныя новыя тэхналогіі, новыя магчымасці, новыя твары і новыя рэпрэсіі. Можа быць, самая вялікая адметнасць гэтай кампаніі — гэта рэпрэсіі не на этапе ўжо пасля выбараў, калі адбывалася плошча, пратэсты, і тады кандыдатаў на прэзідэнта забіралі ў турму, як у 2006 годзе Казуліна, як у 2010 годзе Некляева, Саннікава і шэраг іншых кандыдатаў. А цяпер у гэтай кампаніі ў турму патрапіў адзін з тых, хто збіраўся ўдзельнічаць, блогер Сергей Ціханаўскі і экс-старшыня Белгазпромбанку Ваварыка, які таксама быў зарэгістраваны як патэнцыйны кандыдат. І зараз мы бачым магчымасць, што гаворыць прадстаўнік іншага кандыдату, сама кандидатка Светлана Тихановская. Нет, мы даже их до сих пор не знаем, где они. Нам не дают никакой информации ни на Крестина, ни в ЦИПе, нигде их нет. Ну, по крайней мере, по телефону такая информация. Скажите, пожалуйста, по каких причинах Даренко Цапкала лучше возъехать в Россию? У нас есть информация, она написала, что она 2 часа назад, как появилась в Москве, она собирается там проголосовать. И мы считаем, что каждый имеет право сам выбирать тот способ, как себя обезопасить, своих детей, свою семью, который считает нужным. Мы уважаем ее выбор. То Лукина вас не попереджила про то, что она съедет? Нет, но мы как бы всегда в контакте, мы обменивались какой-то информацией, и она нас сегодня предупредила о том, что она вот будет в Москве. Есть ли вариант, что вы увидите? Я нет. Светлана? Ну, пока не планирую. Все? Еще вопросы, Карина? Спасибо. Хорошо, да. Большое спасибо. Вот, тогда да, индивидуальный запрос на комментарии представителей штабов. У нас есть юрист Максим Знак, вы помните, у нас есть я, есть Анна. Но это было включение, позаплановое включение, живое включение со штабу Светланы Ціхановскай, дзе яна распавядала пра тое, што ж здарылася з іншай паплечніцай Веранікай Цапкала. Вераніка Цапкала з'ехала ў Маскву, там, дзе дзеці, сёння прагаласавала на ўчастку ў амбасадзе Беларусі. Ну, гэта яшчэ адна неспадзяванка, не адрозненне ад папярэдніх кампаній, калі патэнцыйныя кандыдаты альбо в турбу, альбо в эміграцыю падаюцца. Вось эту кампанію асаблівасць, я хацеў бы абмеркаваць з аналітыкам радыё Свабоды Віталіем Цыганковым. Ён зараз далучыўся да мяне ў студыю Свабоды, у жывы відэаэфір. Віталь, вітаю. Добрый день. Чаму так, скажем, развіваецца кампанія ў адрозненне ад мінулых, калі арышты былі ў асноўным пасля дня галасавання, плошчы і мітынгаў, а цяпер гэта здарылася за некалькі месяцаў, і чаму яна такая, в прынцыпе, брутальная, гэтая кампанія, як вы меруеце? Ну, сапраўды, напэўна, кожная прэзідэнцкая кампанія Беларусі асаблівая, але гэта асаблівая як ніколі. І асаблівая, сапраўды, вот можна лічыць, ад пачатку є 1350, там уже зараз больш чалавек былі в той ці іншай ступені затрыманыя, арыштаваны, рэпрэсаваныя. Улада проста ўбачыла сур'ёзную пагрозу. Упершыню она ўбачыла яе так даволі рана, на даволі ранняй стадыі. І калі казаць не толькі пра, скажем, рэпрэсія, а пра тое, ввогуле, асноўны, можа быць, пасыл, асноўны сэнс гэтай кампаніі, мне здаецца, яго, калі метафарычна выказаць у нейкай адной фразе, то я б сказаў так: раней на прэзідэнцкіх выбарах гэта было процістаянне ўлада супраць апазіцыі, то зараз атрымалася ўлада супраць грамадства. Бадай першыню столькі людзей, як ніколі раней, упэўненыя, што іх большасць. Першыню людзі упэўненыя, што большасць беларусаў супраць Лукашэнкі. Вот літаральна, ну, як і многія беларусы, зараз я вярнуўся з выбарчага участку, і там была чарга каля 200 чалавек. З іх, ну, не менш паловы, я бачыў, былі з нейкімі белымі стужкамі, ці нават у майках з сімваламі кампаніі і так далей. І, ну, за все гэтыя гады Лукашэнкі, 25 гадоў я хадзіў заўсёды на выбарчай кампаніі, там галасаваў ці не, это не важна, ну, прысутнічаў, як журналіст глядзел, я ніколі не бачыў такіх чэргаў. Мы шмат чаго можам сказаць у гэтай кампаніі, чаго мы раней ніколі не бачылі.
Упершыню за апошнюю, як мінімум 10 гадоў пасля аплою 60-го года столькі людзей прыходзіла на мітынгі. Мы бачылі, калі Светлана Ціхановская праводзіла свае мітынгі ў розных гарадах. Кожны раз мы, іншыя журналісты, карэспандэнты «Свабоды», іншыя адзначалі, што гэта рэкордныя мітынгі ў гісторыі гэтага гораду, як мінімум з пачатку 90-х альбо сярэдзіны 90-х. Тыя самыя 63 тысячы там у Менску, якія сабрались на плошчы Банкалора на апошні вялікі мітынг Ціхановскай, это таксама рэкордная, як мінімум з 10-го года. І грамадства было абсалютна іншым яшчэ 2-3 месяцы назад. Многія гэта не чакалі, але многія якраз бачылі гэтыя падспудныя плыні, бачылі гэта, па-першае, вялікая незадаволенасць Лукашэнкам, па-другое, што для ўсіх стала сенсацыяй, што гэта незадаволенасць, бадай упершыню за многія гады, перайшла ад лалькання пастоў, ад размоваў на кухні да нейкіх канкрэтных дзеянняў. 10 тысяч в той час запісаліся ў каманду Бабарыкі, тысячи запісаліся, паспрабавалі в незалежныя назіральнікі, десяткі тысяч выходзяць на вуліцы. Фактычна, калі зноў-такі казаць метафарычна, мы маем справу з новай Беларусі. Вось я вчора гаварыў з людзьмі ў сябе в акрузе, распытваў, якіхныя прэферэнцыі. Многія гаварылі, што нам няма чаго ісці на выбары, бо наш кандыдат у турме. Яны гаварылі гэта пра Віктара Бабарыку. Віктар Бабарыка сабраў унікальны 10 тысяч ініцыятыўную групу. Вось, ён прапанаваў альтэрнатыву, гэта ўспрынялі ў грамадстве. Вось, і ён жа патрапіў пад рэпрэсіі. Ён, яго сын зараз знаходзіцца ў следчым ізалятары КТБ, фактычна разгромлены, взяты пад дзяржаўную апеку Белгазпромбанк, які ён узначальваў, і гэта выклікала суперечкі з Расіяй, бо Расіі належыць гэты банк. Вось, і чым вы мяркуеце, як вы мяркуеце феномен этого Бабарыку? Чаму яго прызнала так беларускае грамадства? Так? Пайшлі 10 тысяч яго толькі збіраць подпісы, прыхільнікі. Вось, у чым гэты феномен? І ці не ёсць за ім, як, напрыклад, Зенон Пазняк звяртае ўвагу, нейкі след Крамля, след Расіі, хвост расійскі, бо все-таки ён узначальваў расійскі фактычна банк. Таксама, калі казаць адразу на апошняй частку вашага пытання, асаблівасць гэтай кампаніі, што калі раней галоўным пытаннем для людзей апазіцыйных да Лукашэнкі было хто, калі не ён, то цяпер гэта пытанне, оно фактычна змікшыравалася ў нейкую дылему хто заўгодна, абы не ён. Это першы аспект. І мы это бачым на прыкладзе таго, як патэнцыйна вялікі электарат Віктара Бабарыкі перайшоў, мы бачым гэта у электарат Светланы Ціхановскай. Калі ўсё-такі людзі, па-першае, адкажу менавіта пра Бабарыку, чаму яны так адрэагавалі на яго. Упершыню за многія гады у беларускай, скажем, альтэрнатывы, у апазіцыі проявился такі кандыдат, які настолькі быў статусны, настолькі быў, скажем, не маргінальны, як да гэтага часта апазіцыя была проста прадстаўлена палітычнымі лідарамі, а тут чалавек з вялікай сацыяльнай роллю, з вялікім статусам, і гэта было дастаткова новае. І другое, сапраўды, многія людзі чакалі такога, і тут настаілася асоба кандыдата і грамадская атмасфера. Калі, плюс яшчэ мы асабліва не сказалі менавіта пра эканамічны крызіс і пра ковід, пра пандэмію, все гэта так званы сапраўды ідэальны шторм, такое паняцце, калі некалькі чорных лебедзяў сышліся супраць Лукашэнкі і за новую Беларусь. І все гэтыя чорныя лебедзі праявіліся ў тым, што мы бачым апошнія тыдні. А як улада рэагуе на гэтых чорных лебедзяў ці на гэтыя выклікі, якія перад ёю? Давайте зараз мы паглядзім кароткі сюжэт з сёння вуліца ў Менску, што там у нас на менскіх вуліцах рухаецца туды-сюды. Калі можна гэты сюжэт? Ну вось, што мы бачым на контрстратэгіі ўлады, бачым, што гэта машыны, якія я зважаў на вуліцах Менску для разгону дэманстрантаў, такія адмысловыя канадскія, якія могуць, вось, аўтобусы. На пад'ездах да Менску мае калегі і людзі в сацыяльных сетках паведамлялі, што стаяць БТР і аўтаматнікі, прапускаюць толькі па аднаму раду.
машыны ў Менск, каб не дапусціць нейкіх правакацый. Бачыце, вайсковая тэхніка. Вось цяжка сказаць, наколькі маштабна гэта з'ява. Мы бачым толькі нейкія пэўныя элементы. Але так, Віталь, 40 000 у нас міліцыянтаў, здаецца, у Беларусі. Ці хопіць сілаў, АМАПу, міліцыі і іншыя, ну, каб утрымаць грамадскі пратэст, калі ён такі ўзнікне, як вы мяркуеце? І ці адэкватна ўлада лічыць, што вось гэта можна такімі машынкамі і ўсё і вырашыць? Ну, мы сапраўды казалі пра стратэгію ўлады, і, напэўна, безумоўным самым галоўным аспектам было тое, што ўлада не мае ніякай стратэгіі, яна весь час яе мяняла. Была стратэгія галоўная дзень пратрымацца, ноч прастаяць і рэагаваць на сітуацыю. Тут можна пажартаваць, што гэта стратэгія была такая рэакцыйная, з пункту гледжання, па-першае, рэакцыя на сітуацыю, па-другое, вот іншае значэнне гэтага слова, што яна была сапраўды з'явай рэакцыйнай, а не прагрэсіўнай. І ўлада, калі пачатку, я думаю, в самом пачатку, калі там пачыналіся толькі аб'явілі выбары, і да гэтага, калі праходзілі праймерыс апазіцыі, калі яны вельмі няўдала праходзілі і бачылі, што сярод апазіцыі не з'яўляецца такога яркага кандыдата, якога яна можа вылучыць, то, здаецца, ўлада хацела, каб все прайшло спакойна, без всякіх праблемаў, прыблізна як у 2015 годзе. Калі быў кандыдатка, не вельмі яна ўяўляла вялікую пагрозу для ўлады, калі людзі не хацелі прыходзіць на плошчу, паколькі баяліся на фоне украінскіх падзеяў, маўляў, будзе плошча, да нас тут прыйдзе Пуцін і захопіць. І все это якраз сплелося ў тое, што выбары прайшлі для ўлады ідэальна. Я думаю, тое ж самае, яны в самом пачатку планавалі правесці выбары таксама і атрымаць тую самую элегантную перамогу, як любіць это слово гаварыць Лукашенко. Але все пайшло не так. З'явіліся нечаканыя кандыдаты. З'явілася такая актыўнасць людзей. Потым стратэгія ўладаў па каранавірусу проста аказалася максімальна абуральнай для многіх людзей. Людзі, якія раней, мы бачым это не раз падчас апытанняў, падчас сюжэтаў, падчас асабістых меркаванняў, якія нават яшчэ не так даўно былі прыхільнікамі Лукашэнкі, яны былі вельмі жорстка абураны дзеяннем улады менавіта в змаганні з каранавірусам. Это таксама падштурхнула. Потым далей улада пачала, конечно, не зарэгістравала і пасадзіла патэнцыйных кандыдатаў, і Бабарыку, і Ціхановскага. Гэта яшчэ новы штуршок для абурэння людзей. У выніку улада сама сваімі дзеяннямі, у тым ліку, падняла грамадства на такую даволі моцную хвалю незадаволенасці, моцную хвалю супраціву, моцную хвалю палітычнай актыўнасці. І зараз яна это бачыць, і зараз мы бачым, як яна рэагуе. Ваенная, полуваенная тэхніка на вуліцах Менску, затрыманне людзей, якія проста ездзяць на роварах альбо проста ходзяць па вуліцах. І тут сапраўды, менавіта, паўтаруся, улада рэагуе так, як яна лічыць патрэбным, каб спыніць гэтыя пратэсты, але яна яшчэ не сустракалася з нейкім актыўным супрацівам. То, што яшчэ адну рэч, якую я хацеў бы сказаць, то, што впершыню ў Беларусі адбылося, это то, што адбылося 14 ліпеня. Калі пасля нерэгістрацыі Цыпкалы і Бабарыкі, калі людзі без закліка нейкіх палітыкаў, можа быць, на расчараванне нават некаторых, которые чакалі ад каманды Бабарыкі пэўных заклікаў, але іх не было, людзі 14 ліпеня без закліка палітыкаў, але проста скаардынуўшы свае намаганні ў сацыяльных сетках, у тэлеграм-каналах, выйшлі на вуліцы Менску, на Кастрычніцкую, на Незалежнасці, на Немігу. І там, як мы бачылі неаднаразова на відэакадрах, людзі пачалі аказваць супраціў АМОНу, які традыцыйна пачаў хапаць людзей, не думаючы, што хтосьці будзе супраціўляцца. Это сапраўды впершыню, як мінімум з 10-го года, это новая з'ява ў Беларусі. Я думаю, это важна сказаць менавіта ў гэты дзень, што людзі впершыню настолькі ступень, па-першае, і актыўнасці, па-другое, і абурэння, і па-трэцяе, нейкага разумення сваёй, можа быць, уже і сілы ёсць у людзей, што пакуль не арганізавана, пакуль без заклікаў нейкіх палітычных структур прачыналі супраціўляцца АМОН. Это яшчэ адна вельмі унікальная з'ява. І я вчора размаўляў калі з людзьмі, таксама спрабаваў знайсці кагосьці з прыхільнікаў Лукашэнкі, хто галасаваў за яго, не знайшоў. Мы бачым дзеянні ўлады такія даволі цынічныя, я б сказаў, так, з пункту гледжання рэгістрацыі кандыдатаў, агітацыі, вось гэтых затрыманняў брутальных, журналістаў не дапускаць. Вось сёння яшчэ сведкамі сталі, як затрымалі журналістаў Дажджа. Вось гэтакі ціск. Яна ўпэўненая ўлада ў тым, які будзе вынік? Бо фактычна, як спрацуе эта вся сістэма
выбарчая, да? Як спрацуе, што якім вынік завтра абвесціць Вынік абвесціць сёння альбо завтра. Ну, вынік наконт... Тут два розных пытання, паспрабую адказаць на кожнае. Наконт выніку, ну, можна дастаць дастаткова, ну, скажем, упэўнены прагноз. Я магу даць, што будзе абвешчана 75-80% за Александра Лукашенко, минимальный процент за Светлану Тихановскую, ну, может быть, 10, тут уже и меньше могу докладно спрогнозовать, але за Лукашенко, вот, мне здаецца, даволі дастаткова, ну, упэўнены прогноз. И то, что зараз робіцца в цэнтру выбаркамах, это система якая? Им спускаются сверху пэўныя лічбы, а там уже выкручивайся як хочешь, як кажуць в анекдоте. То бок кожны выканкам, выбаркам павінен, участковая камісія павінна забяспечыць гэтыя вынікі, не гледзячы на реальные факты, не глядячи на назиральников и так далее. Паколькі вынікі не маюць ніякага дачынення да беларускай рэальнасці галасавання, Беларусі няма выбараў, гэта все ведаюць давно. Вынікі спущены, вынікі прымаюцца палітычным рашэннем. На гэты момант, калі нічого не здарыцца, там сёння вечары, вначы, я думаю, гэты вот вынік 75-80 за Лукашенко, які яны падрыхтавалі. Пра гэта кажа шмат ускосных дадзеных. Кожныя выбары ёсць так званая афіцыйная сацыялогія, якая выдае нейкія лічбы, якія потым дзіўным чынам амаль да процента супадаюць з тым, што потым дае цэнтр выбаркам. Так вот, гэтая так званая афіцыйная социология уже выдала как раз приблизно 78%. Недавно представник, ну, ведущий на телеканале ОРТ, Марков, и он нават вышел с такой майкой «Я-мы 78%». Это та лічба, на якую арыентуюць цэнтр выбаркам, на якую арыентуюць іншыя выбаркамы. Так што гэта одно пытанне, што яны не залежна ад таго, як рэальна і колькі людзей прагаласуюць, яны гэтыя вынікі дадуць. Другое пытанне, ну, самае галоўнае пытанне гэтых выбараў, як на гэта адрэагуе грамадства. Тут есть розныя планы, тут есть розныя меркаванні, тут есть розныя, скажем, сцэнары, якія, можа быць, нават некаторыя з іх жывымых журналісты не маюць некае маральнае права абмяркоўваць, але відавочна, што зноў-такі ёсць, ну, умоўна скажем, план, які, напрыклад, сёння в Фейсбуку даволі, ну, ярка прадставіў Максим Знак, адзін з прадстаўнікоў каманды Бабарыкі. Што трэба, ну, ён вельмі мірны план, ён якраз адпавядае той стратэгіі, якую все гэтую кампанію вела каманда Бабарыкі, а потым уже аб'яднаны штаб Светланы Тихановскай, куды вайшлі каманды Цыпкала і Бабарыкі. Што максімальнае ўключэнне, максімальна большае ўключэнне беларусаў, людзей, якія раней не былі ў палітыцы, ў палітычныя працэсы. Для гэтага трэба, каб максімальна большае людзей сутыкнулася з несправядлівасцю, то, што як не выконваюцца ў Беларусі законы, сутыкнулася з тым, як проста ігнаруюцца усе рэальныя вынікі галасавання. І гэта вось як бы першая частка плана. Але, як Максим Знак пісаў на сваім фейсбучным посце, трэба, каб вечарам людзі прыйшлі да сваіх выбарчых участкаў і там патрабавалі ад выбарчых камісіяў вынікі галасавання. Каб яны паказвалі, колькі, напрыклад, іх прыйшло, вот нас прыйшло там 100, 200, 500 чалавек, мы галасавалі за Тихановскую, як эта камісія можа паказваць, што за Тихановскую прагаласавала 50 чалавек. Вот мы тут 100 можем заявіць, падпісацца, што мы прагаласавалі. Ну, гэта вось менавіта план такі, ну, які працяг той мірнай стратэгіі, скажем, мірных пратэстаў, які ёсць у каманды Бабарыкі. Но разам з тым мы бачым, што в тэлеграм-каналах, там, не будем их называть, но где как раз люди самоорганизовываются, есть значно больше радикальное ставление до выхода на площадь, выхода на улицы, где люди как раз закликают до того, что, ну, улада может только неким чином изменить свое меркование, альбо соступить, коли она сутыкнется, ну, с неким реальным супротивом. Коли люди будут просто, ну, мирно стоять, указывать свое меркование, але коли пачнут их хапать, яны будут не давать хапать своих поплечников. И гэтак далей. Віталь Цыганкоў у эфіры Радыё Свабода. Мы абмяркоўваем выбарчую кампанію, якая склалася на гэты момант. На гэты момант працягваецца яшчэ галасаванне, яшчэ 4 гадзіны да закрыцця выбарчых участкаў. Цэнтр выбаркам паведамляе пра 61% выбарцаў, якія прыйшлі на участку. І давайте мы за дзень участкаў далучымся, зможам паглядзець. Зараз нас на сувязі выйшаў у жывым эфіры Антон Трофімович, мой калега, 32-я школа, Менск. Антон, калі ласка, вы в эфіры. Што вы бачыце, што гавораць людзі? Юля, почекай. Добрый дзень, шановныя гледачы. Гэта ізноў жывое ўключэнне Радыё Свабоды з выбарчага участку. Цяпер мы знаходзімся
на вуліцы Камайскай, гэта раён Лебяжага, ускраіна Менску, дзе вельмі падобная сітуацыя, як і ў Новай Баравой, дзе мы былі пару гадзінаў таму, проста неверагодных памераў чарга, і мы вось прыехалі, прыйшліся і нават не бачым пакуль канца яе. Вы зараз пабачыце яе. Мы калі сюды пад'язджалі, мы бачылі, што на тэрыторыі школы стаіць аўтазак, такі цёмна-зялёны тыповы аўтазак, на якім ездзяць супрацоўнікі АМАПу. Самі бачылі на ўласныя вочы, што міліцыянты ходзяць каля чаргі. Вось, і пакуль не зразумела, чаму гэтая чарга такая доўгая. Добрый дзень, Рада Свабода. Скажыце, ласка, як даўно вы прыйшлі сюды і як 2 часа. Вы тут 2 гадзіны уже стаіце? Без очереди. Я просто супругу жду. А что можно без детей пропускать? О, с детьми пропускать без шаги, так? Ну, вроде как, да, еще не пробовал. А чему так, такая великая чарга, и чему так марудно люди? Мне вопросы вы должны задавать. Вы не ведаете? Не, без понятия. А ўвогуле ці бачылі падобныя чэргі на выборах у сваім жыцці? Я в своей жизни первый раз на выборы пришел, так что не с чем сравнивать. А чему першы раз, чым раней не ходили? Ну, не было ни желания, ни выбора. А зараз? Ну, сейчас, надеюсь, есть. Надеюсь, будет. Ці ўвогуле ёсць у вас сёння магчымасць сачыць за тым, што адбываецца ў краіне на іншых участках? Ці працуе у вас интернет? Ну, интернет работает. Особо не слежу за другими участками. Я вот свой голос решил отдать. Пришел сюда. Добре, дякую вам. То бок, адсюль нават не бачна вось канца, і чалавек сказаў, што ён 2 гадзіны стаіць тут у чарзе на выбарчы участак. Добрый день. Рада Свабода, наша живая трансляция. Можете распавесці, як даўно вось вы тут знаходзіцеся і чаму вось так марудна прасоўваюцца люди? Мы уже, наверное, часа 2 стоим. Я, если честно, удивлена. Ни на одном голосовании не видела, чтобы столько людей пришло голосовать. Но будем стоять до последнего. Вот. Правда, нам сложно понять, что делать, если не успеем. Да. Как вообще по законодательству считали, что на самом деле в любом случае все имеют право в 8 часов зайти внутрь и до последнего, чтобы все могли проголосовать. Надеюсь, такая будет возможность. А вы вось у гэтым раёне жывеце? Это Ржавец, Лебяжы, так? Петровская, да, все, и частный сектор, все голосуют тут. Мне кажется, конечно, было бы правильно сделать несколько участков для голосования, потому что, насколько я знаю, и в Новой Боровой, еще много где в городе вот именно есть проблема с тем, что очень большие очереди, и, возможно, не всем удастся проголосовать. Але ж по официальной статистике уже на раніцу больше 40% людей проголосовало. Наверное, 140, 130. Да, видимо, у нас какой-то будет больше 100. Перебор, наверное, да. будет. Похоже на это. А сярод ваших суседзяў, знаёмых з гэтага раёну ці шмат людзей на дэтэрміновае галасаванне ўжо ходили? Если честно, не знаю. В основном все старались именно прийти сегодня проголосовать. Тоже не из моих знакомых никто досрочно не ходил. Да. Все именно пытались в день, и сегодня пойдут или уже проголосовали. А вы 2 гадзіны таму прыйшлі, на той час наколькі вялікая была чарга? Мы стояли там за поворотом, и мне кажется, там, наверное, еще более длинная очередь уже образовалась. А ўвогуле ці вы раней галасавалі на прэзідэнцкіх выбарах? Да, но в прошлый раз буквально пару человек было, то есть это прошло 15 минут. Спустя то время, когда я пришла и вышла, такого я еще не видела. А вы? У меня отдельный случай, я все-таки здесь за компанию больше, что я гражданин России, я супругу поддерживаю. А на парламентских выборах минулого года ці вы были? Нет, не была. Просто,
можна було порівняти кшталту, наколькі там? Там так само висока явка була заявлена? Не знаю, нет, не присутствовала там. Добре, дзякую вам вялікі. Нагадаю, гэта жывое ўключэнне Рады Свабода з района Лябяжы на ўскраіне Менску паміж вуліцамі Цеміразева і праспектам Пераможцаў. Тут, як і ў некаторых іншых раёнах, такая надзвычайная актыўнасць людзей і вельмі доўгія чэргі, кіламетровыя, літаральна кіламетровыя чэргі людзей, якія прыйшлі прагаласаваць у асноўны дзень выбараў. Что? Мы не успеем до 8 часов проголосовать. Вы боитесь, что не можете не поспеть? Да. Чему вы думаете, что вы не поспеете проголосовать? Люди, которые выходят, говорят, что я 4 часа в очереди. Очередь начиналась оттуда. А сейчас мы стоим здесь, и уже меньше 4 часов осталось. Три стола только, которые... мы не успеваем. 4 гадзіны люди, которые уже проголосовали, кажется. 4 гадзіны, которые вот начиналась очередь оттуда с утра. Мы стоим здесь, осталось меньше 4 гадзін. Естественно, мы волнуемся все. Ці увогуле з таким калісьці сутыкаліся, што не было магчымасці прагаласаваць? Нет, такого никогда не было. Ответ сами знаете на этот вопрос. Конечно, То есть мы считаем, что плохо организован избирательный процесс, что на участке очень мало людей, которые работают с избирателями, это раз. А второе, здесь много новостроек, и я вот предварительно звонила, поскольку я там с марта месяца живу в этом районе, и я звонила и предварительно пыталась выяснить, есть ли я в списках. Мне сказали, что нет, я приду, и меня вот тогда занесут во временные списки. Я вчера специально пришла узнать дорогу, что это довольно далеко, такой на отшибе, и опять сказала, что я бы хотела, почему меня нет в списках. Меня же выписали со старого участка, меня не внесли, а почему в новый не внесли? На что ответ был такой же: мы вас внесем во временные списки. А когда я понимаю много народу нового, еще надо там создать запись и паспортные данные, то, конечно, это тормозит процесс. То есть мы считаем, что это все делается сознательно. Чому ви лічите, що свідомо запаволюється голосування? Потому что, во-первых, почему? Потому что в списке было время создать предварительно. Я живу в этом районе с марта 2020 года, то есть зарегистрирована официально и живу. Прошло апрель, май, июнь, июль. 4 полных месяца. Почему я не в списках? Почему мы на это тратим время? И почему так мало людей на избирательном участке, которые работают с избирателями? Почему только 3? 3 чоловіки, які тільки приймають? 3, которые работают с избирателями. Это очень мало. А колькі зареєстровано виборців тут? Ой, добрый день. Так, вы назиральница, правильно? На гэтым участку добрый день. Скажите, ласка, вось што, наколькі актыўнымі тут было датэрміновае галасаванне? Датэрміновае галасаванне было не таким актыўным. Мы увогуле лічым, што каля 150 чалавек прыходзіла кожны дзень, але нашы дадзеныя не заходзяцца з данымі избиркома, таму афіцыйная пазіцыя, яна ў 2 разы разыходзіцца. Кожны дзень па даным избиркома было каля 300 чалавек на абодвух участках, на другім і на трэцім. Але мы бачым, што сёння тут усе і вельмі доўгі час чакання. Вось нам казалі пра 4 гадзіны, гэта людзі, якія зараз выходзяць з выбарчых участкаў, што стаялі ў чарзе па 4 гадзіны. Я думаю, нават больш, 4-6 ўжо значна больш. Так. А з чым гэта звязана? Чаму вось так марудна? Ці проста кіламетрова вось гэта чарга ўтварылася, якім чынам? Я лічу, працэс, па-першае, дарэмна разлічана, скажем, прапускная здольнасць кожнага чалавека, які работае ў камісіі. Па-другое,
По-другое остается только здогадываться, бо на датэрміновым галасаванні на аднаго чалавека уходзіла недзе 1 хвіліна. Мабыць, менш. А тут? Цяжка прадставіць. А ці ўвогуле незалежныя назіральнікі маюць магчымасць назіраць непасрэдна на ўчастку за выбарамі тут? Не могуць. Шмат паперы напісана і ў ТІК, і ў РУВД, але на жаль. На падставе чаго вас не дапускаюць туды? Розныя прычыны. Па-першае, пастанаўленне ЦИК, але мы ведаем, што на падставе закона аб нарматыўна-правовых актах Рэспублікі Беларусь выбарчы кодекс, ён значна мацней, чым пастанаўлення ЦИК, але нават ні міліцыя, ні нашы жалобы в РУВД не працуюць. Добра, дзякую вам вялікія. Дзякуй. Давайте сапраўды, можа, паспрабуем падысці да тых людзей, якія вось уже бліжэй стаяць да выбарчых участкаў, спытаем, як доўга яны стаяць. А скажите, ласка, вы сказали, что с детьми особная черга есть? Наверное. Сейчас узнаем. Так это уже организовано людьми и... Даже не знаю. Это вот говорят в очереди. Вось на наших вачах падыходзілі людзі і частавалі тых, хто стаіць у чарзе вінаградам. Некаторыя людзі сюды вось прыйшлі з крэсламі, тому што вось нават 2 гадзіны, гэта вось тыя, з кім мы зараз гаварылі, яны гэта час, які яны чакаюць тут у чарзе. Адсюль вось бачна, наколькі сапраўды шмат людзей. Да закрыцця афіцыйнага здаецца менш за 4 гадзіны. І людзі вось шмат хвалююцца, што не паспее прагаласаваць сёння. Едуць? Уже Балаба стоит на стадионе, видите? Балаба, Балаба, на стадионе стоит Балаба, вон где ворота. Да что он знает? Вядома. Як вы думаете, чаму кіраўнік Менскага МАПу приехал сюда? Ну, наверное, может быть, они хотят что-то предпринять и для превентивных мер. То есть пригнали этого начальника, чтобы он принимал какие-то серьезные решения. Ну, нам так кажется. Очередь-то большая. Потому что, наверное, больше очереди нету в Минске, чем здесь. Думаете, тут больше, чем у Новой Боровой? Мы были несколько дней у Новой Боровой, подобно сумерно, але, может быть, сапраўды тут нават яна большая. А скажите, вы бачили сами, как автозаки подъезжают, так? Да вот они только что один автозак проехал на территорию школы. И в это время подошел Балаба и сотрудники, видимо, его там приближенные. И вот сейчас только что заезжало 2 автозака. На территорию школы так само? На территорию школы, да. По-моему, во внутреннюю часть они проехали. Если там, конечно, не объезд школьный. Ці не было міліцыі падчас таго, як вы стаіце, ці тут міліцыя не патрулявала? Не было. Ці ўвогуле, наколькі бяспечна было стаяць увесь гэты час? Беспечно. Пока беспечно, да. Воду носят люди. Да, люди. А кто? Кто? Ну, просто люди. Вот человек взял, принес воды, раздал. Еще кто-нибудь принес. Да, очень много людей, которые носят воду. Уже 2,5 часа стоим. Так, значит, каля мы пришли 1,50 м, это паўгадзіны, вось розніца. А вы ведаеце, як лічыце, чаму так марудна рухаецца тут чарга? Думаем, что там только пару человек запускают, по 2, по 3 и все. Поэтому долго. Ну, мы предполагаем, что комиссия не рассчитывала на такое количество людей, и они думали, что все пройдет как обычно. Потому что мы сами не рассчитываем. Мы приехали просто проголосовать, и все люди удивляются, что вот столько людей. Чаму не бралі ўдзел у дэтэрміновым галасаванні, да якога
якім шмат афіцыйна па афіцыйных звестках шмат людзей скарысталіся ўжо? Ну, очевидно, почему. Потому что это поддельное голосование, это дотерминовое голосование, это не голосование, это фейк, фикция, вранье. Есть еще какие-то эпитеты, которыми можно назвать эти нынешние выборы. Ну, это так. Ці, ну вось я пытаюся людзей, але ўсё роўна, ці можаце прыгадаць нейкія выбары падобныя, дзе ўвогуле назіралася з актыўнасцю людзей у асноўны дзень? Калі-нибудь вам даводзілася стаць у чарзе, каб прагаласаваць? Конечно, нет, конечно, нет. Ни разу за все время. Приходишь, голосуешь. Не то, что не было очереди, ну, людей не было на пунктах. Никому это было неинтересно, мы все понимали, кто у нас президент. А вот, кстати, автозак, можете переключиться. Вон, видите, вот он сдает задом. Да-да-да. Вот сразу по дороге, видите, за столбами. Вот так, мы бачим, 10 метрах у 300 от нас паркуется автозак. И за ним, по-моему, еще один, да. Там два уже, вон синенький бусик со шторками. А он и серенький. Нагадаю, гэта прамое ўключэнне з вуліцы Камайскай у Менску, дзе на выбарчы участак, які размешчаны ў мясцовай школе, сабралася вельмі вялікая колькасць людзей, і не шмат хто турбуецца, што не зможа трапіць і сёння прагаласаваць. А скажите, а что вы пишете? Это коллективное обращение. Вот мы подписываем, ребята написали, мы собираем подписи со всех, кто хотят поддержать наше обращение, принять участие в выборах, чтобы мы успели это сделать до закрытия участка. А заворот до кого? До старшины комиссии? В Мингорисполком, да, по-моему, писали обращение. Ну, там сейчас мы найдем оригиналы, зачитаем вам. А законодательством такое предугледжено? Да, да. Надеемся, ну как-то же мы должны реагировать на это. А як давно вы пришли сюда? Мы уже 4-й час стоим. Что вы на этот конт сами думаете? Ну, будем стоять в надежде, что мы успеем. Хотя говорят, что уже шансов немного. Ну, еще 4 годины засталось. Ну, там очень медленно все, и там в школе очень много внутри людей, поэтому как бы... Хорошо, так ручка это моя. И вы сам просто вырашили написать эту заяву и... Ну, написали коллективно, мы уже просто подписываем ее. Мы как желающие подписать это обращение. Як шмат человек уже? Ну, это уже, наверное, 4-й лист. Там есть заявление, а это приложение дальше. Это приложение к заявлению, просто это уже, наверное, 4-й или 5-й лист. А нехто цікавився, ці магчыма павялічыць колькасць вас людзей, якія працоўваюць? Ребята подходили, ну, как бы, я не знаю, вроде как чуть-чуть ускоряется, и тут же... Ну, очередь идет равномерно. Мы не заметили какого-то ускорения в процессе. А ўвогуле, ну, падобная масавасць на гэтым раёне калі-небудзь бачылі так шмат людзей? Гэта мікрараён, ну, такі фактычна спальны раён. Нет, мы... Никогда раньше мы такого не видели. Дякую. Ребята сдают воду, если вы обратите внимание, то есть на протяжении всего времени ходят просто неравнодушные граждане, предлагают всем питьевую воду. Да, это председателю. Ну, председателю горосполкома, да? Или нашего участковой района? Комиссии. А, председателю участковой комиссии обращения. Ну, вы чули, так, что тут пишуць заяву старшыні выбарчай камісіі, каб працягнулі час і каб усе выбарцы гэтага раёна, якія прыйшлі сюды і якіх тут просто прынамсі некалькі соцень, калі не тысяча, яны турбуюцца, што могуць не паспець прагаласаваць, таму што вельмі марудна прасоўваецца чарга на гэты выбарчы участак. Если кому-то нужен текст обращения, мы прочитаем. Акрамя таго, што тут кіраўнік менскага МАПу, тут таксама прысутнічае кіраўнік менскай міліцыі і
некалькі аўтазакаў вы бачылі ўжо і ў нашых кадрах, і людзі распавядалі, як яны былі сведкамі таго, як сюды прыязджаюць аўтазакі. Добрый день. Это живая трансляция «Радио Свобода». Скажите, вы так само пришли сюда голосовать? Конечно. Как давно вы тут находитесь? Ой, уже больше 2 часов. Ни одни выборы так не проходили, как в этот раз. Я 60 лет прожила, но таких выборов я не видела. Это специально, наверное, они делают. Я так думаю. Чтобы идти... Вот на одном месте стоим и все. Я в Сухарово ходила с сыном. Как-то там очередь, но как-то быстрее проходила. А здесь вообще. И еще, наверное, за 2 часа я не пройду. Понимаете, как? Это тут вот сколько людей, они до 8 часов ни один не пройдет в этой очереди. Хвостовые те. Они закроют, поэтому так делается. Каждый должен проголосовать. Я так понимаю. Выбирать президента нам надо всем. И молодежи нашей, для будущего наших детей и внуков. Вы кажете, что ни на водных выборах такого не было. А какие Не было ни на... Даже первые выборы, когда выбирали Лукашенко, таких выборов не было. Приходили, все проголосовали и все. Музыка играет на выборах, весело, что-то продают. А тут я не знаю. Это первые такие выборы, наверное. За столько лет. Як ви думаєте, чому сьогодні така ситуація тут? Каждый надеется на лучшее будущее. Много молодежи, вся молодежь, смотрите. А старикам, если старик придет в возрасте, то он ни один не выстоит в этой очереди, ни один. А почему так делается? Пусть бы там как-то распределяли, чтобы быстрее очередь отошла. А я думаю, это специально сделано. Специально для чего? Чтобы не прошли все. Не была явка 100%. А так, считай, явка 100% будет. Я же говорю, я в Сухарово ходила, очередь, как-то больше, быстрее двигалась она. Она не стояла. Там приходили, если стало свободно, звали к таким по улицам, все. И выборы, долго не стоит народ. А тут я уже приехала, 2 часа не было, с 2 часов 2 не было. И я столько времени, что стою. Чому ви для себе вирішили так само до кінця бути? Буду до конца, я уже простояла сколько. Значит, надо до конца быть. А что делать? Надо ж свой голос дать, чтобы было будущее хорошее наше. Дякую вам велике. И вам. Иногда это все еще включение с улицы Камайской. Добрый, что кажется? Чтобы за вас не взялись. Заехали, говорю, 2 автозака только что во двор школы. Чтобы за вас не взялись, говорю. И еще вы только зараз, да, и снова? Только вот сюда, во двор заехали, прячутся там. Так что... Как вы думаете? Для того, чтобы эти люди не проголосовали, понимаете, и все. Да, жалко, что сказали, что вечером приходите во второй половине дня. Неправильно, надо было с утра, наверное. Мы же пришли, считай, до обеда пришли. Уже столько народа было. Мы же не к вечеру самому пришли. Ярмошина сказала, что 47% на... Вы тут с 12 годинов? Да. С 12 часов, да, вот папа пришел с 12 часов. А где... А де тоді починалося? Черга у 12? Там за углом. За углом. Там же, де і зараз, да? Де і зараз. Тобто люди были тут от самой раницы уже, и уже так... С 12 часов. Со вчерашнего не спят. Если бы с раницы, так уже проголосовали бы, наверное, с 8 часов. Очень долго, очень долго. Такое чувство, как будто это все специально так создается. Может быть, действительно так, помалу людей пропускать. Больше ничего не скажем, боимся. Да не, мы не боимся, мы просто не знаем, какая там обстановка, мы там же еще не были. Мы ожидаем, как бы только попасть туда. Были выборы... Мы были, хотели спросить, а если на бюллетене с обратной стороны 2 росписи какие-то, да, стоят, и не расшифрованы,
то можно ли считать этот бюллетень, скажем, недействительным? Они могут это посчитать? Ну, мы ж не юристы, мы не скажем, да. Ну, в том-то и дело. Плюс еще, когда получаешь бюллетень, там какие-то пустые графы, в которых ничего не записано. Понимаете? То есть они могут заполнить это после того, как проголосовали. Я просто уже проголосовал, поэтому... А коли, вы сегодня проголосовали? Так, да. Сколько вы отстояли? Я с самого утра просто. Здесь живу, в этом доме рядом, так поэтому. Ці от самої рані тут уже так само було шмат людей. Да, уже собиралось, уже шли. На второй участок большая была, на третий чуть поменьше, как бы, ну, это видно, неправильно распределили по участкам, и все. А тут несколько участков в одной школе? Да, второй и третий, 2 участка. Поэтому приезжают люди из других, я смотрю, и на автобусе сюда ехали уже люди где-то, которые приписаны к этому участку. Хотя в избирательном кодексе написано, что человек имеет право проголосовать по месту проживания, независимо от того, к какому участку там относят или что. Ну, я не знаю. То ли это делается так, чтобы они не смогли, не имели возможности, А вот написано, только что вот жена смотрела выдержку из избирательного кодекса. Там черным по белому написано, вы имеете право полное. А ви у гэтым доме живете, ці ви бачили на датэрміновае галасаванне, ці шмат людей приходило? Вообще никого не было. Вообще я подходил к наблюдателям, спрашивал. Мне ребята сказали, зашло, значит, 13 человек. На следующий день я подошел, выгуливал собачку здесь. Подхожу к ним, спрашиваю, что там с протоколом. У нас на свободу, и мы писали, так само по словах незалежных назиральников, что великая неадпаведность того, колькі налічылі самі назіральнікі, і колькі потым, якая лічба потым з'явілася у выніковым протоколе. Добрый день. Вы можете? Да, Радио Свобода, у нас живая трансляция. Як давно вы стоите, как проголосовать? Часа уже стоим. Люди говорят, тут занимали 4 часа еще заняло, чтобы проголосовать вот от этого места. Что такое отбывается? Чему так? Ну, вот запускают очень мало людей. Понятно, что отбывается. Хотят не пустить. Вот тут хвост точно не попадет, чтобы ту явку досрочную, которая была, ну, чтобы не получилось у нас 130% в итоге. Поэтому сказали, 8 часов закроют двери, люди просто не попадут. Что в уголе внулось про сёлетние выборы, думаете? Ну, беспредел, ну. Вся страна в шоке от этого. Хотя уже удивляться нечему. Все дно пробито и, по-моему, не существует. А ну, наколькі вось сярод ваших знайомых, сяброў, ці шмат людей в уголе ідуць голосовать сёння? Почти все, кого я знаю, идут. Все, кто никогда не ходил, идут. С чем вы это связываете? Все хотят смены власти. Верят в то, что можно хоть как-то решить этот вопрос, придя проголосовав. А як же стабільність заховання того, что маем? Ну, какая стабильность, вы что? Не, ну, никому стабильность вот та, которая была, больше не нужна. Мы хотим развиваться, мы достойны этого, мы нормальная страна. Спасибо штабу Бабарика, на самом деле, за то, что они в людях вот эту самооценку повышают. Я очень бы хотел, чтобы это продолжилось и после 10 августа, даже если военные эти вот удержат 3% за собой. Ну, посмотрим. Что вы думаете наконт, ну, з того, що військовці, про яких ви кажете, ось у городі зараз вельми зауважена і військова техніка, і шмат автозаків їздить. Да, ну 3% надо как-то защитить будет, конечно. Для этого нужны военные. Тих это вас не застрашивает? Застрашивает, конечно, всех застрашивает. Но мы понимаем все равно, что ну, так бесконечно продолжаться это все равно не будет. Поэтому верим, надеемся на то, что просто большинство не захочет жить в такой стране и просто не выйдет на работу. Так или иначе.
Дякую вам велике. Спасибо вам тоже за вашу работу. А ось люди, напевно, йдуть з виборчих участків. Добрий день. А скажіть, ви, може, проголосували зараз? О, розкажіть, ми вас ще не зустріли людей. Скільки ви відстояли і як це виглядає знутрі? Мы стояли в третий участок, то мы подстояли, наверное, часа полтора. То есть мы начинали где-то около этого забора. А как вот этот вот второй участок проголосует, я не знаю. Он себя... Знакомая 4 часа стоит, она еще... И двигается очень медленно второй участок. Третий гораздо активнее, хотя только 2 кабинки. Жалобы подписывали, потому что 2 кабины и 1 для инвалидов еще. Ну, а какая здесь численность на участке? Смотрите, всього 2 кабінки для голосування внутрі? 3, 1 для инвалидов. Ну, 2 кабинки и рядом столики, все. Но никто не сопротивляется, фотографировать можно. Говорят, есть испорченные бюллетени, мы не видели. У меня был нормальный целый. Поэтому не знаю. Про фотографування. Фотографировали, вопросов никаких. Но шторок нету, ничего нету. Но никто не противодействует этому, по крайней мере. То есть... Внутри вполне так, доброжелательно. Ну, люди возмущаются, особенно второй участок, потому что, очень, это непонятно что. Столько Некоторые людей, 5 часов уже простояли. а результата никакого. И вот эти люди, они не успеют до 8 просто-напросто. Они сказали, 8 закроют и все. Гэта сказали вам? Вы внутри чули гэта? Ну, в очереди говорят, что предупредили, что не будут никого ждать. Ну, ось там мы бачили, подписывали коллективный зворот, каб протягнули час працы гэтага участку. Я не видел, не слышал. Я только подписала за то, что 2 кабины, что они препятствуют голосованию. Вы лічыце, што гэта перашкода, то, что мало кабинок там? Ну да. Способность падает. Уже же, ну ладно, это молодежь, они первый раз голосуют. Я уже который раз голосую, да никогда такого не было. А процент явки будет точно такой же, скорее всего, как и раньше был. Не менее 80. Но сюда приходили свободно пару человек в самом зале. А сейчас очередь здесь, там же еще в вестибюле какая очередь. Из третьего участка, причем очередь короткая. А на второй участок там еще человек 100 стоит только в вестибюле. Внутри аж только 100? Вот здесь вот, Там очень далеко, там в самых дальних кабинетах отсюда школьных. до сюда это стоят еще люди на второй участок. Да. Третий участок идет быстро. И он просто меньше по колькости? Скорее всего, да. Скорее всего, да. А вы на парламентских выборах летось тут были? Нет. Да, была, да. Были закрытые кабинки, тот же кабинет был. Но было, по-моему, больше кабинок. Точно не могу сказать, но людей вообще было минимально. А ви со свого досвіду ці пам'ятаєте вибори, як гэта? Памятаю, нет, таких не помню точно. Я с 96-го года голосую, но такого никогда не было, чтобы столько людей столпилось на участках. Причем я на разных участках был, в разных местах жил. Папа спрашивал, я говорю, ты когда-нибудь такое видел? Он говорит, нет. Мы сюда приходили свободно в любое время, все. Самая скучкованность была это около буфетов. А так, чтобы стояли люди часа... Так мало того, никто раньше, наверное, никто часами не стоял бы стоять. Они просто, сдались бы и ушли бы. А сейчас стоят до последнего. Чому раніше здавалися, якщо ходили, а зараз будуть до опошника стоять? Я так думаю, люди хотят просто перемен. Уже всем надоело всем. Очень много, по крайней мере, очень многим. И сколько людей стоит, и, в очереди очень доброжелательно, у всех отношений, никто никого не ругает, ничего против них не говорит. То есть, все на что-то надеются. И мы надеемся. И молодежь наша надеется. Вы, кажется, надокучило. Для вас это первые выборы. Что надокучило вам? Да элементарно, когда там сидишь, ешь, играет телевизор сзади, и когда вы слышишь какие-то выступления, это просто, или листаешь ленту Инстаграма, там Минск Ньюс, смотришь, что он говорит, хочется переключить, и, просто абсурд, реально. Всегда... Государственный народ просто. Всегда же игра в одни ворота идет. Ничего другого просто, нельзя и все. Поэтому, такого быть не должно, нельзя так. И все хотят уже изменения. И хотя в прошлых выборах... в прошлых выборах тоже вроде как хотели, но такого не было. Сейчас люди намного стали активнее, просто активнее. Поэтому надеемся на изменения. Дякую вам. Всего найлепшего. Ось зараз з більш високої кропки паспробуємо показати, як виглядає чарга. Тут 2 чарги насамрэч. Ось адсюль гэта бачна. Тут 2 участкі размешчаны, другі і трэці цэнтральнага раёну. І участак нумар 2 гэта менавіта туды найбольшая чарга. Вось яна тут за домам хаваецца і далей уздоўж усяго гэтага дому
яны цягнецца. Коллеги. Добрый день. Олег Мусловец, редактор ФНБайк, тот сайт, который вчера забанил Мининформ. Вы пройдите, посмотрите, очередь идет вот туда, за дом, заворачивает там и там еще зигзагом. Нас предупреждали уже 2-3 раза, что все не успеют проголосовать. А кто попередживал? Выходила, я так понимаю, глава избирательной комиссии. Но поскольку я стою в очереди, я не могу точно сказать там фамилию, имя. Я знаю, что на участке школы находится ОМОН, глава ОМОНа Балаба. За школой стоят 2 автозака. И они периодически проходят и проверяют очередь, как бы, я не знаю на что. Пытаются понять, кого будут как прореживать. Ну, просто это кошмар, который творится. С той информацией, которую получили, вот народ входит в школу, в холл, да, в школе еще идет дикая змейка по самому холлу, да, и именно вот второй участок, куда, в принципе, основная очередь стоит, вот мелкая очередь это 3-й участок, а основная очередь это 2-й участок. Там есть в классе всего стоят 3 человека, которые обслуживают весь этот поток. Есть информация о том, что вроде бы в последний момент 2 участка объединили в один, и здесь получается 6 тысяч человек. То есть как они готовы, к чему они, как они собирались провернуть все это количество, я не понимаю. Но факт остается фактом. А вы тут так само живете и тут стоите как выборщик зараз, так? Голосую. Мы начали, вот пришли 3 часа назад, мы стояли в районе белого автобуса. Сейчас мы стоим перед входом на территорию школы. Это 3 часа. То есть стандартно вот человек вышел, проголосовал, он сказал 4,5 часа. Это право голоса в стране. Як вы это патлумачыце, то, что отбывается тут? Ну, я считаю, что это в первую очередь отголоски того, что вначале устроила глава ЦИК Лидия Ермошина, в том плане, когда количество людей, которые подавали заявки на вхождение в избиркомы, да, по законодательству, там, по-моему, я не помню, 19 человек положено максимально. Могли набрать больше 100 тысяч. Заявок было подано, если мне не изменяет память, 70 с чем-то тысяч. А зарегистрировали, включили гораздо меньше. То есть все, кто люди были левые, всех исключили. И из-за этого, как бы, теперь я понимаю, что на участках просто некому обслуживать людей. Я еще, я так понимаю, расчет был на то, что, может быть, будет массовое голосование, или люди потом не выйдут на участки. Но мы имеем то, что мы имеем. То есть вы видите сами, да? То есть понятно, что это никто денег за это не платит, никакие карусели не устраивают. Ну. Тут есть еще очередь специально для родителей с детьми. И она насчитывает больше 100 человек. Ну, по крайней мере, об этом было. Зараз пойдем пошукаем її. Дякую за... Спасибо, да. Дякую вам. Сходите, посмотрите, интересно. На гэтым моманце мы будем завершаць наше ўключэнне, але мы застанемся і паглядзім, як тут будуць працягвацца падзеі. І цяпер я перадаю слова сваім калегам у студыі. Антон Трофимович вёў жывы рэпартаж з участкаў у Менску, у мікрараёне Лябяжы, дзе стварыліся сапраўды кіламетровыя чэргі для того, каб прагаласаваць, і многія пабойваюцца, што ім не ўдасца гэта зрабіць да закрыцця участкаў да 20 гадзін. Яшчэ адна навіна сёння, апрача вось гэтых вялікіх чэргаў, асабліва ў Менску і буйных гарадах. Яшчэ адна важная навіна сённяшняга выбарчага дня – это эміграцыя, гэта ад'езд, скажем так, можа, пакуль не эміграцыя, ад'езд з Менску, з Беларусі Веранікі Цапкалы. Яе муж раней з'ехаў у Маскву, потым у Кіев і цяпер знаходзіцца ў Варшаве і будзе гэты вечар сустракаць у Варшаве. А яна з'ехала ў Маскву, дзе заставаліся яе 2 дзяцей, і сёння з сваімі дзецьмі яна прыйшла на выбарчы ўчастак у Маскве, у будынак беларускай амбасады, прагаласавала і о 3 гадзіне правяла прэсавую канферэнцыю, і ў нас ёсць відэа яе заявы, якую зрабіла Вераніка ў Маскве. Калі ласка. Почему вы сегодня в Москве, почему вы уехали из Минска? Когда вы поняли, что вам нужно уехать? Я здесь, потому что я решила провести этот важный день для меня, для Беларуси, вместе со своими детьми, которых я не видела несколько недель, так как у нас не осталось уже никаких митингов, никаких совместных мероприятий с объединенным штабом, поэтому я решила провести этот важный день среди белорусов, которые находятся, во-первых, за рубежом, в том числе и в России, и прежде всего рядом с моими детьми, которых я уже, как я сказала, не видела несколько недель. Я считаю, что это исторический момент для Беларуси. Я именно хочу, чтобы мои дети запомнили этот день навсегда. Я понимаю, что сейчас они очень маленькие, но сейчас, извините, я просто смотрю, а где второй мой ребенок?
понимаю, что сейчас они маленькие, но пройдет время. Я возьму его. Нет, хорошо. Но пройдет время, я думаю, я им объясню, что для Беларуси это был исторический момент. Вы планируете возвращаться в Беларусь? Там находиться в Беларуси для тех, кто является кандидатом. Что? Есть ли риск для кандидатов сейчас, как конкретно в Беларуси? Ну, вы знаете, в нашей стране, вы же знаете, как показывает практика, никто ничего предугадать не может. Мы видим, что за последние несколько дней было задержано огромное количество людей, которые работают непосредственно в наших штабах. Вчера, например, у Светланы Тихановской у нее была задержана ее помощник, начальник ее штаба, было задержано ее доверенное лицо. В нашем штабе, в штабе Валерия Цапкала, тоже задержаны люди. Поэтому мы видим, что у действующей власти, у Лукашенко, в принципе, у него никаких принципов нету, они напрочь отсутствуют, поэтому что будет дальше, никто не знает. Вы планируете возвращаться в Беларусь? Да, я планирую возвращаться в Беларусь. Можно попросить пройти ваш независимый экзит-пол? Да, конечно. Я поддержу. Возраст я поддержу. Я за перемены. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, ну понятно, что можно ожидать завтра, какие прогнозы? Мы очень надеемся, что победит, скажем так, разум. Мы очень надеемся, что наши граждане Беларуси готовы для перемен. Мы очень надеемся, что эти перемены скоро наступят, потому что мы хотим проснуться в свободной, демократической, а самое главное, безопасной Беларуси. Потому что и я, и многие те белорусы, которые покинули нашу страну, к сожалению, имеется в виду не я, а моя семья, к сожалению, покинули нашу страну в целях безопасности. Мы хотим, чтобы наша страна была безопасна. Мы хотим растить наших детей, мы хотим жить в Республике Беларусь. Мы не хотим уезжать, потому что, как видите, что происходит? Нас просто выдавливают, нас просто выгоняют из нашей страны, оказывают давление на наших детей, оказывают давление на политических фигур, на кандидатов. Поэтому мы надеемся на перемены, что эти перемены случатся как раз-таки завтра. Насколько вероятны фальсификации? Трудно сказать. Мы со своей стороны, Объединенного штаба, мы создали очень много ресурсов, очень много разных платформ и инициатив для того, чтобы минимизировать процент фальсификации выборов. У нас была создана инициатива «Честные люди», была создана Виктором Бабарыко штабом и платформа «Голос», которая помогает как раз-таки подсчитать реальное количество проголосовавших и также посмотреть, за кого голосовали люди. Поэтому мы посмотрим, у нас свои методы подсчета, мы используем современные технологии и посмотрим с теми цифрами, с теми результатами, которые озвучит завтра ЦИК. Здесь наблюдатели есть в Москве на участке? Вы обратили внимание? И вообще, как они могут повлиять на то, чтобы не было фальсификации? Вы знаете, я, честно говоря, не очень увидела, есть ли там наблюдатели, потому что там есть пресса, там внутри есть пресса. Я увидела, что там сидят члены избирательной комиссии. Насчет наблюдателей я не уверена, потому что я их не видела. Может быть, они как-то сбоку там были, но я, честно говоря, не увидела наблюдателей. Гэта была заява Веранікі Цапкала пасля таго, як яна прагаласавала на выбарчым участку будынку беларускай амбасады ў Маскве. Яна гэтай ноччу з'ехала ў Маскву, дзе знаходзяцца яе дзеці, а яе муж Валер Цапкала зараз у Варшаве. Валер Цапкала раней заявіў, што сям'я ягоная не вернецца ў Беларусь, калі Александр Лукашенко застаецца ва ўладзе. Вераніка Цапкала не выключае свайго вяртання ў Рэспубліку Беларусь. Паважаныя гледачы, вы працягваеце глядзець відэострым Радыё Свабода. Спадзяюся, што ў вас ёсць магчымасць гэта рабіць, але ў сувязі з тым, што ўзніклі розныя праблемы і з сацыяльнымі сеткамі, у тым ліку Ютубам, Фейсбукам, з наведваннем сайтаў Белапан, Еврорадыё, Куку.орг, Навіны Бай і таксама сайта Радыё Свабода. Вось мы падрыхтавалі вам інструкцыю, якім чынам можна абысці гэтыя праблемы, каб усё-такі мець магчымасць атрымліваць свабодную інфармацыю. Вітаю. Так, сапраўды нам паступаюць ад самай раніцы паведамленні пра блакаванне інтэрнэту. Усё пачалося прыкладна о 8:00, калі Telegram і YouTube стаў недаступны. Людзям было складана з мабільнага тэлефона зайсці на сайты «Голас» і «Зубра», каб адправіць свае бюлетэні. Інтэрнэт спачатку прапаў у цэнтры Менску, потым па менскіх раёнах, а потым пачаў прападаць у Рагачове, Браславе, іншых рэгіянальных цэнтрах. Першымі знік доступ да сайтаў незалежнага назірання.
Платформа «Голас», якая мелась на мэце збіраць галасы і правяраць, наколькі яны супадаюць з афіцыйнымі пратаколамі, яна, ў прынцыпе, была недаступная ўжо ад самай раніцы. У 13-15 гадзінаў інтэрнэт пачаў прападаць не толькі на тэлефонах, але нават на кампутарах, у тых, у каго стабільны інтэрнэт праз кабель. І зараз многія беларусы, нават тыя, якія глядзелі жывую трансляцыю «Радыё Свабода» ў Беларусі, зараз яе не могуць бачыць. Доступ да Ютуба заблокаваны, як і да ўсіх інструментаў Google. Ёсць некалькі інструментаў, каб абыходзіць гэтае блокаванне. Вы можете спампаваць праграмку Psi-Phone, Psi-Phone пішацца, і паспрабаваць яе паставіць альбо зайсці на сам сайт, і яна дае доступ да заблокаваных ресурсаў. Таксама можна набраць адрас svoboda2.net, выбраць сайт, які вас цікавіць, і ён таксама вас правядзе на тую старонку, якая недаступная ці заблокаваная. Таксама, калі раптам у вас адкрыецца Google нейкім чынам ці іншыя пошукавыя сістэмы, спампуйце максімальную колькасць VPN, служб, ананімайзераў, усё тое, што дазваляе абысці блокаванне. Калі не працуе адно, гэта не значыць, што не працуе другое, таму трэба спрабаваць усе магчымыя інструменты, усе магчымыя ресурсы. Таксама працуюць месенджеры. Telegram так, ён трошки барахліць, але ён працуе лепш за іншыя. Facebook месенджер можа прабіць. Зноў жа, трэба спрабаваць розныя інструменты, каб заставацца на сувязі. Калі у вас пастаўлены сігнал, паспрабуйце ім пакарыстацца. Кажуць, што у Менску і ў рэгіёнах сігнал не заблокаваны, і нармальна можна перасылаць і паведамленні, і фота, і відэа праз сігнал. У любым разе, так ці інакш, заставайцеся на сувязі, і калі нешта не працуе, не трэба адчайвацца, трэба спрабаваць іншыя інструменты. Франак Вячорка, медыаэксперт, падрыхтаваў такую кароткую інструкцыю, што рабіць, калі няма інтэрнэту, няма сувязі з сацыяльнымі сеткамі. Ад цябе дадам, што недаўна з'явілася паведамленне ад Тэлеграма, што яны ў 15 разоў узмацнілі магутнасці, свае магутнасці для Беларусі, для карыстальнікаў Беларусі з павагай да іх патрэбаў у гэты дзень. І свой допіс адміністрацыя Тэлеграма завяршыла 2 словамі: «Жыве Беларусь». А мы працягваем наш эфір. Неўзабаве чакаецца чарговая брыфінг Цэнтральнай выбарчай камісіі, дзе будуць абвешчаныя вынікі па стане на 16 гадзін, вынікі ўдзелу ў галасаванні. І як мы раней бачылі з нашых эфіраў, баюся, што не ўсе, хто прыйшоў, зараз стаіць у вялізных, нават кіламетровых чэргах у Менску, змогуць патрапіць на участкі да 12 гадзін. Тым часам яшчэ адна аператыўная навіна з'явілася. Павел Белавус, уладальнік крамы «Сымбаль-Бай», якая цярпела ад рэпрэсіяў з уладаў і нават была на мяжы закрыцця, паведаміў, што яго затрымалі супрацоўнікі ДАІ Валожынскага раёна. Каля той вёскі, дзе ён ехаў, хацеў прагаласаваць у вёсцы. Суднікі едуць у участак правяраць. Зараз на сувязі з нас зноў цэнтр выбаркам, намеснік старшыні Іпатьеў. Голосовало 75,11% избирателей. Витебская область 75,5%. Гомельская область 81,87%. Гродненская область 76%. Минская область 72,30%. Могилевская область 80,29%. И город Минск 58,79%. Таким образом, по Республике Беларусь общая цифра составила 73,40%. Кроме того, нужно отметить, как уже представлялась информация, на часть участков, избирательных участков, которые находятся в санаториях, профилакториях, лечебных учреждениях, воинских частях, уже закончилось голосование, и на этих участках приступили к подсчету голосов. Есть особенность подсчета голосов и на тех избирательных участках, и в том числе и голосования, которые находятся за пределами Республики Беларусь. Мы с вами знаем о том, что они находятся в различных странах, и голосование может осуществляться и в Соединенных Штатах Америки, где разница часовых поясов порядка 12
15 часов. В этой связи данные по голосованию на избирательных участках, которые находятся за рубежом, Центральная избирательная комиссия получит завтра к 15 часам, и они будут включены в общий итоговый отчет, который будет утверждаться Центральной избирательной комиссией. На этот момент это все данные, обработанные Центральной избирательной комиссией. Я благодарю вас всех за внимание, следите за нашей информацией и следите за нашими выходами. Спасибо большое, до новых встреч. Гэта быў прадстаўнік цэнтра выбаркаму Вадзім Іпатаў. Ён распавёў апошнія лічбы. Ну, выбары ўжо адбыліся паводле цэнтра выбаркаму, а на шматлікія скаргі, якія зараз паступаюць у участковыя камісіі, у цэнтры выбаркам, адказаў няма пакуль што. Будзем спадзявацца. Ён не звярнуў увагі, гаспадар Іпатаў, на шматлікія рэпрэсіі, якія адбываюцца, на затрыманне прадстаўнікоў выбарчых камісій, у тым ліку кіраўнікоў двух выбарчых штабоў кандыдатаў Чэрачня і Ціханаўскай, на затрыманне 8 давераных асобаў Ціханаўскай, больш за 20 назіральнікаў, якіх выгналі і затрымалі з выбарчых участкаў, таму што яны недаступныя і не могуць. Гэтая выбарчая кампанія ад самага пачатку была адметная такімі рэпрэсіўным сваім ухілам і спробамі уціску, ну, скажем, міліцэйскімі сіламі ўтрымання сітуацыі, каб людзі не выходзілі на вуліцы, не пратэставалі, калі ім штосьці не падабаецца ў дзеяннях уладаў. У нас ёсць невялікі агляд, як адбываліся рэпрэсіі падчас гэтай выбарчай кампаніі. Прашу відэа. Уся выбарчая кампанія праходзіць на фоне бесперапынных рэпрэсій, у атмасферы нагнятання страху і запалохвання грамадства. Выбарчая кампанія пачынаецца з затрымання апанентаў. На момант абвяшчэння выбараў адміністрацыйны арышт адбываў блогер Сергей Тихановский, які напярэдадні заявіў пра свае прэзідэнцкія амбіцыі. Заявляя о своем намерении участвовать в президентской кампании в качестве кандидата в президенты. Адпаведна, у яго не было магчымасці падпісаць і падаць сваю заяву. 29 траўня яго затрымліваюць у горадні у выніку інцыдэнту з міліцыянтам і жанчынай. Смотри, что творят. За 4 гадзіны да затрымання Александр Лукашенко згадвае свайго апанента. На него, на этого пацаненка, навалились милиционеры. Он, наверное, только в этом году пришел на работу. Чей-то же ребенок. Что ты на него накатываешь? И потом, рисковые люди. Разам з блогерам па справе Ціханаўскага затрымліваюць удзельнікаў ініцыятыўнай групы Святланы Ціханаўскай і мінакоў, якія апынуліся на Савецкай плошчы ў горадні. Яўгена Разнічэнку, Змітра Фурманова, Уладзіміра Навуміка, Вергілія Ушака, Александра Арановича, Васіля Баброўскага, Артёма Сакава, Уладзіміра Кнігу. У некаторых з іх праходзяць ператрусы, на іх заводзяць крымінальныя справы. Сергея Тихановскага і яго паплечнікаў прызнаюць палітвязнямі. На арышт Сергея Тихановскага ў горадні людзі рэагуюць доўгімі чэргамі па ўсёй краіне на пікетах, дзе збіраюць подпісы з альтэрнатыўных кандыдатаў. 31 траўня па дарозе на Камароўскі рынак у Менску затрымліваюць палітыка Міколу Статкевіча. Ён збіраўся наведаць выбарчы пікет Святланы Ціханаўскай. Пазней на яго заводзяць крымінальную справу за падрыхтоўку да масавых беспарадкаў. 7 чэрвеня Паўла Северынца затрымліваюць пасля выбарчага пікету каля Камароўкі. Дагэтуль ён адбывае пакаранне на Акрэсціна. 11 чэрвеня ў Белгаспрамбанку, якім 20 год кіраваў апанент Лукашэнкі Віктар Бабарыка, і ў шэрагу іншых кампаній праходзяць ператрусы. Арыштоўваюць карпаратыўную калекцыю твораў мастацтва Белгаспрамбанку. Самая дарагая карціна калекцыі Еўціна, набытая Белгаспрамбанкам за $1 800 000 і прывезеная ў Беларусь. Яна робіцца сімвалам пратэсту і салідарнасці. 18 чэрвеня па дарозе ў цэнтр выбаркам затрымліваюць самога Віктара Бабарыку і яго сына, кіраўніка ініцыятыўнай групы Эдуарда Бабарыку. Дзяржаўныя тэлеканалы пастаянна паказваюць свае расследаванні, якія грунтуюцца нібыта на матэрыялах следства. Віктар і Эдуард Бабарыкі дагэтуль знаходзяцца ў СІЗА КДБ. На рэпрэсіі супраць апанентаў Лукашэнкі ў Менску рэагуюць 7-гадзіннай акцыі салідарнасці. 19 чэрвеня апошні дзень збору подпісаў. Улады не даюць людзям зноў стаць у ланцуг, а МАП перагароджвае праспект. У Менску затрымліваюць больш за 300 чалавек. У жывым эфіры затрымліваюць і журналістаў свабоды. Затрыманні адбываюцца па ўсёй краіне. Міністр унутраных спраў Юрий Караев комментуя затрыманне на акциях у Менску. Уже доставляют в органы внутренних дел для разбирательства только тех, кто специально, преднамеренно
игнорируя многократные требования и даже намек с физическим выталкиванием, как говорится, ну ласковым таким, да, не силовым, все равно стараются продолжить эти мероприятия. Пасля слова у Лукашэнкі пра тэлеграм-каналы пачынаецца паляванне на блогераў. В так называемых фейковых этих каналах, телеграм-каналах и прочее, они цепляют в последнее время власть за что попало. 8 аўтараў YouTube і тэлеграм-каналаў арыштоўваюць. Іх падазраюць у арганізацыі масавых беспарадкаў. На іх заводзяць крымінальныя справы. Утрымліваюць іх у СІЗА нумар 1 у Менску. Пачынаецца пераслед тых, хто браў удзел у стрымах Ціханаўскага. Фельчара з Ліды Паўла Палеютак за 6-хвілінны каментар у жывым эфіры Сергея Ціханаўскага. На працы яму не працягваюць контракт. Я никакой не герой, я никакой не звезда, я просто обычный фельдшер с Лиды. Дальнабойніка змаладэчна штрафуюць за тое, што на стрыме Ціханаўскага ён паскардзіўся на адсутнасць беларускамоўнай адукацыі. Пачынаецца ціск на краму «Сімвал Бай». Пасля паведамлення пра закрыццё крамы 23 чэрвеня каля яе ўтвараецца чарга з 50 пакупнікоў. Каля крамы затрымліваюць 20 чалавек. За ўдзел у велапрабегах салідарнасці затрымліваюць раварыстаў. Сёлета гэты фармат пратэсту стаў надзвычай папулярны. За велапрабегі даюць суткі і штрафы. 14 ліпеня Цэнтр выбаркам рэгіструе кандыдатамі ў прэзідэнты Александра Лукашэнку, Святлану Ціханаўскую, Ганну Канапацкую, Андрэя Дзмітрыева і Сергея Чэрачня. Віктара Бабарыку і Валера Цапкалу не рэгіструюць. Абураныя людзі выходзяць на вуліцы, каб выказаць пратэст супраць нерэгістрацыі альтэрнатыўных кандыдатаў. Падчас гэтых пратэстаў затрымліваюць мінімум 314 чалавек, у тым ліку журналісты. 15 ліпеня людзі становяцца ў чэргі, каб асабіста падаць скаргі ў Цэнтр выбарні аб адмове зарэгістраваць Віктара Бабарыку і Валера Цапкалу кандыдатамі ў прэзідэнты. Пасля закрыцця Цэнтра выбаркаму АМАП затрымлівае 30 чалавек. Як гэта балюча ўжо глядзець, я прыйшла, стаяла в очередь, цяпер ідём і на людзей капай, просто ідуць людзі дамоў. Пасля жывога эфіру жорстка затрымліваюць і збіваюць журналіста «Свабоды» Антона Трафімовіча. Пасля гэтага 213 журналістаў падпісваюць рэзкі зварот да ўладаў супраць рэпрэсій. Да выбараў у Беларусі было 3 палітвязні, цяпер, паводле праваабаронцаў, вязні. Ад пачатку выбарчай кампаніі вядома пра 1362 затрыманні. Гэта ўдзельнікі ланцугоў салідарнасці, сябры ініцыятыўных груп, актывісты, палітыкі, блогеры, журналісты і проста мінакі на вуліцы. 223 чалавекі атрымалі агулам 3138 сутак арышту па адміністрацыйных артыкулах. 379 чалавек атрымалі штрафы агульным памерам амаль 270 000 рублёў. Гэта больш за 116 000 даляраў. На дапамогу рэпрэсаванаму Беларусі сабралі больш за 176 000 даляраў. Падчас гэтай выбарчай кампаніі праваабаронцы падкрэсліваюць, што мэты рэпрэсіяў – нагнятанне атмасферы страху і запалохвання грамадства. Вось гэта такая хроніка рэпрэсій, затрыманняў, а таксама і салідарнасці беларусаў. Я дадам да гэтага сюжэту, што ўжо больш за 200 000 даляраў сабралі ініцыятыва «Buy Help» для того, каб памагчы людзям, якія патрэбна плаціць штрафы, наймаць адвакатаў і іншыя магчымасці знайсці для сваёй абароны. А таксама недавно двум дыджэям, якія уключілі песню «Перамен» Віктара Цоя на мітынгу каля кинотеатра «Киев», перелічылі каля 30 000, а то болей 40 000 даляраў. Гэта унікальны выпадак такой грамадскай салідарнасці. А зараз са мной у студыі сядзіць сведка і пацярпелы адной з, скажем так, акцый каральных міліцый супраць дэманстрантаў, супраць людзей, якія выйшлі выказаць нешта сваё. Гэта Артём Хацкевіч, супрацоўнік адной з камерцыйных фірмаў у Менску. Артём, скажыце, калі вас затрымалі і як здарылася і чаму? Ну, гэта адбылося 20 чэрвеня, у гэтым годзе, вядома. Затрымалі, не ведаю за што, можа, за майку з нацыянальнай сімволікай. Мы прыйшлі папіць каву з сябром. У той дзень не было ніякіх акцыяў пратэста, яны былі за дзень-два да гэтага. Ну і так апынулася, што, стоячы ў чарзе за кавай, павярнуўшы голову, я апынуўся ў бусіку. Давайте глянем на экран. Это вы на экране, а? Так. Что у вас там, пагоня і все? Так, прытым гэта не герб, гэта пагоня БНР-100.
Ось, і, ну, так сталося. І скажіть, будь ласка, чим скончилася ваша поїздка у бусіку? Насамрэч, сотняў не далі. Ну, як, скончылася на, потым аўтазак быў, потым РАУС, потым ІЧУ. Вось, 2 дні на ІЧУ, чекалі суду, ну і потым штраф. І штраф. Ну не, але вже двойное пакаранне. І суткі, двое сутак, і штраф. Гэта не шмат. Вас ставілі на калені там у бусіку, калі ехалі? Не, нас кінулі на падлогу, то бок 1 на 1. Там не было месяца, там утрымоўваецца, што стаяць гэтыя сядзенні. І закінулі спярша майго сябра, а мяне на яго ў бусік кінулі. Ну і там уже мапаўцы нас крыху пакідалі назад. Як яны сябе паводзілі? Агрэсіўна? Не сказаў бы, насамрэч не. Хутчэй за ўсё яны былі напалоханы. Тым, што адбываецца не больш за нас. Вось. Майго калегу Антона Трофімовича падчас таго, як адбылося такое затрыманне, пабілі моцна і нават у нос ударылі, прыйшлося ім аперацыю рабіць. Вас не пабілі? Быў толькі такі адзін, насамрэч, мне падаецца, лёгкі даволі удар па твары, але, ну, ён хутчэй, каб прывесці, можа, ў чувствы быў, я не ведаю, для чаго. Але, ну, фізічнай моцы нейкай да нас не прымянялі. Як паводзілі сябе міліцыянты, якія у вас у РАУСе і ў цэнтры ізаляцыі парушальнікаў, ахоўвалі, аглядалі, дапісвалі, везлі потым у суд, як яны, як да вас ставіліся? Менавіта на РАУСе, калі браць, то гэта складана ацаніць, бо яны адмаўляліся ад якіх-небудзь каментароў, яны працавалі па сваёй фабуле нейкай, па чымсьці яшчэ. Мы там вельмі доўга чакалі, пакуль яны прыдумаюць, што нам напісаць. Напісалі непадпарадкаванне законнаму патрабаванню, ну, хаця калі чалавека выкрадаюць, якое там законнае патрабаванне. Вось, на ІЧУ, іншая гісторыя, там ставіліся наадварот неяк цёпла, я б нават сказаў, бо калі нас прывезлі, нас адводзілі ў душ, прапанавалі нават паесці, а прывезлі нас уже ўначы. То бок гэта пасля вячэры было. І нават сказалі, што на першым паверсе мы вас не пакінем. Ну, ведаем, за што затрыманы, і павялі ў нармальную пустую камеру на той момант яшчэ. Там потым нас перасялілі ў панядзелак у іншую камеру. Там хлопцы сядзелі з 19 чэрвеня, якія былі затрыманы падчас ланцугоў. Ось, у іх былі голыя нары. У нас, напрыклад, былі і матрацы, і падушкі, ўсё яны нам далі. А вада, харчаванне у вас было? Ну, калі так можна сказаць. Ось, было, але... Але якія ўмовы на гэтым крэсе? Некаторыя гавораць, што это сапраўды. У прыватнасці, вот, жонка Мікалы Статкевіча, Павла Северынца, якія адбывалі, адбываюць гэтае пакаранне. Вось, суткамі. Да вас больш паблажліва ставіліся? Безумоўна, ну, розны ўзровень, па-першае, хутчэй за ўсё. Нас затрымалі, так, да таго ж ніякіх, зноў жа, акцыяў, нічога не было. Вось, з Северынцам, Статкевічам нельга параўноўваць. Ну, вядома, што ў іх, хутчэй за ўсё, там даволі жорстка ўсё. У нас, нам нават калі-нікалі, але час нам казалі, які зараз, якое там надвор'е і ўсё астатняе. Ну, то бок яны ішлі на кантакт, нават ветліва, на вы, ставіліся на ІЧУ, звярталіся на вы выключна. Вы бачылі здымкі, можа, бачылі самі, вот, што адбываецца зараз на цэнтральных вуліцах і плошчах Менска, колькі там тэхнікі, спецыфічнай тэхнікі для разгону дэманстрантаў, розных там вадамётаў, так груба кажучы, так? І як вы на гэта рэагуеце? Это вам страшна, не страшна? Я думаю, што ўсім страшна, але, ну, нельга казаць, што нічога не зменіцца. Калі мы нічога не будзем рабіць, то дакладна нічога не зменіцца. Баяцца тэхніку, боятся тых же самых белорусов. Да, автозак это только машина. Кто так говорил? Мария Колесникова говорила, автозак это только машина. Я бы сказал, это не только машина. Ну... Я сам катался в таким автозаку, я скажу, это жесткая машина. Вытрымать это можно. Можно вытрымать. Ну, для свободы, для будущего. Вы впершыню вот зараз такой кампаніі актыўна як удзельнічаеце, прыйшлі, вы зацікавіліся этой кампаніі. Вы ж вам колькі гадоў? 23, не, ну не ўпершыню. Галасаваць вы збіраецеся ўпершыню, прынамсі? Прэзідэнцкія? Ага, прэзідэнцкія. Ну, прэзідэнцкія, так, вось менавіта, каб галасаваць за нейкага кандыдата пэўнага, так, гэта будзе ўпершыню, бо мінулыя разы кандыдатаў не было, можна сказаць, такіх, ну, пад мой час, калі я галасаваў, вось, але я хадзіў. Гэта сапсаванне бюлетэняў было, ўсё астатняе. Ну, зараз жа я так рабіць ужо не буду. Ці выбралі вы сёлета кандыдата? Якога? Якая ваша матывацыя? На КДБ СІЗА знаходзіцца, так. Это Віктор Дмитриевич. Можете агітаваць, ён не зарэгістраваны, за яго можна агітаваць, так. Паводле беларускае заканадаўства, той, хто не стаў кандыдатам, а за кандыдатаў мы не можам агітаваць у жывым эфіры да сканчэння галасавання, так? Чаму ваш кандыдат Бабарыка? Я вчора размаўляў у сваім раёне з людзьмі, распытваў, таксама вельмі многія гаварылі пра яго, што мой кандыдат у турме, менавіта пра Бабарыка. А ваш чаму? Патлумачце. Ну, напэўна, шэраг прычынаў можна прывесці сюды. Асноўнае, што гэта ўсё ж такі менеджер, даволі кваліфікаваны, які шмат гадоў працаваў у сферы банкаўскай, ён добра ведае эканоміку. Вось гэта зараз галоўнае пытанне. У нас няма ў гэтым годзе, як раней, прэзідэнцкія кампаніі пытанняў там нацыянальнай сімволікі, чаго-небудзь іншага. Яна унікальная кампанія.
Вось, і таму першае пытанне, якое зараз у людзей, гэта эканоміка. Менавіта таму, напэўна, і ў мяне Бабарыка гэта кандыдат нумар 1 быў. Ну і калі, можа быць, чыталі вы такога Івана Віктаровіча, а гэта Зенон Пазняк у Фейсбуку, ён вельмі праектам Газпрома называў і, так сказаць, газпромаўскай там рознымі справамі, гаварыў, што тут Бабарыка небяспечны як прарасійскі кандыдат. Вы як ставіцеся? Ну, у якіх умовах мы зараз знаходзімся? Бяспечных ці небяспечных? Ну, калі гэта будзе наш выбар, я думаю, што мы гэтую памылку зможам выправіць. Гэта памылка, якая была зроблена 6 гадоў таму. Яна пакуль не выправілася, але спадзяюся, што калі гэтую памылку выправім, то любую іншую беларусы здолеюць выправіць. Вы маеце на ўвазу, якую памылку абрання новага прэзідэнта, так. Калі ён будзе таксама не падыходзіць нам. А як вы ставіцеся да тых магчымасцяў, якія прапанавала Ціхановская, як аб'яднаны штаб, аб'яднаная праграма, адна кааліцыя? Вот вы як малады чалавек верыце ёй, ёсць нейкую магчымасць? Ну, трэба камусьці верыць. Больш няма каму насамрэч. Я асабіста да Святланы Ціхановскай стаўлюся, ну, адэкватна, цалкам нармальна, у нас няма зараз іншых кандыдатаў, на жаль. Вось, і таму гэта адзіны магчымы выбар, на мой погляд. Яна абяцае новыя празрыстыя выбары праз паўгады. Ну, будзем спадзявацца, што ўсё ў нас трымаецца і будуць сапраўды крутыя кандыдаты, за якіх можна будзе аддаць свой голас. Ось, і Беларусь зменіцца. Ну, вы малады такі прасунуты чалавек, вы валодаеце там сучаснымі камп'ютарнымі, іншымі праграмамі. Як вы лічыце, вот гэтыя сродкі і сувязі, і вот голас, так, вот, дзе людзі будуць збірацца, там, 1 мільён чалавек зарэгістравалася, каб паказаць свой выбар. Яны могуць спрацаваць? Можна спадзявацца на іх плёны? Дзяржава мы бачым зараз, што ўжо якія захады робіць, якія крокі. Пакуль, можна сказаць, чакаў размовы з вамі. Я прачытаў, што голас ужо не працуе, сайт заблакавалі, іншы сайт зрабілі. Вядома, што штосьці можа гэта і дасць, але наўрад ці будзе нейкі вынік менавіта зараз, менавіта ў гэтым, можа, месяцы, можа, ў гэтым годзе нават. Наўрад ці. Ну, я не ўпэўнены ў гэтым. Ну, Вероніка Цапкала з'ехала ў Маскву, Валер Цапкала зараз у Варшаве. Яны заявілі, што калі будзе Лукашенка, прынамсі Валер не збіраецца вяртацца ў краіну. А вы, як малады чалавек, 23 гады, так? Што вы думаеце рабіць, калі захаваецца рэжым, захаваецца існуючая сітуацыя, заставацца, ехаць, ваш выбар, які будзе в горшым сітуацыі, скажем, для вас? Ну, паглядзім. Не хацеў бы з'язджаць. Ну, безумоўна, гэта моя радзіма, гэта моя краіна, у якой я хацеў бы жыць. Вось, якая б яна не была зараз. Мы бачым, што, ў прынцыпе, і пры такой уладзе можна неяк змагацца, неяк прасоўваць свае ідэі. Ну, але пажадана, канешне, каб усё было добра і застацца здесь, менавіта ў Беларусі. Дзякуй вам вялікі. Артём Хацкевіч, адзін з тых, хто пацярпеў ад рэпрэсій, быў аштрафаваны і прабыў некалькі дзён у пастарунку міліцэйскім фактычна за тое, што насіў нацыянальную сімволіку. Артём яшчэ збіраецца прайсці пагаласаваць, правильно? Безумоўна. Да 8 гадзін. Але зараз вялікія чэргі каля участкаў, прыватнасці ў Менску. Нашыя калегі вялі рэпартажы ад 2 такіх участкаў, дзе проста кіламетровыя чэргі, дзе людзі стаяць і прыходзіцца сядзець старым, ім воду туды прыносяць, нешта перакусіць, таму што прыходзіцца доўга чакаць магчымасці рэалізаваць сваё законнае права для прагаласаваць. У сувязі з каранавірусам абмежаваны доступ ва ўчасткі, затое вельмі вялікія лічбы датэрміновай яўкі. Мы тут гаварылі ў нашай студыі пра тое, як фармаваліся гэтыя лічбы аб датэрміновай яўцы. Разам з тым, хачу сказаць, што вялікія чэргі яшчэ адбываюцца і на іншых участках, на участках за мяжой, у беларускіх амбасадах і кансулятах, дзе таксама грамадзяне Беларусі могуць і мелі магчымасць прагаласаваць, але таксама ў абмежаваных умовах. Такія чэргі былі ў Варшаве, у Кіеве, у Гаазе, і ў Маскве была чарга. Гэтыя беларусы, якія правялі вельмі шмат акцыяў салідарнасці, пасля таго, як у Менску пачаліся падзеі ў Беларусі, у розных сталіцах іншых краін, яны зараз таксама выйшлі і праводзяць акцыі ў падтрымку сваёй бацькаўшчыны. У прыватнасці о 18 гадзіне такая акцыя запланавана ў Кіеве. Пра тое, як галасавалі беларусы ў свеце, у нас падрыхтаваны адмысловы відэасюжэт. Вельмі шмат беларусаў сёння прыехала, каб прагаласаваць тут, на выбарчым участку пры пасольстве Беларусі ў Чэхіі, ў Празе. Але чарга, на жаль, рухаецца вельмі памалу, таму што па аднаму чалавеку прапускаюць. А таму, каб прагаласаваць, як правіла, патрэбна мінімум
4-5 минут, значит, за годину 12-15 человек. И вот мы так помаленьку рухаемся, люди просят, ці можна неяк, ну, адзінае некае выключэнне, што зрабілі цяжарную жанчыну пропусцілі. А так люди на пякельным сонцы тут стаяць і чакаюць. А зусім недавно мы пачулі некія крыкі з будынку пасольства. Аказалася, што аднаму з выбаршчыкаў удалося пранесці тэлефон. Ён сфотаграфаваў бюлетэнь, ну, конечно, его тут же захапіла ахова, быў скандал, інцыдэнт. І як пакаранне за гэта зноў-такі прыпынілі допуск выбарцаў у пасольства. Ну, прынамсі, ёсць такое пакаранне. Калі правакацыі, пасольства адказвае тым, што прыпыняе увогуле допуск да галасавання. Але цяпер гэты пропуск аднавіўся. Иди сюда. Вызови, скажи врача, так и скажи платного врача. Лови. Поэтому я не буду чуть-чуть, знаешь, как не трезвый, человек гостиночку. Я вот программу слышал, что есть какие-то приложения, которые работают. Пропадали. Было те, которые считались, августа 2020 года. Сегодня состоятся выборы нового президента Республики Беларусь. Беларусы галасуюць на выбарах прэзідэнта 2020 года ў Беларусі і ў свеце. Мы глядзелі, якія чэргі у розных гарадах свету каля беларускіх амбасадаў і кансулятаў. Такія ж чэргі застаюцца і на многіх менскіх участках. Звычайна гэта сярэднія школы, дзе часам утвараюцца кіляметровыя чэргі, і мы яшчэ цягам нашага эфіру паспрабуем выйсці яшчэ раз на эфір з нашымі карэспандэнтамі, каб пабачыць, як там рухаецца гэтая чарга, ці маюць спадзеў людзі яшчэ патрапіць да закрыцця участкаў да 20 гадзінаў і прагаласаваць. Прадстаўнікі штабу Святланы Ціхановскай, апазіцыйнай кандыдаткі, якая фактычна ўтварыла аб'яднаны штаб з штабамі Цапкалы і Віктара Бабарыкі, кандыдатаў, якія не трапілі ў бюлетэнь для галасавання. Яны заклікалі прыходзіць менавіта у дзень галасавання, у асноўны дзень галасавання, а не папярэдняе галасаванне сваіх прыхільнікаў, і менавіта ў апошнія гадзіны, каб не даць магчымасці сфальсіфікаваць вынік і пашкодзіць, скажем так, выбарчаму працэсу, і каб быў давер да гэтага выбарчага працэсу. І як мы бачым, што людзі прыйшлі ўжо загадзя і все роўна не могуць трапіць на гэтыя участкі. Галасаванне закончыцца о 8 гадзіне вечара. Але цягам дня адбываліся іншыя падзеі, звязаныя з беларускімі выбарамі. Ну, хіба адна з самых яскравых падзеяў — гэта ад'езд з Менску адной за мяжу ў Расею, адной з удзельніц гэтага жаночага трыо, якое вяло кампанію аб'яднанага штабу Веранікі Цапкалы. Яна з'ехала ў Маскву, асцерагаючыся за сваю бяспеку, а таксама з'ехала да сваіх дзяцей, дваіх сыноў, якія зараз знаходзяцца ў Маскве. Яна прагаласавала на участку у амбасадзе Беларусі ў Маскве і сказала ў інтэрв'ю журналістам, што збіраецца Беларусь, а яе муж
Валер Цапкала зараз знаходзіцца ў Варшаве і будзе сачыць і сочыць за падзеямі, звязанымі з выбарчай кампаніяй у Беларусі, магчыма, па стрыме Радыё Свабода. За мяжой, наколькі я ведаю, наколькі паступае інфармацыя, все-таки наш стрым ідзе няблага. Ёсць магчымасць паглядзець YouTube, але ў Беларусі адбываюцца збоі і з YouTube, і з Facebook, і з сацыяльнымі сеткамі, і з Телеграмам, і іншымі сайтамі, навіновымі сайтамі. Яшчэ не наступіў час, скажем так, калі нейкія магчымыя акцыі, магчымыя пратэсты, калі звычайна адбываецца такое блякаванне, прынамсі, мабільнага інтэрнэту яшчэ доўга да гэтага часу, да закрыцця, але ўжо адбываюцца праблемы з інтэрнэтам і з сувязю, у тым ліку праз 3G сувязь. Мы будзем працаваць, нягледзячы на гэта, мы будзем працаваць і шукаць магчымасці данесці вольную інфармацыю да нашых аўдыторый, да чытачоў, да слухачоў, праз сайт Радыё Свабода, праз свае сацыяльныя сеткі, праз YouTube. І будзем далей працягваць імкнуцца распавядаць болей пра гэтую кампанію, якая, фактычна ўжо завяршаецца, праз 3 гадзіны закрыюцца выбарчыя ўчасткі. Паводле Цэнтральнай выбарчай камісіі на 16 гадзіну 75% галасоў удзельнікаў прынялі ўдзел у галасаванні, прыйшлі на ўчасткі, чэргі яшчэ застаюцца. Гэтая лічба відавочна будзе даволі высокай, магчыма, рэкорднай у гісторыі прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Як рэкорднай стала яўка датэрміновага галасавання на гэтых выбарах. 41% з нечым датэрмінова прагаласавала за 5 дзён. Такога ніколі не было. Фактычна, гэта амаль у 2 разы больш, чым у 2010 годзе, вы памятаеце, і 1,5 разы больш, чым, не 1,5, але значна больш, чым на выбарах 2015 года. Гэтае датэрміновае галасаванне незалежныя назіральнікі і праваабаронцы называюць адной з крыніцаў маніпуляцыяў лічбамі, таму што ў момант з пятніцы на суботу, а то і в іншыя дні, гэтыя скрыні з бюлетэнямі фактычна не абароненыя. Лідар аб'яднанай грамадзянскай партыі Мікалай Казлоў быў адзін з тых, хто, будучы міліцыянтам, спыніў падмену бюлетэняў на адных з парламенцкіх выбараў. Пасля гэтага ён быў звольнены шэрагаў міліцыі і пайшоў у апазіцыю, зрабіў там апазіцыйную ўжо кар'еру. Ён выдатна ведае, як адбываліся вось такія маніпуляцыі падчас пасля датэрміновага галасавання. Маючы вось такую фору ў 41%, канешне, Александр Лукашенко сёння заявіў, што ён спадзяецца на перамогу ў гэтых выбарах. Александр Лукашенко, як і іншыя кандыдаты, сёння мы іх паказалі цягам жывога эфіру, выступіў перад журналістамі, вялікі натоўп там людзей быў, і журналістаў, і чыноўнікаў. Ён быў не такі ўжо і, скажем, упэўнены ў сваём перамозе. Ён сказаў, як дасць Бог, то я, магчыма, яшчэ паўдзельнічаю. Я не ўпэўнены ў перамозе, але я спадзяюся. Ён досыць агрэсіўна ацаніў і зневажальна ацаніў сваіх канкурэнтаў, з прыватнасці Святлану Ціханаўскую, сказаў, што няма аб чым з ёю размаўляць, што яна яму не канкурэнтка і ўвогуле хай не турбуецца пра сваю будучню, што яе ці каго іншыя з кандыдатаў могуць затрымаць, арыштаваць. Гэта ён сказаў, калі яму звярнулі ўвагу на арышт, затрыманне Марыі Мароз, кіраўніцы выбарчага штабу. Кіраўніцы выбарчага штабу Святланы Ціханаўскай. Учора яе затрымалі і адвезлі ў цэнтр ізаляцыі правапарушальнікаў, так званую турму на Акрэсціна. Апрача яе яшчэ 8 удзельнікаў штабу Ціханаўскай, давераных асобаў, былі затрыманыя цягам гэтых апошніх дзён, а Вераніка Цапкала з'ехала ў Маскву, асцерагаючыся затрымання ці арышту ці нейкіх правакацый. Кіраўнік выбарчага штабу Сергей Чэрачня таксама затрыманы. Такім чынам мы бачым, у якой атмасферы адбываюцца гэтыя выбары, і сітуацыя нагнятаецца тым, што ў Менск уведзеныя дадатковыя сілы АМОНа, унутраных войск, вайсковыя машыны ездзяць па горадзе, у тым ліку ездзяць розныя вадамёты, блакаваныя цэнтральныя розныя дзяржаўныя установы, палацы. Мы бачым, як наколькі атачылі розныя машыны і аўтобусы адміністрацыю прэзідэнта.
Таксама на здымкі з'явіліся вакол адміністрацыі прэзідэнта вельмі шмат аўтобусаў з унутранымі войскамі. Вось так, галоўная інтрыга, магчыма, не столькі гэтых выбараў не столькі на выбарчых участках ці ў камісіях, вось колькі тое, што будзе адбывацца пасля закрыцця выбарчых участкаў. Святлана Тихановская і паплечнікі заклікалі сваіх прыхільнікаў прыйсці о 8 гадзіне вечара да участкаў, каб пракантраляваць падлік галасоў, а таксама з'явіліся заклікі сабрацца недзе ў цэнтры Менску. Тым часам у нас на сувязь зноў выйшаў наш карэспандэнт Антон Трафімовіч, і ён зноў пакажа нам чаргу і пагаворыць з людзьмі, ці маюць яны яшчэ спадзеў прагаласаваць сёння да закрыцця выбарчых участкаў. Антон, вам слова. Добрый дзень яшчэ раз, і зноў жывое ўключэнне Рады Свабоды з вуліцы Камайскай у Менску. Гэта мікрараён каля паміж праспектамі Пераможцаў і Цеміразева, дзе сёння адна з такіх гарачых, я бы сказаў, сітуацый з галасаваннем. Тут утварылася вельмі даўгая чарга, якая з абеду амаль не змяншаецца. У мясцовай школе, дзе праходзіць галасаванне, усяго 5 чалавек працуюць з выбарцамі, і праз гэта вельмі марудна адбываецца вось гэтае галасаванне. Я толькі што быў унутры, зайшоў у гэты выбарчы пункт і пагаварыў з намесніцай старшыні выбарчай камісіі, і на пытанне, чаму так павольна, так марудна рухаецца чарга, каб прагаласаваць, яна паведаміла, што усе пытанні мусяць быць у адміністрацыю раёна, вось, а тут, па яе словах, толькі выканаўцы, яны з гэтым нічога не могуць зрабіць. Сакратарка гэтай камісіі сказала, што яны сутыкнуліся з такой сітуацыяй, што ў гэтым раёне шмат арэнднага жылля, па яе словах, і гэтыя людзі вырашылі галасаваць не па месцы рэгістрацыі, а там, дзе жывуць, і праз гэта быў утварыўся такі наплыў людзей, які мы вось назіраем тут ужо каля гадзіны. Насамрэч, людзі, якія ўнутры знаходзяцца, яны расказвалі, што вось у апошнюю гадзіну там адбыліся нейкія змены, і галасаванне стала больш арганізаваным і хутчэй праходзіць. Вось вы бачыце гэтую чаргу. І самае галоўнае пытанне ва ўсіх, што будзе з людзьмі, якія прыйшлі галасаваць і не паспеюць да 8 гадзіны. Гэта час закрыцця выбарчага участку, на што намесніца выбарчай камісіі паведаміла ўсё па законе. Паводле закона участак мусіць быць зачынены, вось, і іншых каментароў яна на гэты конт не дала. Але можна з вялікай упэўненасцю сказаць, што пэўная частка людзей не паспее прагаласаваць, тому што людзі, якія былі ўнутры, некаторыя з іх прастаялі па 5 гадзінаў у чарзе, каб трапіць на участак для галасавання. Гэта абсалютна беспрэцэдэнтная сітуацыя і для прэзідэнцкіх, і для любых выбараў падобнага, як шмат хто распавядаў, не прыгадаюць увогуле. Добрый день. Рада Свобода, у нас живая трансляция. Вось скажите, как давно вы пришли сюда? Ну, где-то минут 40 назад. Достаточно быстро движется очередь. Периодически приходят, забирают часть людей. Например, в Ильянское сказали, на 3-й участок перевели. То есть выхватываются куски очереди. Ну, движуха идет, будем надеяться. Ну, гэта акурат вось тое, што я бачу ўнутры. То бок зараз нейкім чынам размяркоўваюць па вуліцах, па раёнах і спрабуюць паскорыць гэту чаргу. На 3-м участке очередь небольшая, поэтому туда часть людей перенаправляют. Как-то так происходит. А увогуле падзеліце ўражаннем таго, што вы бачыце тут на гэтых выбарах сёння? Ну, такого не было никогда. Будем надеяться все-таки, что в правовом поле все закончится. Все будут живы, здоровы. Александр Григорьевич пускай живет, пускай хорошо все у него будет. Ну и у нас еще лучше пускай будет.
А что вы маете по словам, что сподеетесь, что все будет в правовом поле? Ну, если, как обычно, объявят нечестные какие-то результаты, дальше уже, получается, какие-то уже варианты развития событий будут, не знаю какие, плохие останутся варианты развития событий. А что вы лишите, ну, щирым таким справедливым результатом? Ну, я думаю, что люди больше настроены на изменения в лучшую сторону. Желательно, чтобы это все было, ну, не насильственное, то есть в результате выборов. Пускай, я думаю, что те же кандидаты должны были, например, объявить, что гарантировать тому же Александру Григорьевичу там неприкосновенность, как бы там ни было, там, сохранение его активов, если эти активы будут переведены, например, в Беларуси уплачен подоходный налог. То есть не факт, что это сработает, но они обязаны были, по крайней мере, такое сделать. Если человек теряет все в результате выборов, понятно, что он будет там драться до последнего. То есть, ну, должно быть, если мы ожидаем цивилизованного какого-то исхода выборов, то должен быть и цивилизованный вариант для проигравшей стороны. То есть такое тоже должно быть. Ну, вот мое личное мнение. Дякую вам велике. Спасибо. На гэтых кадрах, пакуль мы размаўлялі, вы бачылі людзей, вось, і таксама ідуць людзі з вадой. Дарэчы, мы акурат з імі размаўлялі, напэўна, паўгадзіны таму. Шмат хто адзначае, што тут валантэры прыходзяць. Вось можаце пабачыць, як раздаюць шклянкі з вадой, прыносяць бутлі з вадой, таксама з ежай, людзі могуць харчавацца, пакуль чакаюць тут у чарзе, і некаторыя сядзяць, таму што это доўга. А где тут? Добрый день. Это Так, не будуць каментаваць нам. Добрый день. Так само не хочется. Добрый день. Рада Свобода, у нас живая трансляция з чаргі, яка утварылася. Скажите, вы, калі ішлі сюда, уже ведали, что тут шмат так людей? Да, я уже подходил сюда где-то в 2:30. Очередь была такая же. Ну вот до конца, получается, вот этого проездного участка. Когда я пришел сюда где-то в 5 часов, очередь была еще больше. Ну, где-то вот до этой остановки автобусной. Вот, ну да, как бы был готов к этому. Вот, сходил, покушал, пришел, еще с собой еды взял. Засталось меньше за 3 гадзіны до конца голосования. Да, все верно. Думаете, поспеете? Буду надеяться, что успею. Надеюсь. А коли не поспеете? Ну, что делать? Значит, не успел. З чым, вы звязваеце падобную чаргу, якая сёння тут? Давайте я пропущу этот вопрос. Я думаю, многие понимают это. Добра, дзякуй. Мінулую, вы бачыце адсюль, і гэта толькі частка той чаргі, якая ідзе да школы, дзе сёння выбарчы участак знаходзіцца і на які вельмі марудна прыходзяць людзі. Добрый дзень. Рада Свобода, у нас живая трансляция. Ці маглі б падзяліцца ўражаннямі ад галасавання на выборах 2020 года? Пока никаких впечатлений нету, мы просто стоим и ждем. Не знаю, что еще сказать. Ці вы ведали, ці были готовы до того, что тут уже такая будет великая черга? Я видел в окошко, что очередь большая уже с обеда начала собираться, длинная очередь. Но я думал, рассосется к часам 3, но стало только хуже. Вот. Ну, в результате встали и пошли, а что делать? А вы тут живете и бачите саму школу з окна? Да. Вон там домик. Оттуда видно все. Расскажите про активность на датэрміновым галасаванні цягам тыдня. Ці вы заўважалі? Я не следил, честно сказать, поэтому не знаю. А ўвогуле, як вы думаете, з чым можа быць звязана гэта шматметровая чарга тут у Менску?
Неудачная организация. Видимо, неправильно распределили число человек, которые должны были зайтись по участкам. С нашей стороны, с четной, гораздо больше людей по Мястровской улице, чем по нечетной селилось. Видимо, вот не рассчитали. А ўвогуле пра гэтыя выбары што думаеце? Ці вы также приходили голосовать на минулое? На прошлое я ходил голосовать, да. Сюда ж? Не, я жил не здесь еще. Но как бы вообще никаких проблем с голосованием не было никогда. Ты приходишь, голосуешь, не надо никуда стоять, там ждать чего-то. Это первый раз такое на моей памяти. А як вам увогуле ўражанне ад кампаніі выбарчай сёлета? Это какой-то провокационный вопрос, очень сложно. Мне не понравилось абсолютно, как все происходит. Половину людей посадили, непонятно за что и так далее. Я как бы абсолютно недоволен тем, что происходит в текущий момент. Ну, ім афіцыйна следчы камітэт выставіў абвінавачанні па крымінальных справах у тым ліку. Вы знаете, я не доверяю тому, что сейчас говорят наши власти, потому что у них слишком предвзятое мнение к происходящему, и они не показывают никакой другой стороны, никакой противоположной точки зрения, особенно по телевидению. Все, что можно увидеть, противоположную точку только в интернете. Но, опять-таки, непонятно, кому верить, да, каждый делает вывод для себя сам. Старшее поколение, конечно, не больше смотрит телек и ориентируется на него. И как бы и впечатление их абсолютно такое, что власть права, а вот все остальные какую-то ерунду придумали. И... Ваши семьи, там, ваши бацькі, у іх падобнае меркаванне? У их знакомых есть, но со своими родителями мы проводим разъяснительные работы, как бы рассказываем, что происходит другое в мире. В общем, ну и у родителей тоже есть доступ в интернет, они сами смотрят, сами все прекрасно понимают. Телевизор меньше глядеть? Нет, почему нет? Смотрят и потом рассказывают, что там, как, кто рассказывал. Дякую вам вялікі. Нема за што. Нагадаю, гэта наше жывое ўключэнне з вуліцы Камайскай у Менску, дзе на выбарчым участку нумар 2 утварылася звыш даўгая чарга з звычайных выбарцаў, людзей, якія проста хочуць прагаласаваць сёння ў асноўны дзень выбараў. Сакратар, нагадаю, мне не змаглі патлумачыць, я праходзіў на сам участак, мне не патлумачылі ніхто, чаму такая чарга ўтварылася і чаму так марудна праходзіць. Толькі адна з афіцыйных асобаў сказала, што тут аказалася нечакана шмат людзей, якія арендуюць кватэры і вырашылі галасаваць не па сваім месцы рэгістрацыі, а тут на вуліцы Камайскай, а таму аказаліся непадрыхтаванымі да такога наплыву. Там на гэтым участку нумар 2, у якіх гэта чарга стаіць, больш за 2500 людзей зарэгістравана, а ўнутры я бачыў 5 столікаў, якія гэтых усіх прымаюць. Прычым толькі вось ад нядаўняга часу далучыліся да сябраў камісіі, якія апрацоўваюць гэтыя бюлетні, іншыя, якія больш вольныя, а дагэтуль такога раздзялення не было. І вось мы проста бачым, як прасоўваецца хутчэй гэтая чарга. Добрый день. Рада Свобода. Хотели спытаць пра ўражанне ад галасавання сёння. Ці вы спадзяваліся, што давядзецца стаяць у чарзе такой? Не, мы лічылі, што не больш чым за гадзіну гэта ўсё скончыцца. А вы прыйшлі калі? Мы прыйшлі, наверное, гадзіны 3 таму. Ці ведаеце, чаму так адбываецца? Чаму так марудна тут? Люди хотят честных выборов. Белорусский народ, он молодец. Хотят все по-честному. Чаму адбываецца так, што так долго? Так.
Магчыма, таму што гэта невыгадна, каб шмат людзей прагаласавалі, таму што 30% ўжо прагаласавалі. 40 учора, ці пазаўчора. Ну так, па ўсёй краіне ў сярэднім 42% на сёння раніцу было вядома, што прагаласавалі. Откуда же эти все люди? Если столько много проголосовало уже, откуда столько людей? А может, вас уже прапаноўвалі вам ужо з дзецьмі прайсці без чаргі? Да, прапаноўвалі. Мы... Аднак не мае розніцы, будзем мы стаяць тут ці пойдзем туды, таму што мой голас ці голас каго-небудзь іншага ўсё роўна за аднаго да таго ж чалавека. Ці, ну, гэта проста, ну, гэта арганізавана, ну, вось гэта розныя чэргі, не ведаеце, яны, як бы, людзьмі, валанторамі ці афіцыйнымі прадстаўнікамі вось на выбарчай камісіі? Людзі з эмблемай сістэмы голас ходзяць. Зялёнай зорачкай. То бок арганізавана імі? Так. А увогуле, ну, вось на вашым раёне ці, ну, вось 42% у сярэднім датэрмінова прагаласавалі, а сярод вашых знаёмых ці шмат людзей, якія датэрмінова ўжо галасавалі? Нет таких, которые досрочно проголосовали. Усе мои галасавалі гадзіну таму. Вось, но яны на сваіх участках прагаласавалі за 10 хвілін. Чаму тут так адбываецца, я не ведаю. Нема у вас думкі, чаму менавіта на Камайскай такая сітуацыя? Чаму менавіта здесь? Нет, я не ведаю. Добре, дзякую вам. Мы на гэтым моманце будзем завяршаць уключэнне адсюль з вуліцы Камайскай, але мы абавязкова будзем сачыць за развіццём падзеяў на гэтым участку. Антон Трофимович вёў жывы рэпартаж з мікрараёна Лебяжы, дзе людзі стаяць каля 4 гадзінаў у чарзе, каб патрапіць на участкі для галасавання, а яшчэ там з'явіліся машыны з ОМОНам, спецтэхніка, менавіта там побач на стадыёне каля вось гэтай школы, дзе некалькі участкаў для галасавання размешчаныя. Шмат тэхнікі таксама і ў Менску, у цэнтры Менску, па праспект Незалежнасці. Глядзіце, значыцца, вось ужо стаяць АМАП, гэта каля будынку Нацыянальнага банку, перакрыў вуліцу, каб ніхто туды не ішоў далей у цэнтр. Вось, і бачым, што па праспекце таксама вельмі мала машын едзе. Ну, не сказаць, што праспект перакрыты як для машын, але для пешаходаў будынак, это паштамту, так, будынак паштамту, ён фактычна перакрыты, подступы да дома ўраду ўжо на гэты момант, бачым, яшчэ далей пабеглі амапаўцы, каб перакрыць подступы да дома ўраду. А каля будынку адміністрацыі прэзідэнта на Карла Маркса у Менску вельмі шмат тэхнікі з АМАПам. Гэта мы бачым, што таксама на подступах да дома ўраду каля Чырвонага касцёлу ОМОН і ў іншых раёнах Менска. На вуліцы, каля плошчы Якуба Коласа шмат, 7 аўтобусаў пішуць у сацыяльных сетках з АМАПам. Едуць таксама вадамёты канадскай вытворчасці і машыны для разгону дэманстрантаў і, скажам так, свой арсенал сёння, прынамсі, дэманструюць на вуліцах, і як людзі пішуць у сацыяльных сетках, што міліцыянты, амапаўцы кажуць, што гатовыя разганяць у выпадку чаго пратэсты. Наконт пратэстаў цяжка сказаць, будуць яны, не будуць, прынамсі, ёсць у сацыяльных сетках заклікі, называюцца месцы. Святлана Ціхановская заклікала да мірнага пратэста, да таго, каб сумленна палічылі галасы і далі магчымасць абраць новую ўладу, новага прэзідэнта, новую ўладу і прэзідэнта. Вось гэтымі чэргамі, пра якія распавядаў, 4гадзіннымі чэргамі, пра якія распавядаў у жывым эфіры Антон Трофимович, чэргамі да подпісу кандыдатаў. Адметна гэта кампанія, але не толькі. Мы сабралі такі, як бы, відэа, даведку, каб яшчэ раз прыгадаць, з чаго пачыналася гэтая кампанія, хто ёй былі асноўныя удзельнікі, акторы, як яны дзейнічалі, якія былі заявы і што адбывалася цягам гэтай кампаніі. Такім чынам я папрашу відэа пра твары выбарчай кампаніі 2020.
9 жніўня праходзяць 6-е ў гісторыі суверэннай Беларусі выбары прэзідэнта. Яшчэ на пачатку выбарчага году здавалася, што самай цікавай і бадай адзінай інтрыгай кампаніі будзе вызначэнне супольнага кандыдата ад апазіцыі, так званыя праймерыс, якія пасля таго, як з іх выйшаў яўны фаварыт працэдуры Павел Свяварынец, скончыліся шэрагам скандалаў і, як вынік, паглыбленнем расчаравання сярод прыхільнікаў традыцыйнай апазіцыі. Алексей, на кого працуеш, адкажы, калі ласка? Юра, на каго працуеш? Юра, ты дэбіл? Адкажы, калі ласка. Прэзідэнцкія выбары 2020 году абвесцілі 8 траўня. Дакументы на рэгістрацыю ініцыятыўнай групы падалі рэкордныя для Беларусі 55 чалавек, з якіх 15 атрымалі права збіраць подпісы за сваё вылучэнне. Сярод іх былі музыка Алесь Таболіч, лідар ЛДПБ Олег Гайдукевіч, былы міліцыянт Уладзімір Няпомняшчых, прадстаўнікі старой апазіцыі, лідар партыі АГП Мікалай Казлоў, старшыня руху за свабоду Юрась Губарэвіч, сябра беларускай хрысціянскай дэмакратыі Вольга Кавалькова. Большасць з гэтых людзей выкарыстоўвалі збор подпісаў для прамоцыі і магчымасці легальна камунікаваць з людзьмі на вуліцы. Віктар Бабарыка заявіў пра свой намер балятавацца 12 траўня 2020 году. Вакол імя банкіра, які да ўсяго прывёз у Беларусь знакамітую карціну беларуска-французскага мастака Хаіма Суціна Эва ды іншыя мастацкія каштоўнасці, а ў мінулыя гады стаўся патронам культурнай прасторы ОК-16, адразу ўзнікла шмат інтрыгаў. Нацыянальна арыентаваная частка грамадства вінаваціла яго ў служэнні Газпраму і, адпаведна, Крамлю, закідвала ігнараванне беларускай мовы і слізкую пазіцыю што да інтэграцыі з Расіяй. Никаких контактов ни с российским бизнесом, ни с руководством «Газпрома» либо «Газпромбанка» как моих основных акционеров. Называлі яго і спойлерам Лукашэнкі, прадказваючы, што Бабарыку зарэгіструюць, бо ён неабходны ў сцэнары ўладаў, каб забяспечыць яўку на выбарах. 11 чэрвеня стала вядома, што на Віктара Бабарыку і яшчэ шэраг супрацоўнікаў Белгазпрамбанку заведзеная крымінальная справа за ўхіленне ад сплаты падаткаў у асабліва буйным памеры і легалізацыю сродкаў, атрыманых злачынным шляхам, таксама ў асабліва буйных памерах. Віктара Бабарыку разам з сынам Эдуардам, які быў кіраўніком ягонага выбарчага штабу, затрымалі 18 чэрвеня. Нягледзячы на тое, што суд яшчэ не адбыўся, на паседжанні ЦВК 14 ліпеня Лідзія Ярмошына абвінаваціла банкіра ў тым, што ягоная кампанія фінансуецца з-за мяжы і што ён кіраўнік арганізаванай злачыннай групы. Кандыдатам у прэзідэнты яго не зарэгістравалі. В частности, Бабарыка непосредственно создал и руководил деятельностью организованной преступной группы из числа бывших и действующих руководителей ОАО «Белгазпромбанк», члены которой зарегистрировали в офшорной юрисдикции британских Виргинских островов со счетами в банках Кипра, а также других государств сеть подконтрольных так называемых фирм-прокладок. Віктар і Эдуард Бабарыка цяпер у следчым ізалятары КДБ. Не пусцілі на выбары і Валера Цапкалу, які дзеля фінансавання кампаніі нават прадаў катэдж у элітным раёне сталіцы. ЦВК прызнала сапраўднымі толькі 75 тысяч подпісаў са 160 тысяч сабраных. Штаб Цапкалы спрабаваў аспрэчыць рашэнне, але безвынікова. А дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі распаўсюдзілі зварот турэцкага бізнесоўца з брудным кампраматам супраць былога чыноўніка і дыпламата. Пасля нерэгістрацыі Валер Цапкала з дзецьмі з'ехаў у Расею. Цяпер ён у Кіеве. Самую магутную вулічную падтрымку на пачатку выбарчай кампаніі займеў гомельскі блогер Сяргей Ціханоўскі. Але аўтару каналу «Страна для жизни», які ўзнік год таму ды імкліва ўзляцеў у топы беларускага Ютубу, ЦВК адмовіла нават у рэгістрацыі ініцыятыўнай групы, бо ён адбываў 15 сутак арышту і не мог асабіста падпісаць дакументы. Тады сваю ініцыятыўную групу у ЦВК заявіла жонка блогера Святлана Ціханоўская. Нягледзячы на некаторыя неадпаведнасці ў дэкларацыі пра даходы, ЦВК зарэгістравала Святлану кандыдатам у прэзідэнты. На тым этапе меркавалася, што асноўную агітацыю возьме на сябе Сяргей, але 29 траўня на пікеце ў горадні блогера затрымалі пасля інцыдэнту з удзелам жанчын ды міліцыянта, і цяпер ён у турме па падазрэнні ў некалькіх крымінальных злачынствах.
16 ліпеня штабы Святланы Тихановскай, Віктора Бабарыкі і Валера Цапкалы сенсацыйна аб'ядналіся. Хочу очень сильно вас всех поблагодарить и очень сильно поблагодарить Светлану и Веронику и Валерия за то, что по нашей инициативе они присоединились, и мы объединились, то есть мы объединили наши общие усилия для одной цели. Светлана разом з паплечніцамі праехалі па 2 дзясятках беларускіх гарадоў. Светлана пазіцыянуе сябе як пераходны кандыдат. Яна кажа, што любоў да мужа і жаданне вызваліць яго з турмы адзінае, што прымусіла яе пайсці ў палітыку. На этом месте люди привыкли видеть в основном политиков, которые борются за власть. Но, как вы знаете, я здесь ради любви. Светлана прызнае, што не мае класычнай праграмы, але абяцае ў выпадку перамогі вызвалення палітвязняў, вяртання да Канстытуцыі 1994 году і новыя сумленныя выбары прэзідэнта цягам 6 месяцаў. Сама Светлана – філёлях па адукацыі, разам з Сергеем Тихановскім яны выхоўваюць сына і дачку. Пасля пагрозаў на іх адрас Светлана вывезла дзяцей за мяжу. 65-гадовы Александр Лукашенко кіруе дзяржавай ужо 26 гадоў. Ніводныя прэзідэнцкія выбары, апроч першых у 1994 годзе, міжнародная супольнасць не прызнала свабоднымі і справядлівымі. Кіраванне Лукашэнкі грунтуецца на абяцанні сацыяльных гарантыяў, мірнага небу над галавой, чысціні і парадку. Пры гэтым абмяжоўваюцца свабоды, з грамадства выціскаецца нацыянальная самасвядомасць, беларуская мова і культура. Мінулыя 26 гадоў адзначаныя заменай нацыянальных сімваляў на савецкія, шматлікімі парушэннямі правоў чалавека, падпісаннем вялікай колькасці інтэграцыйных дакументаў з Расіяй, у тым ліку пра так званую саюзную дзяржаву, санкцыямі ЗША і Еўразвязу, будаўніцтвам лядовых палацаў ды атамнай электрастанцыі ў Астраўцы, дажынкамі ды вайсковымі парадамі. Падчас прэзідэнцкай кампаніі Александр Лукашенко неаднаразова выказваўся пра сваіх апанентаў. Ну что вы творите? Нашли эти 3 несчастных девчонок, они же не понимают, что они читают. Что вы им пишете? Что вы им пишете? Проведем нечестные выборы, выпустим экономичных, политичных наркоманов-уголовников, проведем честные выборы и будем жить. Самы малады удзельнік прэзідэнцкай кампаніі Сяргей Чэрачань, лідар беларускай сацыял-дэмакратычнай грамады, якую раней узначальваў Станіслаў Шушкевіч. Раней Чэрачань належаў да праўладнай камуністычнай партыі, а цяпер выступае за рынкавую эканоміку, паляпшэнне умоваў для бізнесу, мясцовае самакіраванне і зберажэнне нацыянальнай самаідэнтычнасці беларусаў. Частная инициатива должна стать главным двигателем экономики. Роль государства нужно минимизировать во всех сферах. Вядома, што Чэрачань займаецца бізнес-кансалтынгам. Напярэдадні выбараў ён паказаў журналістам сваю шыкоўную кватэру, якая аформленая на яго жонку. У пары ёсць 5гадовая дачка. Чэрачань адмовіўся ад агітацыйных пікетаў, але падчас выбарчай кампаніі адзначыўся фота ў садсетках у рэстарацыі ў кампаніі 4 прыгажуняў, а таксама наведваннем цэнтральнай выбарчай камісіі ў спартовым строі. Ганна Канапацкая вядомая беларусам з 2016 году, калі яна была сябрам аб'яднанай грамадзянскай партыі і сенсацыйна трапіла ў палату прадстаўнікоў па акрузе, дзе вылучалася таксама былая кандыдатка на прэзідэнта Таццяна Караткевіч. Спрабавала вылучацца на старшыню АГП, жорстка крытыкавала Анатоля Лябедзьку, выключаная з партыі са скандалам. У якасці дэпутаткі найбольш Канапацкая засвяцілася, калі прапанавала ўвесці гарантыі для былога прэзідэнта, паводле якіх яго нельга будзе асудзіць за злачынствы і правапарушэнні, учыненыя падчас прэзідэнцтва. У выбарчы штаб Канапацкай уваходзяць ейны бацька Анатоль Труханович, адзін з найбуйнейшых бізнесоўцаў краіны, а таксама былы прэм'ер Міхаіл Чыгір і былы намеснік старшыні БНФ Ігар Лялькоў. Сама кандыдатка стараецца карыстацца беларускай мовай і абяцае вярнуць бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоню. Незалежнасць Беларусі не будзе трывалай да таго часу, пакуль яна не будзе забяспечана культурнымі, ідэалагічнымі і юрыдычнымі чынкамі.
Дзеля іх стварэння я буду ініцыяваць вяртанне дзяржаўнага статусу з прадвечным нацыянальным беларускім сімвалам, гербу пагоня і бела-чырвона-беламу сцягу. Канапацкая заяўляла, што лічыць сябе адзіным кандыдатам, які стварае канкурэнцыю дзейнаму кіраўніцтву, і дапускала нападкі на адрас іншых альтэрнатыўных штабоў. Прыкметна, што Ганна адмовілася ад правядзення агітацыйных пікетаў, замест гэтага правяла некалькі камерных сустрэч, напрыклад, з супрацоўнікамі птушкафабрыкі ў Столінскім раёне. Імя яшчэ аднаго кандыдата ў прэзідэнты, Андрэя Дзмітрыева, узнікла ў беларускай палітыцы ў 2010 годзе, калі ён заснаваў грамадскую кампанію «Гавары праўду» і ўзначаліў выбарчы штаб кандыдата ў прэзідэнты Уладзіміра Някляева. Пасля выбараў 19 снежня Дзмітрыеў быў арыштаваны і ў застенках КДБ зрабіў прымусовы, паводле яго сцверджання, відэазварот, у якім апраўдваў дзеянні міліцыі пасля разгрому плошчы. У 2015 годзе Дзмітрыеў зноў узяў удзел у прэзідэнцкай гонцы, ужо прасоўваючы іншага кандыдата ад «Гавары праўду» Таццяну Караткевіч. У 2020, калі дазволіў узрост, пайшоў у прэзідэнты сам. Дзмітрыеў запомніўся рэзкай прамовай у ЦВК падчас атрымання пасведчання кандыдата ў прэзідэнты. Теперь это кампания солидарности за всех тех, кто считает, что в Беларуси нужен новый президент. И против всего, что унижает сегодня белорусов и не дает им сделать свой выбор. Я считаю, что должны стоять и имеют полное право быть кандидатами и Виктор Бабарико, и Валерий Цыпкало, и Сергей Тихановский. У сваёй праграме ён крытыкуе Лукашэнку, называючы яго старым прэзідэнтам, і падтрымлівае ідэю Святланы Ціханаўскай аб правядзенні новых сумленных выбараў. У эфире Радио Свобода, с вами Валер Калиновский. За 2 гадзіны до закрыцця выбарчых участкаў в одной со школ у Менску скончыліся бюлетэні. Вось такая выснова, адна з высноваў гэтай выбарчай кампаніі. Раней, здаецца, такога не было. Цяжка патлумачыць, чым гэта было звязана. Камісія пабегла па новыя бюлетэні. А праз 2 гадзіны мае закончыцца, прабачце, тут тэлефанаванне проста ў эфір, мае закончыцца галасаванне на выбарчых участках, і камісіі будуць лічыць галасы, падводзіць вынікі. Давайте мы падвядзем некаторыя вынікі сённяшняга дня галасавання, прынамсі на 6-ю гадзіну. Ну, па-першае, 30 назіральнікаў, праваабаронцаў і не толькі, якія хацелі паглядзець это галасаванне і падлік галасоў паводле праваабарончага цэнтру «Вясну», былі затрыманыя. Іх не толькі выдвералі, але і затрымалі. Па-другое, утварыліся вялікія чэргі. Па 4 гадзіны, прынамсі, у менскім мікрараёне Ржавец, гэта Лебядзіны, так званы мікрараён, каля школы сабраліся людзі, каб прагаласаваць, і вымушаныя доўга чакаць. У іншых месцах таксама вельмі шмат людзей чакаюць у чэргах. Старшыня Федерваркаму Лідія Ярмошына заявіла, што чэргі на асобных выбарчых участках з'яўляюцца арганізаванай правакацыяй з боку пратэснага электарату. Яна сказала, што іх інструктавалі нібыта пратэстоўцаў прыйсці і заняць кабінку на паўгадзіны. І так адбываецца чарга. З іншага боку, на участкі пускаюць толькі па 5 чалавек, нібыта ў сувязі з коронавірусам. Яшчэ адна лічба, якая падводзіць вынікі сённяшняга дня галасавання, это 8 сябраў выбарчага штабу Ціханаўскай, якія затрыманыя на чале з кіраўніцай штабу Марыяй Мароз. Яна зараз знаходзіцца ў турме на Акрэсціна і чакае суду, відаць, ужо заўтра ў панядзелак. Паводле адміністратыўнага абвінавачання супраць яе вядзецца адміністратыўны працэс. Яшчэ адна выснова, але лічбу назваць не магу. Проста скажу, што вельмі шмат у Менску рознай спецтэхнікі, у тым ліку вадамёты. Зараз мы бачым, што каля адміністрацыі прэзідэнта колькі розных машын і аўтобусаў, у тым ліку замежнай вытворчасці. Гэта каля стэлы Менск-горад-герой аўтазакі і спецмашыны знаходзяцца, куды нібыта збіраюцца некаторыя прыйсці. Гэта у нас, не магу згадаць, але таксама бліжэй да стэлы Менск-горад-герой праспект пераможцаў. І таксама бачым, якая тэхніка сёння ў Менску. Вялікая колькасць унутраных войскаў. Это каля Кастрычніцкай плошчы ля дома афіцэраў, бачыце, сколькі іх сканцэнтравалася, у тым ліку з сабакамі.
Центр фактично перекрито, всі адміністративні будинки, Дому Раду, адміністрація президента на Карла Маркса, Палац Республіки, Палац Незалежності. Яны перакрытыя, і вось мы бачым на подступах да плошчы Незалежнасці таксама знаходзяцца ўжо і тратуары перакрытыя амапам, каб людзі не маглі прыйсці на гэтую плошчу пратэставаць, як гэта здарылася ў 2010 годзе, калі былі інцыдэнты з пабітымі шыбамі ў доме ўраду. Тады затрыманні адбыліся пасля дня галасавання, падчас гэтых здарэнняў на плошчы Незалежнасці, падчас масавага пратэсту, які быў брутальна разагнаны ўладамі. Цяпер затрыманні пачаліся задоўга да дня галасавання. Яшчэ падаб'ем некаторыя вынікі папярэдняй кампаніі. 26 палітвязняў, якія прызнаныя беларускімі праваабаронцамі, у тым ліку патэнцыйныя кандыдаты на выбарах Віктар Бабарыка, Сергей Ціханаўскі. І таксама сотні, тысячы чалавек, якія былі затрыманыя, арыштаваныя, аштрафаваныя і адбылі пакаранне, у тым ліку актыўныя удзельнікі выбарчай кампаніі ад апазіцыйных кандыдатаў. Вось такія папярэднія вынікі. Афіцыйныя вынікі нам агучыць Цэнтр выбаркам на чале з Лідзіяй Ярмошынай, нязменным старшынём Цэнтральнай выбарчай камісіі з 96 года, з таго моманту, калі ў Беларусі была змененая Канстытуцыя, быў ліквідаваны фактычна Верховны Савет, і Александр Лукашенко атрымаў у выніку рэферэндуму ўсю паўнату ўлады і нязменна пераабіраецца, прынамсі паводле фармальных вынікаў Цэнтра выбаркаму, на выбарах 2001, 2006, 2010, 2015, ці так будзе ў 2020. Ну што ж пабачым, праз нейкі час мы адновім свой ужо паслявыбарчы эфір. Што будзе, якім чынам будзе ісці падлік галасоў, што будуць рабіць людзі, што будзе адбывацца на участках і на плошчах Менска ў хвіліны пасля закрыцця выбарчых участкаў о 20-й гадзіне. Што будзе адбывацца ў месцах, куды заклікаюць людзі ісці на пратэст. Святлана Ціханаўская, як кандыдат ад апазіцыі, заклікае да мірнага пратэсту і каб мірна дамагацца свабодных, вольных, сумленных выбараў, каб проста палічылі галасы. Вельмі шмат прагучала на гэтую тэму заклікаў з боку творцаў, з боку выпускнікоў навучальных устаноў, а таксама нават былых амапаўцаў ці былых супрацоўнікаў міліцыі, якія заклікаюць улады правесці сумленныя выбары, выпусціць палітвязняў, даць магчымасць паўдзельнічаць у выбарах і палічыць сумленна галасы. Ці пачуе гэта ўлада? Ці не будуць біць, груба кажучы, дэманстрантаў, амап і міліцыянты? Як будуць развівацца падзеі? За гэтым далей сачыце па стрымах Радыё Свабода на YouTube і на Facebook. Чытайце на нашым сайце. Пераадольвайце, калі ласка, тыя праблемы з доступам да інтэрнэту, якія ўжо назіраюцца у Менску яшчэ падчас галасавання і якія яшчэ магчымыя пазней, пасля таго, як будуць іншыя наступныя падзеі. Уключайцеся ў наш эфір яшчэ праз гадзіну. Нам патрэбен невялікі перапынак. Заставайцеся за свабодай. Гэты эфір вёў для вас Валер Каліноўскі.